Шкода. Я для інформації. Не можна брати. Коли ти, мені кажется, гонишся правильно, да? Инстаграм, вообще. Тому що Я не буду загасать себе полгодины. Да не, вроде не знал, да. Ага. Ох, и тут есть клин. Знаешь, что есть клин? Павел мог верить, потому что это какой-то... Так, подскажите, электричество тільки тут, так? Да, ось там. Так. А, ось там є. Добре. Та ні, я не підключена. Я кажу, поки що мені техніка починає лагати. Не переживай, это все не важно. Это не важно. Это все не важно. Я памятаю, не переживай за этого, это все дробили. Так, так, Слухай, коли можеш, розложи як-небудь на столі, мам. Я зараз ходив. Чай собі. Им просто Google. Ну, типа просто поисковик. Инстаграм, Мне тоже надо. Ну, це нормально. Це прикалка. А, ну, добре. А вот там как в этот клюв. Такая имитация, да. Так, ти не давай. О, супер, ну, да, ну, супер. Ну, Речь Посполита, ой-ой-ой, и серьезно, серьезно в этом. Такие сцены. Ну, как бы так, мысль, ну, окей, ничего. Учиться, как-то, все. Ну, как бы, можно просто поглядеть на институт, а как, может быть, логично. Зараз, о, пише. Что, починаем просто с 8 хвилин, так? Але він думає, що одразу
Тоже работает там. В принципе, да, это... Так ти зможеш написати про магічні ботинки, які дограються, коли стучаться об підлогу. О, ловимо! А я думала, Нет, что сейчас... А чё нет? А, ні, я не говорила. Нічого, нічого. Так, ну що, чекаємо ще, може, хвилиночку і почнемо, тому що ми почнемо з експеримента. І, ну так, як більше людей його побачила. А в будь-якому випадку не почнемо з розмови, ну, побачимо, як пойде. Це неформальна така імпреза в будь-якому випадку. Да, раз на год у нас склалася традиція збиратися на продмові. Вот. Всегда. Меня зовут Света, я безумний шляпник. Як мені виглядати занадто серйозно, тому що теми, які я піднімаю, настільки серйозні, що їх можна розповідати тільки у костюмі. Люди ж у костюмах, звичайно, не такі вже серйозні. Так. То давайте ще чекаємо хвилиночку і почнемо. Коли комусь треба сходити у туалет, можна там звичайно зайняти, і от знаходиться так. С углом, да. Так, за углом. Направо, все налево, все направо. Да, конечно, сюда где хочете, где вам зручно. Стесняйся. Дарагія сябры, праз хвілінку на гэтай сцэне размова пра Хорхе Луі Борхеса і беларускую традыцыю. Запрашаю паціхеньку далучацца Андрэя Янушкевіча і Сергея Шупу, калі ласка.
Добрый день. Ой, тут треба які нові мікрофони. Добрый день, шановне господарство. Раз, два. Меня зовут Андрей Янушкевич, Я Сергей Шупа. выдавец и перакладчик. И сегодня мы поговорим про доўгачаканыя книги Хорхе Луиса Борхеса по-беларуску. Мы планавалі прэзентаваць гэтае выданне на прадмове вот, учора сёння. Але, на жаль, творчыя складанасці не дазволілі гэта зрабіць. Вось, так што, ну, і якая была гэта гісторыя выдання, я распавяду асобна. Вось. Але маторам і ідэйным натхняльнікам гэтага выдання быў Сергей Шупа. Тройчы ці ўжо чацвёрты раз, хіба яшчэ тройчы, да, лаўрэат прэміі Шэрмана. Перакладчык, які выратоўвае наша выдавецтва пастаянна, бо ён перакладае з такіх моў, як іспанская, французская, вось. З іспанскай мовы я і не ведаю, тут ведаю толькі, што Дар'я Вашкевіч Картасара перакладала, вот, і больш я і нікога і не ведаю. Так што пра Борхеса і беларускую традыцыю больш будзе гаварыць ён. Калі ласка, Сергей. Так, яшчэ раз всіх вітаю. Добрай раніцы, добрый дзень. Рады ўсіх тут бачыць. Значыць, а было так. Былі познія 80-е. Это, мабыць, самыя шчаслівыя гады савецкага перыяду, калі проста все взяло нейкай новай надзеяй, мы былі маладыя, мы проста захапляліся і нашай маладосцю, і тымі шырокімі прасторамі, якія перад намі адкрываюцца. І для мяне важным паваротам у маім жыцці была моя першая паездка у Польшчу, вот, у якой мы цяпер знаходзімся. Проста якраз тады паралельна, як кажуць, а тым часам у далёкай галактыцы, недзе у Беластоку сядзеў малады журналіст, фізік па адукацыі, нават доктар фізічных навук Ян Максімюк, які на той час пераклаў палову Уліса на беларускую мову. І на глебе вось гэтага перакладу, які там у тым 89-м годзе глядзеўся абсалютна шалёна і неверагодна для вузкай беларускай культурнай прасторы, мы з ім пазнаёміліся спачатку праз узаемную перапіску, а пасля летам 89-го я прыехаў у Беласток, і мы з ім 2 тыдні маталіся па Польшчы, па самых нечаканых дарожках, і найбольш мы просто нон-стоп 24 гадзіны ў суткі гаварылі пра літаратуру, пра нашы літаратурныя захапленні, пра нашых любімых аўтараў. І сярод іншых я ўжо не буду пералічаць увесь наш там топ, на якім мы сышліся. У тым ліку пераважна аўтары, якія ў Беларусі не былі асабліва вядомыя ці папулярныя, але адзін ужо быў вядомы, таму што якраз недзе пад той час у Маскве выйшаў томік у серыі «Бібліятэка замежнай прозы», томік перакладаў зборнік Хорхе Луиса Борхеса. Я гэты томік з сабой тады вазіў, і мы з Янам вельмі падрабязна все гэта абсмоктавалі, все гэтыя борхесаўскія сусветы, всякія тлёны, угбары, орбісу, тэрціусы, і проста мы гэтым жылі, гэта там была куча нейкіх такіх намёкаў, паўнамёкаў, шыфраў, пароляў з борхесаўскай творчасці, якімі мы з Янам перамаўляліся. І тады ўзнікла ў мяне такая шалёная ідэя, а тады я ўжо нейкіх гадоў 5 займаўся мастацкім перакладам, што гэтага я чалавека хачу перакладаць.
паралельна з тым яшчэ адбываліся ў жыцці іншыя павароты. У 91 годзе я пару месяцаў пражыў у Лондоне. Вон там стаіць Ігор Іванов, які ведае, дзе гэта адбывалася. Это Скарынаўская бібліятэка. І я там сядзеў і часам хадзіў проста па лондонскіх кнігарнях. Я там уже накупіў сабе трошкі борхесаўскіх арыгіналаў, а пасля яшчэ такая адбылася вельмі знамінальная сустрэча. Я не ведаю, ці хто ў 80-е гады слухаў радыё «Свабода» беларуская. Мабыць, тут мала рук бы паднялася. Там была адна абсалютна легендарная асобішча, якая выступала пад псеўданімам Язэп Барэйка. Гэта Віктор Сенкевіч, чалавек, якога лёс закінуў у Жырону, гэта Каталонія, ён там сядзеў, там нейкая там былі перадатчыкі радыё «Свабода». Ён раней працаваў на радыё «Мадрыд» на беларускую секцыю, дзе сужэнства Сурвілаў і ён стваралі такой адпор тоталітарызму савецкаму, а франкісцкі рэжым дазваляў ім гаварыць абсалютна все, што не хочуць, без ніякіх абмежаванняў, як это было на радыё «Свабода». І Віктор Сенкевіч рабіў такія абсалютна энцыклапедычныя перадачы для радыё «Свабода» пра беларускую гісторыю, беларускае жыццё. І мы там, ён якраз прыехаў у Лондон, і мы там за нейкім півам разгаварыліся, я яму расказаў пра сваю любоў да Борхеса. І калі я вярнуўся ў Менск, мяне ўжо праз пару месяцаў чакаў цудоўны падарунак. Вялікае такое трохтомнік выданняў яшчэ ў такой скрыначцы, прысланы з Барселоны, таму што ў Барселоне выдавецтва Альянса МС, якое мае правы і на Борхеса, і тады мела правы, ну, прынамсі тое, і на Маркеса, галоўнае гішпанамоўнае выдавецтва свету. І вось я з гэтымі тамамі езджу па ўсіх маіх жыццёвых маршрутах у спадзяванні, што калісьці я это все паперакладаю. Я пачаў перакладаць у 91 годзе, лёс закінуў мяне ў Вільню, дзе разам з Сергеем Дубаўцом і Сергеем Харэўскім мы аднавілі, ну, яны аднавілі, я далучыўся выдання газеты «Наша Ніва». Ну, газета чыста ўмоўна, таму што на папяровай, на газетнай паперы. Гэта такі быў месячнік фактычна, які чамусьці лічыўся такім нейкім элітным, хаця для любой іншай краіны это абсалютна нармальнае стандартнае літаратурнае выданне, дзе Сергей Дубавец пачаў ствараць, як ён выдумаў гэты тэрмін, новую культурную сітуацыю. Вось нават быў нумар, дзе было на першай паласе новая культурная сітуацыя, і наша Ніва гэтую новую культурную сітуацыю. Наша Ніва, 3Н, не наша Ніва, это наша Ніва. Это Вільня, 91-95. І там я пачаў перакладаць Борхеса. Там было апублікавана некалькі апавяданняў, «Вавілонская бібліятэка», «Сакрэтны цуд», яшчэ нейкія. І была тады мара проста поўны збор твораў Борхеса выдаць. Я хадзіў проста этой марай гарэў, усім з гэтай ідэі дзяліўся. Гэтая акцыя, гэтыя пераклады выклікалі водгукі ад чытачоў. І аднойчы, я памятаю, з'явіўся кароткі тэксцік, які называўся «Борхес і Толстой». Я памятаў, што такі загаловак кінуў, проста запомніўся, і я ўжо, калі зараз мы вярнуліся да гэтай ідэі, пра што Андрэй яшчэ раскажа, вырашыў знайсці гэты тэксцік. Это быў нейкі 90, можа быць, 3 ці нават 4 год. Я паглядзеў подпіс пад гэтым тэксцікам. Там было написано «Андрэй Янушкевич». Андрэй, дай тлумачэнне гэтаму. Шчыра кажучы, я уже не памятаю, что я писал. Там все нормально. Мне было 16 гадоў. І калі я даслаў гэты допіс у нашу Ніву, вось тады все і закруцілася. Ну, хаця з Борхесам я пазнаёміўся раней. Я уже не могу вспомнить, где я мог натыкнуцца на ягоныя кнігі, на ягоныя творы, таму што я рос у вёсцы. У мяне была стандартная сельская бібліятэка,
нашпігавана рознага роду прыгодніцкай літаратурай, Жюлем Вернам, кім там яшчэ, вось, Вальтарам Скоттам і гэтак далей. Але нейкіх такіх рэдкіх адмысловых аўтараў там было знайсці даволі цяжка. Ну, толькі тыя кнігі, якія выдаваліся там мільённымі накладамі у Савецкім Саюзе, як той же, напрыклад, Томас Ман. І шчыра кажучы, я не памятаю, як я пазнаёміўся з Борхесам. Хутчэй за ўсё, гэта, дарэчы, былі, Сергей, твае пераклады у нашай ніве. Уже потым я пачаў капаць, што гэта за аўтар. Ну, але я дакладна магу і зараз сказаць, і нават той факт, што я выдаю гэтую кнігу зараз, у 2025 годзе, гэта абсалютна некамерцыйны праект. Я цудоўна усведамляю, што мяне чакае з ім крах і заняпад, але гэта той must-have, тая, хацеў сказаць, што гэта мая хацелка, не, гэта ўсё-такі мара. Такая мара стратэгічнага кірунку, стратэгічнай якасці, якая вырасла ў мяне яшчэ ў гэтыя 16 гадоў на пачатку 90-х гадоў. І наше выдавецтва існуе 11 гадоў, амаль 12, і з самага пачатку я дзесьці меў на прымеце, хоць гэта была такая яшчэ далекасяжная мара, меў на прымеце творы Хорхе Луіса Борхеса, каб яго выдаць. Бо яшчэ ў маладосці проста для мяне адкрыўся іншы космас у літаратуры. Для мяне і сёння Борхес гэта феномен, якога можна прачытваць і перачытваць. На першы погляд гэтыя простыя апавяданні з нейкім дэтэктыўным містычным ухілам. І ў той жа час гэта туды сабралася вся гісторыя сусвету, вся гісторыя літаратуры. Гэта была нейкая іншая якасць, іншы падбор слоў, іншая стылістыка. І я, не маючы ні адукацыі, ні досведу, я неяк проста падсвядомасна разумеў, што гэта настолькі глыбока і настолькі высока, што калі ты дасягнеш гэтай планкі, пачнеш хоць крыху разумець падобнага роду літаратуру, ну, то, значыцца, ты не дарма жывеш сваё жыццё. Вось. Што тут варта дадаць? Борхес сапраўды адкрывае перад намі цэлы сусвет. Не толькі сваімі сюжэтамі, не толькі там лабірынтамі сваёй думкі, але і ён, як бібліятэкар і як таксама энцыклапедыст, раскрывае там ледзь не всю гісторыю еўрапейскай, не толькі еўрапейскай філасофіі, культуры, літаратуры. Я пару тыдняў патраціў толькі на тое, каб напісаць каментары да гэтай кнігі. Яны там займаюць пару дзесяткаў старонак. Прычым каментары абсалютна мінімалісцкія, таму што варта было проста згадаць прозвішча, якое ўжыта ў тэксце, і падаць яго арыгінальнае напісанне, каб і даты жыцця таго чалавека, каб чалавек мог ідэнтыфікаваць яго ў гугле, а далей, ну, і там мінімальныя, хто ён і што ён. А чым ён важны, чым ён цікавы, гэта ўжо кожны паводле сваіх зацікаўленняў знойдзе сам. Так што гэтыя каментары, якіх там сотні і сотні,
600 можа. Гэта асобы і геаграфічныя нейкія тэрміны, інфармацыі толькі для пошуку далейшага таго, хто хоча паглыбіцца ў гэта далей, плюс нейкія там гістарычныя рэаліі. І калі ты это все праз сябе прапусціш, то твой просто кругагляд, твой аб'ём тваіх ведаў пра сусветную культуру пашыраецца просто ў разы, без нейкай спецыяльнай адукацыі. Ён такі экспрэс-курс просто у нашу цывілізацыю, тое, што нам наша школа свайго часу не дала. Яго фактычна всю творчасць можна раздзяліць на дзве такія вялікія часткі, і адна это такая філасофска, абстрактна, з нейкім вышыняў, такая вельмі хутчэй рацыянальная, а другая абсалютна эмацыянальная, гэта моцна прыземленае этнаграфічнае апісанне Аргентыны. Як Буэнас-Айрэса і яго прадмесцяў бандыцкіх, так і шырэй Пампы і тых тэрыторыяў, і іх гісторыі, пачынаючы ад 19 стагода, фактычна там вся важная гісторыя адбываецца за апошнія 200-250 гадоў. І гэта таксама краткі курс у гісторыі этой часткі свету, пра які, як выяўляецца, мы вельмі мала ведаем. Яшчэ хтосьці там чуў пра Перона, хтосьці там яшчэ пра нешта, але што там адбывалася, як гэтыя ввогуле краіны сталі асобнымі краінамі, якая розніца паміж Уругваем і Аргентынай, чаму Уругвай не ёсць частка Аргентыны, хоць там як бы ніякай мяжы паміж імі няма. Або іншыя там краіны, там проста это іншы свет, дзе гэтыя адносіны дзяржаўныя, этнічныя, моўныя складаліся па абсалютна іншых лекалах, па абсалютна іншых парадыгмах, чым мы прывыклі это бачыць з нашай Еўропы. Хаця Аргентына – это адна з самых еўрапейскіх краінаў Паўдзённай Амерыкі, хіба Аргентына, Чылі і Уругвай. Астатнія там ужо маюць значна больш дамешак індыянскай крыві ці там чорных рабоў колішніх. А Аргентына гэта такая італьянская, польская, яўрэйская такая мяшанка, іх дыялект, ну як мова, якой гавораць у Аргентыне, зазнала вельмі моцны італьянскі ўплыў. Мова вельмі моцна адрозніваецца, скажам, ад мовы Калумбіі, Маркеса. І таму вот я перад тым перакладаў Маркеса «Восень патрыярха», я заўважаў, што нават Карлас Шерман не заўсёды аргентынец і уругваец, не заўсёды разумеў тое, што піша Маркес на гаворцы нейкіх таксістаў з гораду Баранкілья, на такім жаргоне. Я не ўяўляю сабе, як раней людзі маглі перакладаць ввогуле без інтэрнэта і без магчымасці пошуку ў электроннай форме тэкста. Перакладаць нешта такое даволі далёкае без дапамогі інтэрнэту, скажем, Маркеса, все, што нават не ведаў часам Шерман, і толькі паводле падобнасці гучання словаў спрабаваў угадаць, што гэты жаргонны выраз значыць, гэта все Маркес сам растлумачыў 5 разоў усім журналістам, літаратуразнаўцам, і все это яго тлумачэнні на раз-два знаходзяцца ў інтэрнэце. Сёння праца перакладчыка просто, ну, это казка, песня у параўнанні з тым, што было там 50 гадоў таму, і гэта вельмі добра заўважаецца, калі параўноўваць гэтыя пераклады. Вось. Яшчэ пару словаў пра цяжкасці перакладу Борхеса. Здавалася б, там мова без ніякіх вялікіх стылістычных ізыскаў, але ён часам піша неправільна. Я не ведаю, хто вас можа знаёмы з расійскай літаратурай, уяўляеце сабе, як пісаў Платонаў. Вот як перакладаць Платонова, цяжка сказаць. Я бачу пераклады Платонова, яны все перакладаюцца на нармальную стандартную мову, і губляецца вся гэтая якобы неправільнасць. У Борхеса это зусім не так праяўляецца, як у Платонова, але таксама ёсць такія абсалютна нечаканыя спалучэнні, неспалучальныя спалучэнні словаў, якія рэдактор часта можа сказаць: слухай, ну так нельга сказаць, так не гавораць.
Гэтыя словы не спалучаюцца, гэты прыметнік не стасуецца да этого назоўніка. Так не, але Борхес это рабіў, гэта як бы все даследнікі адзначаюць як асаблівасць ягоная. Пасля часам ён ужывае словы як бы іспанскія, якія паходзяць з лацінскай, але не ў іх іспанскім стандартным значэнні, а ў значэнні, якое яны маюць, напрыклад, у ангельскай мове, тыя самыя лацінізмы. Таму што Борхеса другая мова, ледзь не напалову родная, была ангельская. Ён нарадзіўся фактычна і ад нараджэння эту ангельскую мову чуў, ад часткі сваёй сям'і. І вось гэта стварае сваю складанасць, і я вельмі удзячны, варта табе назваць ввогуле усіх удзельнікаў праекту, Каця Маціеўская, рэдактарка, якая вельмі акуратна і асцярожна да этого падышла, зразумела гэта все, зусім пагадзілася, і ў выніку гэта было вельмі плённае супрацоўніцтва, ад якога кніжка вельмі моцна выйграла. Так, я тады адразу дадам, што пра калектыў, які працаваў над кнігамі Борхеса, Сергей Шупа перакладчык, Кацярына Маціеўская рэдактар, корректором была Надзея Мурашка, а дизайнером вокладок Тетяна Шматова. Шустова, пробачте, что я кажу. Шустова. Вось. Може зараз про само видання? Я про структуру могу сказать. Пакуль пагавары. Ну, просто стояла задача, што выбраць. Сама задача выбару твораў для перакладу — гэта ўжо адказнасць, чаму ты выбраў тое, а не тое. І мы вырашылі взять алібі такое, зняць сябе эту адказнасць і просто выбралі 4 самыя важныя зборнікі Борхеса. Гэта «Фіксіонес», «Вымыслы», «Эль Алеф», «Інформе де Бродія», рапорт, паведамленне Броуді і «Лібро де Арена», кніга з пяску. Там все ключавыя тэксты, за выключэннем, можа, 1-2, якія былі ў іншых зборніках, все тут ёсць. І мы так вырашылі і просто цалкам гэтыя 4 зборнікі пераклалі. Адным томам гэта было, можа быць, вельмі грувастка, і мы іх раздзялілі, Андрэй раздзяліў іх на 2 часткі. Першыя 2 кнігі у першым томе, другія 2 трошкі меншыя ў другім, таму першы том будзе так удвая таўсцейшы, не палохайцеся. Так, трошкі. Так што, вось. І такім чынам там можна знайсці абсалютна ўсе ключавыя тэксты, культавыя тэксты Борхеса і нічога. Я, шчыра кажучы, вельмі не хацеў рабіць, пайсці такім лёгкім шляхам, як па мне, і рабіць такі the best. Найлепшае выбрана, як гэта часта можна сустрэць і ў Расіі такія выданні, і в іншых краінах. Вот у Польшчы пайшлі, в Украіне пайшлі тым шляхам, што выдавалі асобныя зборнікі. Мы таксама пайшлі гэтым шляхам, і даволі лагічна было раздзяліць на 2 кнігі, бо ў першым томе адлюстроўваецца такі спелы перыяд творчасці Борхеса. Гэта 2 зборнікі, напісаныя ў 40-е гады, а другі том — гэта ўжо кнігі так званага позняга перыяду, 70-х гадоў, калі ўжо Борхес быў знакаміты, пры славе, лаўрэат Ганкураўскай прэміі, прэміі Сервантеса, прабачце, і вельмі шанаваўся ўсёй літаратурнай элітай. Я магу яшчэ дадаць, што правы на гэтае выданне мы заключалі амаль 2 гады. Гэта была вельмі доўгая, складаная гісторыя, бо пакуль мы навязвалі кантакты, і спрабавалі вызначыць, хто
хто з'являецца праваўладальнікам. І там цэлы дэтэктыў быў, таму што Марія Кудама, жонка, взяла і памерла. Так, так, вот. З ёй бы было ўсё проста, але пасля яе раптам узнікла вялікая праблема. Я памятаю, як мне Сергей піша, што все, праект можна адкласці у доўгую шуфляду, таму што сваякі Борхеса б'юцца паміж сабой за спадчыну, і правы з-за гэтага проста не прадаюцца, таму што яны не могуць падзяліць сваю долю. Вось. І сапраўды на нейкіх паўгады, крыху больш. Там 5 пляменнікаў было. Да, але потым з Лондона, з агентства Wiley Agency нам написали лист, что все домовились, права открытые, и вы у кнізе убачыце такі, ведаеце, вельмі доўгі радок, дзе ўсе гэтыя 5 племеннікаў пералічаныя. Гэта, дарэчы, вельмі кепска для пакупкі правоў, калі у пісьменніка ягоная спадчына падзелена паміж мноствам сваяком. Яны тады вельмі завышаюць цану, бо кожны хоча атрымаць, я так разумею, нейкую сваю прыстойную долю. Вось. Расскажы пра перспектыву. Прабачце, ты яшчэ штосьці? Не, я, раз уже так все здарылася, я як бы готовы афіцыйна абвясціць, што прэм'ера 2 тамоў перакладаў Хорхе Луіса Борхеса на беларускую мову адбудзецца 20 снежня. І я спадзяюся, што ўсім ахвочым хопіць часу, каб зрабіць сабе ці сваім блізкім падарунак на кляды і Новы год. Гэта будзе такі сапраўдны інтэлектуальны літаратурны падарунак. Мы пастараліся, каб выданне было шыкоўным. Яно будзе мець спецыяльнае афармленне вокладкі, будзе мець супервокладку. Кожная кніга будзе мець, як это па-польску, тасемку, эту тканевую закладку. Мы друкуем гэтае выданне на прэміяльнай паперы. Зразумела, гэта будзе цвёрдая вокладка. Карацей, і, канешне, самае важнае, што адрознівае гэтыя кнігі, гэта тэксты Борхеса у перакладзе Сергея Шупы і рэдакцыі Кацярыны Маціеўскай. Я нібыта вярнуўся ў сваю маладосць, але калі проста чытаеш ужо па-беларуску не 1-2 творы класіка 20-го стагоддзя, а чытаеш цэлае вот это апавяданне, а яшчэ калі разумееш, што ты гэта робіш адным з першых, то проста запірае дух. Я асобна хацеў бы спыніцца на рабоце, праробленай Сергеем, гэта каментарыі. Я спачатку думаў, што ты іх аднекуль спісаў. Было нейкае выданне, і ты аўтаматычна іх пераклаў, перанёс. Але потым бачу, што гэтыя пераклады маюць беларускі кантэкст. Яны зробленыя для беларускага чытача, а ніхто там бы, скажам, старонні нейкі выдавец, перакладчык такога б не рабіў. І гэта сапраўдная даследчая праца. І калі ты чытаеш Борхеса і заглядваеш у гэтыя каментарыі, табе тым больш становіцца
лепей зразумеў увесь гэты сусвет, все гэтыя сэнсы, розначытанні, якія закладваў у свае тэксты Хорхе Луіс Борхес. Так што я вельмі дзякую табе, Сергей, Дзякуй за табе. гэтую незапланаваную, скажем так, работу. Дзякуй табе. У нас застаецца 3 хвіліны. Можа, ёсць нейкія пытанні, ці хтосьці хоча выказацца, ці... Ну, кніга спачатку з'явіцца на нашай інтэрнэт-кнігарні кнігаў.ком, безумоўна, тут у варшаўскай кнігаўцы. Вось. Будзе даступная дастаўка ў Беларусь, безумоўна. Тыраж невялікі, па 700 штук. І я спадзяюся, што мы задаволім інтарэсы, густы усіх неабыякавых чытачоў. Дзякуй вялікі. Дзякуй.
Шановні сябры, мы працягваем размову пра розныя пакаленні і пра канон. Паспрабуем пакруціць гэтую тэму далей з наступным пакаленнем. Артыстик Ток, розныя пакаленні беларускай прозы, Павел Антипаў, Тимур Куделич, калі ласка. Мы адносім сябе да розных пакаленняў. Так. Вітаю, паважаныя сябры. Дзякуй, што прыйшлі. Вось будзем пачынаць. У нас сёння плануецца такая гутарка пра нашы хутчэй асабістыя досведы, можа ў меншай ступені пра канцэптуалізацыю гэтых досведаў, ну і праз як бы нашы шляхі уваходу ў літаратуру і дзейнічання тут. Магчыма, мы выведзем, паглядзім на нейкі зрэз, як гэта ўсё адбывалася. Я тут адразу нас нейкім чынам прадстаўлю. Атрымліваецца Павел Антипаў, літаратар, празаік, прадстаўнік ранейшага за мяне пакалення беларускай прозы. Я думаю, прадстаўнік таго пакалення, якое зараз, пэўна ж, знаходзіцца ў росквіце, самым ужо даспела, яшчэ не пераспела. Вось, тым часам я прадстаўнік зусім маладога пакалення, якое яшчэ афармляецца, якое толькі ўваходзіць у літаратуру. Не ва ўсіх маіх сяброў, сябровак, паплечнікаў, паплечніц ужо ёсць кнігі, але я бачу, што цяпер складаецца такая сітуацыя, што мы ўжо штурмуем выдавецтвы, мы ўжо знаходзім сваіх чытачоў і робім гэта апошнія некалькі гадоў. Вось. Да, и мы договаривались с Тимуром, как бы, может быть, первоначально так проблематизировать наш диалог, показать, насколько мы разные. Во-первых, мы принадлежим к разным поколениям, во-вторых, мы пишем на разных языках, но только что, может быть, у нас один и тот же гендер. Вот тут вот мы не это самое, не разное. Вот. И, ну да, хотелось бы попытаться понять, разный у нас опыт, насколько он разный, вот, когда было лучше. Сейчас или тогда? Ну так. Мне здаецца, што гэта вельмі важная камунікацыя, таму што сапраўды у нас вельмі шмат адрознасцяў і ў падыходзе да мастацкай практыкі, і вось гэты уяўныя таксама цэтлікі, якія на нас можна начапіць, расейскамоўныя, беларускамоўныя, малады. Аўтафікшн или мадэрнізм. Аўтафікшн ці фікцыянальная такая проза. Але я думаю, што ў сутнасці у нас куды больш агульнага, і гэта дазваляе нам размаўляць пра літаратуру ў адным кантэксце, знаходзіцца ў адным кантэксце. І камунікацыя тут важная, каб захоўваць гэтую пераемнасць розных пакаленняў. Канешне, калі мы кажам пра пакаленне, як мне здаецца, гэта ўсё вельмі уяўна, і мы не можам пра гэта казаць катэгарычна, але, канешне, розніца паміж намі ёсць. Вось. І я думаю, каб пачаць гэтую размову, ідэальна было бы спытаць у Пашы. Паша, якім ты бачыў культурнае поле беларускай літаратуры, калі ты заходзіў у літаратуру? Это было ўжо, пэўна ж, гадоў 20 таму. Да, ну, я тоже от себя еще, прежде чем отвечать на этот вопрос, я тоже от себя еще какую-то небольшую ремарку попытаюсь сделать по поводу наших двух разных поколений, потому что, как бы мне казалось всегда, что поколения идут, ну, шагом лет в 10, да, и то есть в какой-то момент уже присутствуя в белорусской литературе, мне как бы и мои коллеги из моего, как мне казалось, поколения думали, ну вот где же оно, это новое поколение. Появлялись новые люди, младше нас, но как вот ощущение, что они были другим поколением, у меня не было. То есть я как бы, когда приходил в литературу, было вот это условное старшее поколение, ну, можно называть там по фамилиям, да, Владимир Никляев, Владимир Орлов, почему-то примкнувшие к ним, хотя это вроде бы другое поколение, Ходанович и Бахаревич,
да, мы уже, хотя у нас, может быть, с ними там тоже не такая большая разница, были уже другим поколением, и никогда, ну, не было, ну, в какой-то момент я подумал, а может уже больше, как Макар написал, может быть, мы опошнее поколение, больше поколений не будет, и вот только как я это подумал, появился Тимур и его поколение, которое я почувствовал, во-первых, в чем-то новом, но в том же, но в каком-то плане в чем-то своим, потому что мне очень легко общаться с поколением Тимура, хотя, блин, мы так классно разграничили, да, но я уже так отстороненно от вас почуваюся. Вот, но ясно, что, конечно, у нас, ну, абсолютно разные точки входа в белорусскую литературу. То есть, когда мне, на самом деле, может быть, я даже сам до конца не знаю, в какой момент входил Тимур и какие у него были особенности вхождения в белорусскую литературу. Просто когда я заходил, это был период, получается, это 2000-е годы, это только развалилась вот эта старая система вот это вот советского вот этого вот еще, эти все союзы писателей, они валились. Был там какой-то конкурс, на котором мы участвовали, и приходили люди из предыдущего поколения, они все чуть ли не в слезах говорили, что куда вы пришли, у нас все забрали, у нас ничего нет, вам не дадут теперь ни квартиру, ни машину, и вообще мы, ну, типа, не понимаем, зачем вы приходите, но ну, спасибо вам, что вы есть, да, и очень, на самом деле, сложно было найти даже этих людей, потому что, как бы, система информирования, там, я не знаю, медиа, как в медиа, очень редко можно было понять, где найти своих, где найти писателей, литераторов, что такое белорусская литература, где она. То есть я в своих поисках дошел до форума Тутбай, например, ну, с довольно глупым каким-то юношеским вопросом, да, вот в духе там, где литература, давайте устроим литературный салон. Туда пришла Марийка, например, и начала стебать, говорить, давайте устроим литературный салон. Ну, я как... И вот в таком... Вот так мы объединялись, да, сначала через форум, потом еще как-то вот как на каких-то личных знакомствах. Это было очень сложно понять, где находится белорусская литература, что она такое, как туда прийти и что там делать. Вот, а как у тебя это было, да? Ты тоже так искал или у тебя уже была какая-то картинка перед глазами, ты видел там, я не знаю, вот этих вот людей и знал, куда идти? Так, слухай, давай, напэўна, я трошки папазней адкажу на гэтае пытанне. Удакладнім наконт таго, як ты ўваходзіў. То бок, мне тут цікава, напрыклад, якія ўзаемаадносіны былі са старэйшым пакаленнем, вось акурат якіх ты ўжо апісаў. Іх не было зусім. Ты шукаў вось гэты новыя выхады ў літаратуру, а гэтыя людзі, дзе яны знаходзіліся ў гэты момант? Сітуацыя з незалежнымі выдавецтвамі, куды ты мог прынесці кнігу, як гэта ўсё отбывалось, магчыма, больше конкретней? Ну, все происходило очень грустно, потому что издательств на тот момент не было, в принципе, вообще никаких из тех, что здесь сейчас представлены. А те, которые были, ну, в общем, сложно было понять вообще, куда идти. И первое мое, как бы, первое литературное объединение, которое я нашел, это был сайт такой «Творческий дом», такое самостоятельное объединение молодежи по темам там типа фотография, литература, поэзия. И в общем вот через этот сайт я нашел каких-то людей, которые, о удивление, тоже пишут тексты, которые их обсуждают. И на этом же сайте в какой-то момент появилось объявление о том, что Белорусский пен-центр проводит конкурс на там типа рассказы, да. То есть я в принципе не знал, что можно пойти в какое-то издательство или в какой-то журнал, потому что журналов этих не было, или в Беларуси туда невозможно было никак пробиться. Но вот был вот этот вот маленький конкурс, о котором я узнал через свое сообщество, и получается, войдя через свое маленькое сообщество и дальше в пен-центр, да, я узнал о существовании вообще других белорусских писателей, о которых я не знал. Ясно. То бок максимальная нейкая адсунутасць, адсутнасць камунікацыі. Добра.
Ну я тут просто подзялюся таксама сваім досведам. То бок першы нейкі ўваход і спроба ўваходу хутчэй у беларускую літаратуру ў мяне акурат адбылася пры дапамозе папярэдняга пакалення, таму што калісьці я выйграў конкурс ад выдавецтва Гліафы і займеў магчымасць выдаць кнігу ў гэтым выдавецтве, што не здарылася праз закрыццё выдавецтва ў Беларусі, але надало нейкага разумення таго, што можна кудысьці ісці. Можна да кагосьці звяртацца, можна пісаць і афармляць кнігу цалкам. Ну, То есть ты уже видел... Попрошу, пожалуйста, потише, мы сами себя не слышим, когда мы разговариваем, пожалуйста. Спасибо. То есть ты, в принципе, представлял, куда ты приходишь. Ты знал, что есть вот издательство, ты знал, что туда можно пойти. То есть у тебя на глазах уже была какая-то инфраструктура литературы, да? Так. Я не зусім адчуваў, што гэта тое, што пасуе менавіта мне. Я ўжо адчуваў, што гэта нейкі кантэкст складзены. Ёсць пул аўтараў, якіх выдае выдавецтва Гліафы, напрыклад. Я не зусім адчуваў сябе сярод іх. Я разумеў, што я магу туды прыйсці і спрабаваць з гэтым штосьці рабіць. Вось. Ну, але ж так, гэта так і не здарылася, і ўваход у літаратуру ў мяне адбыўся трошкі пазней. І гэта здарылася ўлетку 22-го года, калі было зачышчанае поле беларускіх выдаўцоў у Беларусі. Былі яшчэ некаторыя выдавецтвы, якія дзейнічалі, але дзейнічалі непастаянна. Ну і я ўваходзіў з абрэзкаў, з маргіналей. То бок, натуральна, моя першая кніга, сам выдат, была надрукаваная на тым, што заставалася пасля абрэзу книгаў іншага выдавецтва. Смотри, как интересно происходит. Получается, что я приходил в литературу после какого-то слома и на какое-то, по моему ощущению, голое поле, которое в том числе и моими руками было засеяно впоследствии. А ты, когда приходил в литературу, как раз перед очередным ее сломом. То есть, в принципе, есть вероятность, что сейчас в Беларуси существует примерно такой же человек, как я, только младше, и он там не знает, куда пойти, возможно, я не знаю. Ну, магчыма, я бы тут просто не адрозніваў. Для мяне гэта літаратурнае поле цяпер адзінае, што за мяжой, што ўнутры Беларусі. І мне здаецца, што я прыйшоў пасля злому, калі ўжо нічога не было, все было вынішчана. І так здарылася, мне пашэнсіла, што ўжо пасля гэтага дэбюту пачалі з'яўляцца новыя выдавецтвы, да якіх я ўжо мог звяртацца, з якімі я мог размаўляць, які мяне і ўласна выдавалі. Вось. Але сапраўды сітуацыі падобныя, я думаю, менавіта ў пункце ўваходу. Адзінае, што, як я разумею, ўсё ж такі ў твае часы гэта быў штосьці кшталту прэцэдэнту. Не было раней нічога такога маштабнага і незалежнага, так? Да, так. Сложно что-то говорить о том времени хорошее, потому что, да, сложно было понять. Я тут, напэўна, задам больш такую тэму пра сэнсы. Я памятаю цудоўную размову з Пашам. Мы абмяркоўвалі канчатак кнігі «Песня пра Цімура», які я насамрэч не зразумеў. Для мяне гэта было нейкая злітая канцоўка трохі. Я чакаў чагосьці іншага, у меня былі абсалютна іншыя чаканні ад гэтай цудоўнай кнігі. Вось. Але Паша мне сказаў: блин, гэта кніга, яна пра мяне, пра маё пакаленне, і мы такога і чакалі нібыта ад канцоўкі. Яна як бы нас прадстаўляе, нас прэзентуе. І вось ці можаш ты развіць гэтую думку, што для вас вось гэта нейкі сэнс, чаму гэты страх нейкі прэзентуецца менавіта ў гэтай кніжцы? «Песня про Тимура» — это на самом деле очень особенная книга. Да, действительно, по ней можно вымерить, определить поколение, потому что люди, как мне кажется, которые старше,
да, потому что я знаю, что Бахаревич читал эту книжку, и он сказал, Андрей Адамович просил его отредактировать ее, и Бахаревич не понял, о чем эта книжка. Мы говорили с Максимом Жбанковым об этой книжке. Максим Жбанков тоже как бы не очень... то есть как бы я понял, что он не очень понял, о чем эта книжка и чем она хороша. И потом я разговариваю с Тимуром, и у Тимура какой-то такой взгляд на эту книжку тоже, в общем, как будто он не чувствует, о чем эта книга. И для меня это, довольно важно, то есть это интересное наблюдение, да, что по этой книге можно каким-то образом замерить вот эти границы поколения по, как бы, пониманию ее. Еще что я хочу сказать про эту книжку, про то, что может быть как бы рядом, что как раз вот про эту книжку мы разговаривали с Максимом Жбанковым, и он говорит, да что же ваше поколение, вот там вот эти тутейшие, вот эти там бумбамлит, они все время вокруг чего-то объединялись. У них был какой-то манифест, у них был какой-то, может быть, если не лидер, то какая-то группа, да, и они могли себя описать каким-то одним словом. И он говорил, вам тоже это надо. И я кивал, говорил, да, нам тоже это надо, нам тоже это надо. Но в какой-то момент я понял, что, в принципе, вот наше поколение, оно именно как бы характеризуется тем, что оно как будто бы не объединяется ни вокруг чего. Оно не может объединиться вокруг какой-то структуры, не может объединиться вокруг какого-то понятия, оно не может написать собственный манифест. И максимальный манифест, который возможен у нашего поколения, это действительно эта песня про Тимура. Тут как бы, да, надо... Там эта книжка о каком-то странном чувстве потерянности, о непонимании, кто ты, да, там вот звучит, несмотря на то, что она гротескная, очень там типа смешная и местами там абсурдная, да, там она в общем очень такая довольно щемящая, и вот это чувство, да, если человек понял эту книжку, да, вот он, скорее всего, расчитал это чувство, которое мне сложно даже сейчас сформулировать, но вот это вот чувство растерянности, чувство необъединенности, чувство места непонятно какого, куда ты пришел, и что с тобой в этом месте должно происходить, ты чего-то ждешь, но не знаешь чего, и оно с тобой не происходит. Так, дякую. Я недавно размаўляў літаральна заўчора з прадстаўніком старэйшага за цябе пакалення, і ён ахарактарызаваў акурат вось вашае пакаленне як згубленае. Гэта зразумелая як бы аналогія, все зразумела. І гэта блізка да таго, што ты апісваеш, але вось насамрэч ці можаш ты сябе атаясаміць з гэтым словам? Потерянное поколение это все-таки имеет ремарковскую коннотацию, поколение после Первой мировой войны. В общем. Давай будем сбивать этой коннотации, мы про белорусский контекст вось можем размовляць. Апошне. Вось кожны раз нібыта, але потым зноў. Да, снова появляются они, эти поколения. Да, ощущаю ли я потерянным? Я думаю, что потерянность, конечно, ощущается. Да, можно выйти за рамки литературы. Мы такое поколение, которому старики не отдали власть. Да, то есть, в общем-то, при другом раскладе мы бы сейчас уже управляли, там, я не знаю, страной, всем остальным, а нам, у нас возможности этого нету, потому что, старики хотят сидеть. Они сидят и много где, да, и в литературных структурах, может быть, тоже их можно найти. Так. Вот. Нам не дали власть, мы ее не считали ниже своего достоинства захватывать. Собственно, в этом наша потеря. Окей. Мне здаецца, што вось вашае пакаленне, яно найбольш рэфлексуе і размаўляе пра гэты сучасны час катастрофы, у якім мы знаходзімся насамрэч. Таму што, напрыклад, я увайшоў у літаратуру ўжо пасля 20-х году і не ўваходзіў яе як у адказ на тое, што было,
я просто натуральна ўвайшоў пасля гэтага пасля 20-го года, развіваўся і на фоне пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне, і як бы гэты надзвычайны час, ён просто натуральна фонам у мяне дзесьці ёсць, і не магу сказаць, што я магу адказаць на яго, а вось вы нібыта вось гэтае згубленае пакаленне яшчэ і ў момант, напэўна, дасягнення сталення літаратурнага мусіце і адказваць на гэтыя новыя выклікі, ці гэта так? Ну, я думаю, что, к сожалению, это не так. Я думаю, это вашему поколению придется ответить на эти вызовы. Я считаю, что мы представители вот этого военного поколения, поколение, когда ничего не происходило, поколение, когда ты ничего не мог поменять, и ты думал, что так будет всегда. И ну, на самом деле то, что сейчас происходит в мире, это, в общем, следствие того, что, возможно, как бы рамки литературного поколения в Беларуси можно расширить на целый мир и на все остальные отрасли жизни человека. Мне кажется, тот слом, который сейчас происходит в обществе, это именно слом вот этих вот тектонических пластов. Да, и, ну, то есть, так, видимо, потому что в какой-то момент, да, не было передана вот эта вот преемственность, не была передана власть, вот эти структуры не были переданы нам. Возможно, из-за этого мы имеем сейчас вокруг такой мир, который имеем. И, к сожалению, ну, мы уже тут ничего сделать не сможем, мы будем вам помогать, ну, а вам уже это все расхлебывать, простите. Окей, ну, я не супраць, як бы, Паша, дзякуй. Ну, давай. Ну, гэта, напэўна, ўсё ж такі справа будучых часоў, але вось цяпер я хацеў цябе распытаць, цяпер пішуцца кнігі, вось твая кніга выйшла сёлета, а ў выдавецтве мяне няма просьма прадстаўнікоў твайго пакалення. Гэта ўсё ж такі актуальная літаратура, якая робіцца тут і цяпер, і зараз яна, ну, як я ўжо сказаў, і можаш мне запярэчыць, напрыклад, гэта пакаленне, якое, ну, зараз знаходзіцца ў росквіце. Гэта вам не перадалі ўладу, вы пачалі рабіць штосьці сваё альтэрнатыўнае, гэта вось зараз відно, што праскокваюць выдавецтвы такога падобнага кшталту. Вось, і ці згодны ты з тым, што ўсё ж такі зараз гэта вашая ніва, і вы зараз ўсё ж такі рэагуеце? Ну, кстати, моя книжка довольно хороший пример того, ну, типа, по временному отрезку она как раз предшествует вот этому слому. Ну, то есть события здесь разворачиваются до 2013 года, условно, когда все поломалось. И, ну, мне кажется, ну, мне удалось в этой книжке описать это без времени, вот эту безнадегу и непонятно к чему себя приложить, да. Вот, то есть твой вопрос в том, ну, чувствую ли я, что мы вот уже как бы расцветаем, ну, да, вот так вот потихонечку начинаем цвести, могли бы, может быть, побольше, вот, ну, в общем, в какой-то мере этому поспособствовала вынужденная иммиграция, потому что, конечно, в Беларуси это бы все было бы невозможно, да, в какой-то мере, да. Ну, тут цікава, я вось, напрыклад, фармулюю некаторыя добрыя адносіны, якія складаюцца ў мяне і іншых прадстаўнікоў майго пакалення з нашымі старэйшымі калегамі, акурат дзесьці міграцыяй, таму што яна, ну, дапамагае выбудаваць гэтыя больш гарызантальныя адносіны. Мы ўсе як бы знаходзімся ў надзвычайнай сітуацыі. Это сцірае некаторую іерархію, якая была больш выражаная, напрыклад, унутры краіны. І мне здаецца, што гэта дапамагае нам перастаць, я спадзяюся, мы перастанем адказваць на адны і тыя ж пытанні заўсёды, дапамагаць адно адному развіваць дыскурс беларускай літаратуры. Вось, і мне здаецца, што гэта асаблівая сітуацыя.
Да, забавно ты говоришь слово горизонтальность. Я задумался, что как бы оно появилось как раз в моем поле зрения, как раз когда мы что-то пытались сделать в литературе в Беларуси, и, возможно, оно появилось не от хорошей жизни, просто нам не дали стать в вертикальность этой структуры, этих структур, которые были, и мы для себя придумали эту горизонтальность. Ну да, но мне кажется, это вообще-то очень клевая штука. Горизонтальность. Надо иногда ее превращать в вертикаль ненадолго, но в общем и целом горизонтально. Ну, лучше. гэта цікава, як ты кажаш, што яна нарадзілася вось пры вас, ну ёсць жа ідэі блізкія па сутнасці, той же там архіпелях Беларусь, так, разумение культурнага поля як разрозненага, якое не мае Видишь, нікага они цэнтру. одновременно примерно входили в обиход, эти идеи, мне так кажется. Да. Окей. Добра. Так. Може, нейкі рэплікі з зала? Ну да, до речі, давайте Калі можем ёсць. паслухаць вас, паспрабаваць адказаць на ваши пытанні. Задавайце, калі у вас ёсць. Да, Паша, опытывай. Ну, просто приятно, когда тебя наконец-то спрашивают. Ну вот, а ты скажи, да, вот, а ты что думаешь? Ты чувствуешь свою, как бы, одрозность от нашего поколения? Так, я адчуваю адрознасць, безумоўна. Ну, потому что, мне кажется, вы такие же, как мы. Цікава. Тоже потерянные, не знаете, что вам делать. Я бачу все часцей все ж таки у зноўку маіх сяброў, калег, калежанак і так далей больш, напэўна, упэўненасці у тым, чым мы займаемся. Магчыма, гэта акурат фон, які спрыяе таму, каб ты быў неўпэўнены ў сваім жыцці, у сваім побыце, у тым, дзе ты будзеш жыць, у тым, дзе ты апынешся проста. Ён, магчыма, спрыяе таму, каб ты станавіўся больш упэўненым у літаратурных практыках, да якіх ты прыходзіш. Я, напрыклад, ну, не заўсёды упэўнены, зразумела, як кожны пісьменнік у якасці, там, і так далей, гэта нармальна і натуральна, але я упэўнены ў тым, у сваім падыходзе да літаратуры. Гэта для мяне вельмі важна. Я на гэтым стаю, я чытаю кнігі характэрнай скіраванасці і, ну, не толькі іх, канешне, але веру, вось маю такі, не ведаю, мадэрнісцкае захапленне літаратурай і маю веру ў яе, але адначасова і вось, можа, больш вам уласцівае постмадэрновае іранічнае стаўленне, заўсёды нейкае пытанне да таго, ці гэта сапраўды актуальна, ці можа гэта нас выратаваць, навошта гэта ўсё. І вось гэты сплаў, ён надае мне моцы. Але, конечно, вытокі тут выключна літаратурныя. Для меня менш важны побыт, тому что он может заўсёды змяніцца. И ты, по крайней мере, знаешь, что ты сможешь куда-то свою книжку принести, хотя бы в те же мини-структуры, которые создало наше поколение. Так, я думаю, так. То есть, то бок, гэта таксама спрыяе упэўненасці, што тебе з большай верагоднасцю хоць хтосьці прачытае. Вось, мне здаецца, што таксама мы не заўсёды зараз ласы на вялікую колькасць чытачоў, прынамсі на цяперашні момант, гэта там нашай маладосцю таксама можа быць патлумачана, але ну і ў сутнасці сваёй я не імкнуўся, ці пакуль не імкнуўся за вялікімі накладамі, не вельмі спадзяюся. А как по поводу жанров у тебя обстоит? Потому что я, ну, не скажу, конечно, за все свое поколение, но вот конкретно я вот так вот круто на реализме замешан, и мне казалось, что реализм — это круто, это настоящее, и, в общем, ну, как бы я в этом своем желании реализма дошел аж до автофикшена, да? Вот, а получается, тебе нравятся менее реалистичные жанры, я так понимаю. Напэўна, так. Мне здаецца, што ўвогуле вось гэты рэалізм, гэта зноўку, гэта ўласцівасць твайго пакалення.
вельмі шмат аўтафікцыянальных кнігаў ці там псеўдааўтафікцыянальных і гэтак далей. Гэта тое, што зноўку круціцца, тое, што зараз актуальна, ўсё яшчэ, я думаю, ненадоўга. І ну, а у мяне так, я больш, конечно, беру нейкія свае карані у літаратуры фікцыянальнай, у нейкіх казках, у сярэднявечнай літаратуры. Я больш кабінетны, мне здаецца, чым вы. І ўвогуле і прадстаўнікі і прадстаўніцы майго пакалення больш кабінетныя. Мне прынамсі, здараецца такое ўражанне. Все больш чытаюць, у кожнага свае падыходы да літаратуры. То бок тут трэба патлумачыць, што мы ўсё ж такі фармавалі свае літаратурныя густы ў сітуацыі, калі ўжо не было канону, калі ўжо не было стандартнага шляху для ўваходу проста ў чытанне літаратуры. Таму што, Паша, ты ўсё ж такі, калі пачынаў чытаць дзіцёнкам, у цябе была савецкая, напэўна, паліца, а у мяне ўжо гэтай паліцы не было. Ну, там у бабулі была, і не тое, каб я на яе вельмі зважаў. І это абсалютна там мой падыход, дзесьці зноўку праз маргіналіі, нейкія праз не самыя відавочныя імёны. Гэты шлях. Я бачу, што мае паплечнікі, паплечніцы, яны таксама заходзяць праз не самыя... Яны не хочуць быць зразумелымі, яны не хочуць быць патлумачанымі лёгка, але яны ідуць, каб зрабіць вельмі складанае выказванне, якое будзе там паэтычна зараджаным, напрыклад, так. Вось. Ну, это интересно. Кстати, не знаю, а есть какое-то мнение из зала? Мы разделились вот на эти два поколения. А не хочется ли кому-нибудь из вас всунуть еще между нами одно поколение? Ну вот. Так, вось мы, Паша ў пачатку размовы, ён як бы сказаў, што зазвычай паміж пакаленнямі крок у 10 гадоў. Паміж намі з Пашам крок 20 гадоў. Але мы вось размаўлялі, што ўсё ж такі паміж намі нікога не ўставіш. Ёсць умоўна 30гадовыя людзі, якія хутчэй пад Пашынае пакаленне падпадаюць, ёсць каля 30гадовыя, можа, якія на падыходзе, якія хутчэй ўсё ж такі з маім пакаленнем асацыююцца. Вось, ну мы гэта так раздзелілі. Можа, вы ўсё ж такі думаеце, што ёсць нейкае прапластаванне? Если нет, то просто констатируем в белорусской литературе замедленную смену поколений. Так. Видимо, от малокровия или чего-то. Что? Что... Окей, это цікавая заўвага, што у нас праблемы з прысутнасцю творчасці у культурным кантэксце. Так, гэта цікава, но мне здаецца, што проста літаратурная сітуацыя, яна часцяком здараецца ў моманце, вось тут і цяпер, і ўжо потым постфактум, калі гэтыя тэксты ўсплывуць, іх кудысьці зачэпіць, яны кудысьці паплывуць разам з кімсьці, хто ўжо друкаваўся, хто ўжо чытаўся, так? Да. Да, ну последнее, вот, видимо, да. Задавай. Каштоўнасных арыенціраў. У сэнсе іх кніжкі, яны пабудаваныя на там шмат сарказму, шмат іроніі, шмат гульні. Мы, и наша мэта просто показать рэчаіснасць такой непривабной, вот просто обнажить все ее противоречия. Вот как будто смысл всех этих книжек, почему они идут в автофикшн, да? Они говорят, мы вот покажем вам все самое непривабное, вот посмотрите, вот это наша реальность. То есть мы ничего не хотим строить, у нас нет никаких мечт о какой-то фантазийной прекрасной Беларуси. Мы просто покажем вот это вот. А у Тимура, у вас якая мета? То бок, як ты адчуваеш, пра што вы пішаце? Так, дзякуй за пытанне. Не знаю, што у нас такая мета, но...
Ну, я згодний, наприклад, цалкам з таким підходом. Ну, то бок, це просто розхистання нейкіх былых арыенціраў, прапашанае пакаленне, як бы, жыццё у адсутнасці, магчыма, іх, вось, ну і падтрымка гэтай энергетыкі. Я думаю, што ўсё ж такі нашае пакаленне, яно спрабуе ўз'яднацца вакол чагосьці, каб скласці гэты сэнс і наладзіць камунікацыю. То бок мы часцяком складаныя, акурат праз тое, каб паспрабаваць выбудаваць з вельмі раздробленых і складаных рэчаў штосьці шчырае. І я, напрыклад, пра сваю кнігу заўсёды кажу, што ейная сутнасць выкладаецца напрыканцы ў вельмі простых і шчырых словах. Просто я не магу іх сказаць вось так наўпрост. Мне трэба прыбегнуць да вялікай колькасці нейкіх шляхоў, якія часам называюцца авангарднымі, каб збіцца на вось гэтае мармытанне і прамовіць усю праўду, якую я думаю. І гэта мой шлях складаны да шчырасці. И ну, видишь, для того, чтобы вам было из чего складывать, мы должны были кое-что разложить. И конечно. И мы бы не стали такими без вас. Тому дякую. А мы работали для вас. Теперь мы попрацуем. Все, напевно, так. Спасибо. Мы уже чекаем. Все, дякую величезне, поважані сябри. У нас змена героя, і праз хвілінку пачнецца прэзентацыя рамана «Беларускі снайпер», напісанага спадаром Лешкам Шарэпкам, былым амбасадарам Рэспублікі Польшчы ў Беларусі. А весці гэтую прэзентацыю будзе выдавец Яраслаў Іванюк. Калі ласка, дабягайце да сцэны. Ужо бягу. Ну, это такое выражение. Окей. It's okay. Калі ласка, спадар амбасадар Лешек Шарэпка, запрашаю тут до нас. Хто быў учора ўжо на адной з прэзентацыяў, якія арганізаваў фонд Камунікат.орг, то ведае, што імпрэзы, якія адбываюцца ў рамках сёлетняга фестывалю «Прадмова», яны прымеркаваныя да 25-годдзя беларускай інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Бібліятэкі, якая ўзнікла ў 2000 годзе, мы ўжо працуем чвэрць стагоддзя, ale od niejka czasu tak samo zajmujemy się wydawecką sprawą i wśród tych 70 knih, jakie już wydali za 4 lata, jest między innymi kniha ambasadora Leszeka Szarepki, jaki u Białorusi swoją dyplomatyczną misję prowadził u lata 2011-2015. Może siadziem z waszego dozwolu. Гэта кніга найперш выйшла на польскай мове у 2021 годзе. Гэта выдала кнігу Фундацыя «Сусседзі» у Беластоку. І у гэтым годзе мы вырашылі гэтую кнігу выдаць па-беларуску, але ведаю з размоваў са спадаром амбасадарам, што не так проста было знайсці
wydawca, які захотів би по-білоруську гэта видати. Як думаєте, чому? Я не ведаю. Я буду говорить по-польски. Я думаю, что это будет для вас понятно. Или не слишком? Ні, я думаю, що буде нормально. Я буду питання своє з вашого дозволу по-білоруську ставити. А... Tak. Nie wiem, no ja sądzę, że dla wielu osób moja literatura dotycząca Białorusi, szczególnie dla osób, które żyją na Białorusi i dla władz białoruskich, może mieć charakter literatury ekstremistycznej. Także ja rozumiem, że wiele osób zajmujących się tym biznesem, jeszcze wtedy na Białorusi, nie chciało po prostu ryzykować. Dlatego były pewne problemy, żeby tą książkę tam wydać. Zresztą z pierwszą moją książką o Białorusi, która już jest klasyką, powiedziałbym, gatunku, Oblicza Białorusi, którą wydałem 10 lat temu, nawet nie próbowałem, mówiąc szczerze, wydawać ją po białorusku, bo ona była dość szczera, jeżeli chodzi na przykład o Aleksandra Łukaszenkę. I byłyby duże problemy, żeby to tam wydać. Także taka była przyczyna. Калі вы ўжо згадалі пра гэтую кнігу, я думаў пра гэта паразмаўляць крыху пазней, але можа добра, давайце з гэтай кнігай затрымаемся. Яна выйшла, так як вы гаворыце, 10 гадоў таму, загаловак «Обличчя Білорусі. Записки амбасадора». Я, размаўляючы з вами, записваючы размову для радыё Беласток, не ведаю, ці памятаеце гэтую сітуацыю, я вас крыху папракнуў, што запісак амбасадора там не шмат. У гэтай кнізе, хаця яна ўжо мастацкая, ну я б сказаў, што тут больш такіх інфармацый, якія ведаў амбасадар. To prawda, niektórzy zarzucali, że za mało mówię o tak zwanej kuchni dyplomatycznej, no ale wiecie Państwo, to jest trochę niebezpieczne o tym pisać. Niebezpieczne i dla mnie byłoby ewentualnie, dla moich ewentualnych rozmówców wówczas. Starałem się po prostu pokazać, jak wygląda Białoruś moimi oczami w różnych dziedzinach. To są eseje raczej politologiczne. Tam jest na przykład esej poświęcony Aleksandrowi Łukaszence, gdzie go dość szczerze charakteryzuje. Tam jest esej poświęcony nie wiem, armii białoruskiej, cerkwi, językowi białoruskiemu, mniejszości polskiej, stosunkom z Chinami czy z Rosją. Czyli to są dyplomatyczne rzeczy, ale rzeczywiście pisane raczej z pozycji politologa, a nie ambasadora, który tam był i który pewne rzeczy robił, bo to nie zawsze to trzeba ujawniać. Ja nie jestem zwolennikiem tego, co się stało w Wikileaks, tak? Bo to trochę psuje pracę dyplomaty. Także tutaj tak to należy rozumieć. No ale musicie pogodzić, że kalib takiego typu temy, jak wy kranajecie u białoruskim snajpery, byli opisane u formie publicystycznej, eseistycznej, ich siła rażenia, skażę po polsku, byłaby namnoga bolsza. No nie wiem dla kogo, może byłaby większa, natomiast ja mam, pisząc w ten sposób, pisząc w sposób literacki, mam większą swobodę działania. Czy mogę tu sobie pozwolić na więcej, ponieważ te osoby, które nawet tu występują, to nie są osoby formalnie, zastrzegliśmy się, realne, tak? To są jak gdyby osoby, z których brałem przykład, czy to wykorzystywałem. Natomiast to są osoby powieściowe. Nazwiska są zmienione, pewne fakty są zmienione, także ja mogę sobie pozwolić na więcej, dlatego ta forma wypowiedzi. No tym niemniej tych ludzi można wielmi chutka no zrozumieć, kto to taki, kiedy piszecie pro prezydenta krainy jako proświszcza Lukawy. U proświszczy Szeret tak samo tylko jednego składu nie ma. Wiadomo, pro kogo piszecie. Dla kogo wiadomo, dlatego wiadomo, dla was wiadomo. Nie wiem, czy w Polsce wszyscy byliby w stanie to rozszyfrować mimo wszystko. Weźmy na wita, dla jakiego czytacza była ta kniha? Czy to była kniha dla polskiego czytacza, czy dla białoruskiego? Początkowo myślałem o polskim czytelniku. Zresztą to nie jest tak, że to jest moja jedyna książka napisana w ten sposób. Ja w ogóle po tym, jak zdecydowałem, że będę pisał więcej niż byli inni dyplomaci, uznałem, że należy wybrać taką formę przekazu, która będzie interesująca i ciekawa dla ludzi. Nie ulega wątpliwości, że książki naukowe, także publicystyczne, nie cieszą się za dużym zainteresowaniem.
wiele osób rezygnuje z czytania. No ja na przykład ostatnio napisałem bardzo ciekawą, wybitną, powiedziałbym, książkę zatytułowaną od Krymu, od Puszczy Białowieskiej do Krymu, poświęconą polityce zagranicznej Ukrainy w latach 1991-2014. No ale to wyszło w kilkuset egzemplarzach. Nie wiem, ile osób przeczyta, prawdopodobnie tylko te osoby, które są zainteresowane tym tematem. Natomiast jest szansa, że tą książkę przeczyta nawet przypadkowy czytelnik, niezainteresowany tematem i to może go zainteresować tym, żeby w większym stopniu się zainteresować właśnie Białorusią, Ukrainą, Rosją, bo napisałem 3 książki beletrystyczne. Jedna jest poświęcona Białorusi, druga jest poświęcona Ukrainie. To się nazywa Ukraiński Gambit i dzieje się na Majdanie podczas rewolucji godności. A trzecia książka to jest Operacja Tuchola, dotyczy stosunków polsko-rosyjskich, tak w kwestii, powiedziałbym, pamięci historycznej. Ona jest takim głównym tematem jest zbrodnia katyńska. Próba pokazania, jak Rosja próbuje tym tematem grać. W sposób beletrystyczny, tak to opisane. Także to nie jest moja jedyna książka beletrystyczna o wschodzie, powiedziałbym. Tedy dobra, давайте, może Kryszku, наближим, про что есть книга «Белорусский снайпер». Про того ж белорусского снайпера, який нам асоціюється однозначно. Książka zaczyna się, no może dość ponuro, zaczyna się sądem, rozprawą nad Jurijem Zacharenką. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, kto to jest i kto to był, tak? Pokolenia się zmieniają, więc... No напевно, читаючи гэтую книгу, треба бути криху падрыхтаваным, каб зразумець, хто есть хто. Jurij Zacharenko, tak jak Państwo pamiętacie, był pierwszym ministrem spraw wewnętrznych za Łukaszenki. W pewnym momencie wybrał kwestię lojalności nie do wodza, tylko do konstytucji. To sprawiło, że stracił swoje stanowisko i w 1999 roku został zabity przez ludzi Łukaszenki. Pierwszy taki wstęp do tej książki jest próbą rekonstrukcji tegoż wydarzenia. Sądu nad Łukaszenką, jego morderstwa, ale wbrew pozorom ta książka nie jest, głównym tematem tej książki jest miłość, moim zdaniem. Miłość między ludźmi bardzo różnymi między sobą, bo z jednej strony mamy dziewczynę z Grodna, która jest działaczką Młodego Frontu, a z drugiej strony mamy człowieka, który pracuje w Służbie Bezpieczeństwa Prezydenta, pochodzi z Kalinkowicz, tak jak Państwo wiecie, to jest taki daleki południowy wschód Białorusi i oni spotykają się w bardzo dziwnych okolicznościach. Po prostu dziewczyna uczestniczy w pikiecie poświęconej pamięci rozstrzelanych poetów. Wiecie Państwo, to chyba wiecie, tak? Nie muszę o tym więcej mówić. I w pewnym momencie ta pikieta zostaje rozbita i ona ucieka. I za rogiem wpada na człowieka, którego nie zna i ten człowiek w pewnym momencie, ona mu się podoba i postanawia się ją bronić. Więc robi wszystko, żeby ci, którzy ją ścigają, no po prostu odeszli z kwitkiem, tak? I to mu się udaje i od tego zaczyna się miłość. Potem no, są pewne perturbacje. Такое Kryszku Romeo i Julia, tak? Jak my tam raniej rozmawiali, tak? Думаете, такое реально махчимае? Гэта да публікі пытанне. Ну там бачу, одни говорять, що не, інші, що так. Магчима, я думаю. Ну не хочу тут голосування проводити, wiadomo, так? Ну, але кохання, здається, може перемогти такі odróżnienia, правда? No, ale тут z mrocznego, mnie zdaється, u гэтай knizie na szmat больш, czym гэта stanowczego. Pogodzicie się? No tak, ale wszystko dzieje się w takich okolicznościach, że trudno być optymistycznym, tak? Oni starają się po prostu przetrwać, uchronić swoją miłość, przychodzi im potem uciekać. To Państwo musicie pamiętać, ta książka wyszła w 2021 roku w Polsce, czyli nie było jeszcze takiej masowej emigracji Białorusinów ze swego kraju. To było dość sporadyczne. Oczywiście byli w Polsce Białorusini, pracowali tutaj, no ale mogli w każdej chwili wrócić do siebie. To nie było takie jednoznaczne, tak?
No, oni musieli uciekać, żeby właśnie przeżyć tak naprawdę. У 21 годзе сапраўды гэта яшчэ толькі пачыналася. Я якраз учора сабе, ну, сацыяльныя сеткі мне прыгадалі, што якраз учора была 4-я гадавіна выхаду першага раману, які выдаваў камунікат Владзіміра Некляева «Гайбен Гіном». Тады сапраўды гэта быў толькі пачатак. Тут у вашым рамане паяўляецца таксама пытанне эскадрону смерці. Наколькі, пішучы пра гэта, можна сказаць, што wy маеце гэтую тэму дакументаваную? Dokumentowaną. Nie wiem, jak to rozumieć, bo uważam, że trudno tutaj mieć jakiekolwiek dokumenty, ponieważ jeżeli ktoś tego się dopuścił, tak, no to starał się wszystkie dokumenty, ślady raczej zatrzeć. Ale były badania, były komisje, nawet Rada Europy w swoim czasie pomyślała o tym, żeby wyjaśnić tę sprawę. Był taki cypryjski deputowany, który się tym zajmował. No jak na Cypryjczyka no, był dość wyedukowany, jeśli chodzi o kwestie białoruskie. No w każdym bądź razie jego konkluzje były jednoznaczne, że za tymi morderstwami politycznymi stoi Aleksander Łukaszenko, a jego wykonawcą był Wiktor Szejman. I tam było nawet to dość dokładnie opisane. Pamiętacie Państwo pewne zamieszanie, które było na początku tego tysiąclecia, kiedy prokuratorzy nawet białoruscy próbowali iść tym tropem, ale zostali w pewnym momencie zastopowani i to śledztwo nie zostało pociągnięte dalej. Mi się zdaje, że Łukaszenka sam się momentami przyznawał do pewnych rzeczy, tylko przyznawał się może nie akurat do tych osób, które opisujemy w tej książce do końca, choć o worach w zakonie też tam jest kilka słów. On w pewnym momencie powiedział, że musiał z bronią w ręku bronić suwerenności gospodarczej Białorusi. Chodziło o to, że w pewnym momencie był taki rozrost przestępczości, który uderzał w główną ideę Łukaszenki, żeby wykorzystać, zarabiać na tranzycie towarów między wschodem a zachodem. I w pewnym momencie przestępczość była tak duża, ja pamiętam sam, że w Polsce czytałem na początku lat 90., nawet połowie, takie teksty, że Białoruś staje się trójkątem bermudzkim. Bermudzki Trójkątnik, białoruscy Bermudzki Trójkątnik, tam wjeżdżają fury, tiry i znikają. I to uderzało w interesy. I moim zdaniem pierwszym zamysłem było coś takiego, żeby właśnie w ten sposób, nie bawiąc się w sądy, rozprawić się z mafią. I im się to udało. A potem już, jak już zaczynamy jeść, widzimy, że rezultaty są niezłe, więc można pociągnąć. I potem było rozszerzenie zakresu działania tej grupy także na przeciwników politycznych Łukaszenki. Тое, што śledztва ў Беларусі не пайшло далей, гэта можна як бы абсалютна не здзіўляцца, таму што нікому з уладных ці праўладных структураў на гэтым не залежала. Але чаму Еўропа не пацягнула гэтай справы далей, калі быў адмысловы пасланнік гэтай жа Рады Еўропы, так, гэты кіпрыйчык, пра якога вы гаворыце, яго заключны рапарт гаварыў адназначна, хто адказвае за гэта, ну і Еўропа zdała się. No, widocznie nie uznała, że jest to dla niej istotne, że to może w jakiś sposób przyczynić się do nie wiem, do umocnienia wizerunku Europy jako takiego bastionu. Ty nawóż było гэта poczynać? Wysyłać swojego posłannika? W każdej chwili Łukaszenka mógł go nie puścić, w każdej chwili mógł jakieś prowokacje zrobić. Do tego Białoruś nie jest członkiem Rady Europy. Także tutaj to zależało od dobrej woli Łukaszenki, żeby pewne sprawy wyjaśnić. Ja sądzę, że on często robi tak, że robi takie wrażenie, że jest zainteresowany czymkolwiek, a potem jak gdyby się z tego wycofuje i nic tutaj dalej nie jest realizowane. Nie na rękę było Łukaszence dopuścić do tego, żeby wyjaśnić, kto za tym stał i co się stało, a nie mógł odmówić pewnych rzeczy na początku, tak, więc na to zezwolił, a potem się wycofał. A Europa miała inne problemy, żeby akurat brnąć w tego typu rzeczy. A czy to nie jest na dalej tak sama? Jeszcze gorzej bym powiedział.
Мы маем уже больше за 30 годов кіравання Республікай Білорусь Лукашенки, режиму ягонага, так, а Європа далей, ну, мені здається, увесь час дозволяє себе підмануть. І то, що відбувається тепер, це, лічу, може бути черговий уступ do takiego podmanu z boku Łukaszenki. Tak, ale teraz coraz bardziej ludzie na Zachodzie patrzą na Łukaszenkę jako na pewnego eksponenta interesów Putina. Nawet jak niektórzy starają się z nim zagrywać, to jest takie z pewną ostrożnością potem patrzenie, jak Moskwa to zareaguje. Wiecie Państwo, co się dzieje na Ukrainie, tak? Mimo że tam dochodziło do zbrodni wojennych, to jest propozycja, żeby zawrzeć pokój i te zbrodnie wojenne, zapomnieć o tych zbrodniach wojennych. Także tutaj no, trudno teraz się oczekiwać od Zachodu jakichś bardzo zdecydowanych kroków, które miałyby, nie wiem, ustawić Łukaszenkę gdzieś w kącie, tak? Te kwestie sankcyjne, Łukaszenka nauczył się żyć z sankcjami, to mu zbytnio nie przeszkadza. Zresztą teraz są inne możliwości, żeby te sankcje jak gdyby obchodzić. Nie tylko Polska, ale Chiny, Rosja. Głównym rynkiem zbytu dla Łukaszenki jest Rosja, a tutaj sankcje unijne nie działają. Chiny się nie przejmują za bardzo sankcjami unijnymi, więc nie ma instrumentów. No. Przecież nie wyobrażamy sobie, że dla tego, żeby, nie wiem, prowadzić demokrację na Białorusi, Zachód zbrojnie wystąpi, tak? Albo, to jest niemożliwe. No ale tak samo zbrojna może nie wystupać za zbrojej, ale tak samo może usiąść taki, no nie dawać takich paluchków, jak na przykład teraz z odkryciem mierzy. Bo ja, kiedy patrzył wykazywanie premier-ministra Tuska na Podlasie, że będzie odczyniona polska, białoruska mierza u Bobrownikach i u Kuźnicy Białostockiej, najpierw podumał, że widać, ja nie zauważył niejkich podziejów, jakie do tego dowieli, ale później okazało się, że taki nie było nijakich politycznych podziejów. Nie skończył się ni migracyjny kryzys, nie wypuścili Andrzeja Paczobuta. Dalej niczego nie czułem про to, że Andrzej Paczobut wyszedł, a mierze odczynili, dziękując czemu wielmi chutko mogli z Polski zjechać te, jakie tu zajmowali się terrorystyczną działalnością. Jak wy to pościerajecie? No, trzeba to patrzeć bardzo w szerszym kontekście, bo granica to jest nie tylko te punkty przejścia, nie tylko ruch, tak, ale to jest, powiedzmy, szerzej na to trzeba patrzeć. Kwestia bezpieczeństwa rzeczywiście. Jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, no to ten ruch jest niezrozumiały, tak, bo niby nacisk migracyjny ze wschodu trochę zelżał. Особливо теперь, jak odkryli mierzu, nie było ni wodnej spróby pierasieczenia nielegalne. To kolejny dowód na to, że to jest wszystko organizowane i kontrolowane przez reżim Łukaszenki. Mimo, możecie Państwo się zdziwić, ale w Polsce jest wiele osób, którzy nadal w to wątpią, tak? A 4 lata temu było jeszcze gorzej, że bardzo wiele osób uważało, że to jest taki naturalny ruch, tak, że Łukaszenka tutaj nic nie robi. Kwestia kolejna, jeżeli chodzi o granicę, to kwestia współpracy gospodarczej. I ja sądzę, że Polska znajduje się cały czas pod dużym naciskiem, nie tylko za granicą, bo mówimy tu o Chinach, tak, że możliwości tranzytu towarów z Chin do Europy przez Polskę, ale także naszych biznesmenów. Ja wiem, że w branży transportowej jest teraz kryzys, są duże problemy. Zamknięcie kolejnej granicy to jest kolejny problem, więc na pewno te osoby, które zajmują się biznesem transportowym, no, naciskały na polski rząd, żeby tą granicę otworzyć i jakoś uregulować sytuację z Łukaszenką. Zresztą tu jest też pewien aspekt, bo Łukaszenka, jak Państwo wiecie, zakazał chyba do końca roku, jak się nie mylę, tranzytu polskich, litewskich ciężarówek przez Białoruś, więc to jest dość ograniczona korzyść nawet z otwarcia tej granicy. Kwestia kolejna to kwestie humanitarne. Zamknięcie granicy to jest także problem dla Was. Tak? Niektórzy mimo wszystko, że uciekli z Białorusi, jednak jeżdżą tak, na Białoruś. Niektórzy mają tam rodzinę, którzy przyjeżdżają, wracają, więc byłby tu problem, całkowicie była granica zamknięta, więc tego typu wszystkie czynniki trzeba było brać pod uwagę. No nie wiem, zobaczymy, może jednak jakieś rozmowy były kuluarowe prowadzone i to sprawi, że... Wy pro ich nie wiedajecie. No ale глядите, wy tu jakby wystupajecie jak оборонca Białorusów, jakim trzeba woś jeździć, trzeba ci хочуть jeździć przez mierzu i mieli z tym problemy, ale один z пропускных punktów, jak raz niepodaleko tego miejsca, gdzie ja żywu, u Bobrownikach, był zaczyniony u odkazie na
areszt i zniewolenie Andrzeja Poczobuta. Andrzej Poczobut nie wyjrzał, punkt odczyniony. Kiedy Andrzej Poczobut nie wyjdzie, ja liczę, że to będzie wielka paraza Polszczy. No niewątpliwie, ja uważam, że ja w ogóle, dlaczego mówię o tych kwestiach humanitarnych, dlaczego mówię, że to jest dla was ważne, bo ja, jak wybuchła wojna jak Rosja napadła na Ukrainę, to uznałem, że należy zamknąć granicę Polski z Białorusią i Rosją. Znaczy pójść takie na zdecydowane działania, bo dzięki temu można będzie szybciej tą wojnę zakończyć. Bo jak się takie półśrodki stosuje, jak się krok do przodu, 2 do tyłu, no to często jest tak, że te osoby, które tą wojnę prowadzą, mówią, że jakoś przetrwamy, będziemy działać. Ja byłem zwolennikiem tego, że należy tą granicę zamknąć. Tu z Rosją i z Białorusią. No, otrzymałem wiele negatywnych ocen od przedstawicieli mniejszości tutaj, przedstawicieli diaspory białoruskiej, także oni mówili, że to jest niemożliwe, że to im utrudni życie. No, wiecie sami, jak Łukaszenka utrudnia wam życie z dokumentami w ostatnim okresie, także tutaj można wybierać pewną grę, tak? Mi się zdaje, że polska strona, obecny polski rząd wybrał raczej drogę nie zaostrzania teraz konfliktu, tylko raczej deeskalacji. Nie wiem, do czego to doprowadzi, zobaczymy. No, ja liczę, że to z takim człowiekiem jak Łukaszenka już taki historia pokazuje domowladca nielha. My tu wielmi plawno przeszli od temy tego romanu Białoruski snajper do dzisiejszej politycznej sytuacji i kontaktów pomiędzy Polską, Europą, Eurosojusem i Białorusią, ale думаю, że kiedy mają takiego gościa, to można to wykorzystać i dla takiej mety. Ja jeszcze zastający się przy tych międzynarodnych odnosinach, chcę was zapytać про to, co robi teraz reżim Łukaszenki u odnosinach z Ameryką, z Zjednoczonymi Stanami Ameryki. Wiadomo, można byłoby to prosto сказать, że to jest handel żywym towarem, потому что za niejkie apalochki z boku Ameryki Łukaszenka, jego reżim wypuszczaje politwiaźniów, ale z drugiego boku można glądać tak samo na to inaczej, że wielmi dobra, że ludzie już taki wychodzą z tego zniewolenia. Jak wy to baczycie i no, czy można mierkować, co dalej z tym handlem? No, ja bym tutaj spojrzał trochę szerzej, no, nie do końca handel, tak? No, na pewno jest to jakieś granie z zakładnikami. Zresztą Łukaszenko chyba nie ma żadnej innej waluty do dyspozycji, więc tym się najłatwiej rozpłacić. Ale jak patrzymy na to, co robią Amerykanie, no oczywiście publicznie się wydaje, że to, co robi Trump, jest chaotyczne, niekonsekwentne, no ale na pewno widać pewne szukanie możliwości współpracy z reżimami, z państwami, które znajdują się w sąsiedztwie bezpośrednim Rosji. To nie mówię tylko o Białorusi, nie mówię tylko o Azji na przykład centralnej, gdzie było spotkanie z przywódcami Azji Centralnej i próba poszukiwania możliwości pogłębienia stosunków. No, kwestia jest tego, na ile Łukaszenka jest obecnie graczem samodzielnym. Ja uważam, że jeżeli w kwestiach wewnętrznych to ma w miarę dużą swobodę, o tyle w kwestiach polityki międzynarodowej jego możliwości manewru są ograniczone i nie uważam, że Europa czy Stany Zjednoczone będą w stanie oderwać Łukaszenkę od Rosji. To byłoby dla niego samobójstwo. On na takie samobójstwo nie pójdzie. Także tutaj Amerykanie popełniają ten błąd, że za bardzo wierzą w swoje możliwości negocjacyjne, swoje możliwości właśnie zmiany pewnej konfiguracji w najbliższym sąsiedztwie Rosji. Wy seriozna praheta? Proszę. No praheta, że Amerykancy wierzą w taką możliwość. Amerykanie w dużo rzeczy wierzą, na przykład w swoim czasie wierzyli, że Irak ma broń jądrową, znaczy broń masowego rażenia i zrobili koalicję, pół świata uderzyło na Irak, rozwaliło ten kraj, tam jest teraz, za przeproszeniem, bardak, a broni jądrowej i broni masowego rażenia nie znaleźli. Także spokojnie, nie przeceniajmy, jeśli chodzi o Amerykanów, nie przeceniajmy. Jak się popatrzy na ten ostatni plan, który został opublikowany, no to momentami są to bredzenia kogoś tam. Nie wiem, czy pan Witkow, który jest współautorem tego planu,
mógłby wskazać na przykład, gdyby na mapie nie było napisane, gdzie jest Białoruś, gdzie ona się znajduje, albo Polska. A próbuje decydować o naszym losie w przyszłości na przyszłe pokolenia. Tak, to się teraz dzieje i z tym musimy się pogodzić, bo nie mamy instrumentu, żeby to zmienić. Vośmienawita. Prezydent Trump, leciewszy na Alasku na zustreczu z Putinem, telefonuje Łukaszenku, nazywaje jego przystojnym prezydentem, tak? No, to ж nie wypadkowa. I ja chciał was про гэта i zapytać, jakby, no, jakie mety stawiać sobie Amerykancy, ale kiedy wy już odkazali, że oni prosto chcą odciągnąć Białoruś od Rosji, no, ja liczę tak samo, że to absolutnie nierealne. No wtedy u czym sprawa? No naprawdę to tylko про to, że to pomyłka Amerykanцów? Częściowo tak, no. Zresztą jak Państwo patrzycie na działania Trumpa, to on nie ma dużych jakichś moralnych wątpliwości czy problemów. Jeszcze za pierwszej kadencji było spotkanie Trumpa z przywódcą Korei Północnej. Jeszcze za pierwszej kadencji Trumpa była wizyta w Mińsku Pompeo, sekretarza stanu wtedy, który obiecywał ochronę suwerenności Białorusi. Także tutaj, no my chyba za bardzo, to jest dla mnie zrozumiałe, ale za bardzo chyba patrzymy przez pryzmat takiej sprawiedliwości społecznej, przestrzegania prawa. No na pewnych, widać teraz, że to było takie troszeczkę na pokaz, że tak naprawdę cały czas decyduje siła i interesy. Добре, може у вас є якісь питання до господара амбасадора? Лучше про книжку. Власне кажучи, я хочу вернуться крыху до кнігі і до літаратури у вашій розмові. Я хочу подякувати за кнігу, яку ви мені подарили, яку я прочитала, і хочу сказати, що іншим читачам патэнцыйным, што ў гэтай кнізе вы зможаце знайсці шмат інфармацыі цікавай, фактуры пра розныя падзеі, якія здараліся ў Беларусі. Але я б таксама хацела згадаць пра іншую падзею, да якой спадар амбасадар быў спрычынены да заснавання прэміі імя Ежы Гідройца, калі выконваў абавязкі амбасадара Польшчы ў Беларусі. І за гэта таксама падзякаваць. Сёлета ў нас нядаўна скончылася гэтая цырымонія ў Гданьску была. Зараз у апошнія гады мы вымушаныя рушаць у Польшчы. І вось, вяртаючы размову да літаратуры, хацела згадаць пра такі ўнёсак у беларускую літаратуру, вельмі важны для нас. І дзякуй вялікі польскаму боку за тое, што гэта все працягваецца. Ja, jeżeli mogę powiedzieć, to ja nie znam oczywiście doskonale, czy w jakimś zadowalającym stopniu literatury białoruskiej. Może się mylę, ale na rynku białoruskim, po białorusku nie ma książki, która jest political fiction, która jest napisana w stylu sensacyjnym, która dotyczy współczesnych w zasadzie wydarzeń na Białorusi. To jest ewenement, moim zdaniem. I ta książka dla uważnego czytelnika pozwala mu zrozumieć, jak działa system Łukaszenki, pozwala mu zapoznać się z jak Łukaszenko dochodził do władzy, jak ten reżim się umacniał. No i ja rzeczywiście w swoim czasie pomagałem tutaj przy utworzeniu Nagrody Giedroycia, ponieważ uważam, że każdy naród powinien, że tak powiem, szanować swój język, starać się go jakoś używać codziennie, tak, starać się korzystać, bo to język to jest jak gdyby takie cała cywilizacja, odrębny język. Śmierć języka to jest śmierć jak gdyby całej cywilizacji, moim zdaniem. No oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że niekiedy to wygląda jak takie wysiłki Don Quixota, tak? To w Polsce też czytelnictwo pada na łeb na szyję. Nie sądzę, że na Białorusi jest lepiej z tym. Może tutaj Państwo czytacie więcej, nie wiem. W każdym bądź razie ja zachęcam do czytania, bo to rzeczywiście rozwija umysł i pozwala człowiekowi opóźnić chyba te różne choroby typu Alzheimer, tak? Także tutaj to jest sama korzyść. Człowiek się koncentruje, uspokaja, myśli o czymś bardziej takim konkretnym. Także zachęcam do czytania przede wszystkim. To безумовно ważne podkreślić, że warto czytać. Przy tym tak samo i takie kniги, jak гэта i u polskim wydaniu, i u białoruskim, no krychu my jakby reklamujemy гэта, że гэта taki białoruski kniga u stylu białoruskiego Roberta Ladlama, tak? Гэта сапраўды polityczny thriller
І часто на такого типу зустрічах люди мене питають, які цікавляться вашою книгою, наколькі у гэтай кнізе ўсё описано згодна з правдой? No niewątpliwie każdy ma swoją prawdę, tak? Nie ma obiektywnej takiej prawdy. No starałem się być uczciwy wobec siebie i wobec czytelnika i starałem się pokazać to tak, jak ja naprawdę to postrzegam. No momentami rzeczywiście jest to przykre, tak? Momentami jest to ponure, no ale nieraz takie rzeczy to katarzis, które pozwala ludziom się troszeczkę otrząsnąć i pomyśleć, co będzie w przyszłości, jak działać, jak żyć. No ja апошнім часам, гэта даволі нават нядаўна прачытаў нейкую інфармацыю пра прыгажунь, якія прапануюцца прэзідэнту дыктатару Лукашэнку, і думаю, вау, ну гэта ж Лешак Шарэбка пісаў таксама пра гэта ў сваёй кнізе. Спадар амбасадар, паколькі ўсё больш часу мінае ад вашай апошняй пабыўкі ў Беларусі як дыпламата, ды і нагул ад апошняй пабыўкі, ці можам чакаць нешта яшчэ новае у такім стылі менавіта белетрыстычным, не скажу, што можа палітычнага трылера, ну але мастацкай літаратуры менавіта пра Беларусь? Jak ja napisałem tę książkę, wydrukowałem po polsku, to niektórzy mnie pytali, a co się stało z głównymi bohaterami, że oni jakby tam giną, że znikają i nie wiadomo, co się dalej stało. Więc ja pomyślałem, że może dobrze by było ten temat pociągnąć, tylko pokazać, jak żyją teraz, albo na przykład wykorzystać wydarzenia z 2020 roku, waszą rewolucję, która mogła może nawet trochę bardziej zaniepokoić Łukaszenkę, niż ostatecznie zaniepokoiła, może sprawić, żebyście w większym stopniu stali się gospodarzami w swoim kraju. Także ja myślę o tym, żeby ewentualnie napisać książkę, która będzie kontynuacją tego, że ten snajper, który uciekł do Ameryki, w tymże 2020 roku postanawia wrócić, ale ma tam bardzo poważną przyczynę. Także jeżeli Bóg da, to się ukaże druga część, sequel, jak się mówi, tej powieści. Побачимо, яка гэта вельмі важная прычына, для якой трэба вярнуцца з Амерыкі ў Беларусь. Сябры, яшчэ маем пару хвілінаў, можа ёсць у вас пытанні да спадара амбасадара. Калі ласка. Jak z Białorusi patrzono? Nie, czy była jakaś reakcja ze strony Białorusi na tę książkę? Władz białoruskich nie, one uważają, że książka nie istnieje, ale nie wiem, jakby potraktowano mnie, jakbym próbował pojechać na Białoruś na przykład teraz. Także trudno mi powiedzieć, natomiast oficjalnych reakcji ze strony władz białoruskich nie było. Спадар амбасадар, як даведаўся, што камунікат быў прызнаны экстрэмісцкім, то выказаў сваё меркаванне, што ці абы не з-за гэтай кнігі. Гісторыя мае працяг, пра што я яшчэ спадару амбасадару не гаварыў, таму што я якby аспрэчыў гэта меркаванне спадара Лешака Шарэбкі, але пазней з Беларусі мне мае знаёмыя сябры напісалі, што можна сапраўды з такім меркаваннем пагадзіцца, таму што камунікат нібыта у адчуванні гэтых маіх сяброў надта прамаваў беларускага снайпера ў сваіх сацыяльных сетках, што абсалютна незгодна з праўдай, бо мы гэта рэкламавалі таксама, як кожную іншую кнігу. Правда, на маім асабістым фейсбуку вокладка стаіць на першым месцы беларускага снайпера. No kto ведае, może сапраўды гэта так здарылася. Ну і яшчэ давайце вось на канец маем пару хвілін пра гэты экстрэмізм у Беларусі, пра тое, што улады ўжо там больш за 2000 розных рэсурсаў, кніжак, прычым гістарычных кніжак, мастацкай літаратуры прызналі экстрэмісцкімі. Ці гэта еўрапейцаў не śmieszyć, што у 21 стагоддзі нешта такое może адбывацца? Nie sądzę, że śmieszy, raczej przeciwnie, raczej wywołuje przerażenie, że coś takiego jest możliwe, ale przerażenie wywołują także inne poczynania reżimu
Łukaszenki, na przykład utrzymywanie kary śmierci i to w takiej dziwnej formie, że rozstrzeliwują człowieka i go gdzieś zakopują, że nawet rodzina nie wie, że gdzie on leży, a potem dowiaduje się tylko, że został stracony, bo dostaje paczkę, gdzie są ubrania i dokumenty tego człowieka. No to jest, nie wiem, średniowiecze. Ja tutaj tak spytałem się rzeczywiście, czy to nie jest, ale to byłby tak pretekst tylko, bo dla Łukaszenki to nie jest istotne, dla niego to jest preteksty są ważne. Na przykład skazanie Andrzeja Poczobuta za co? Człowiek, który robił wszystko, żeby tak naprawdę zbliżyć Białorusinów i Polaków, żeby Polacy na Białorusi czuli się jak u siebie w domu, został oskarżony o to, że próbuje międzyetniczną wrogość i dostał to 8 lat. Jak to skomentować? No tak to jest, no, taka jest Białoruś. Jak wybuchły te wydarzenia w 2020 roku, arcybiskup Kondrusiewicz przyjechał do Polski, żeby się poleczyć trochę, tak, i próbował wrócić na Białoruś, zatrzymano go i powiedziano, że nie wróci do Białorusi. A on się urodził na Białorusi, jest obywatelem Białorusi. No to jak to należy traktować, jak to należy oceniać? No taka jest polityka, taka jest realność na Białorusi. Ta książka jest po prostu, o której mówimy teraz, jest zwierciadlanym, lustrzanym odbiciem tego, co było na Białorusi i co jest. Teraz jest nawet gorzej, powiedziałbym, niż w tej książce było pisane. Дякую сердечно. Я у любым випадку буду чекати на другу частку білоруського снайпера і на те, як важні причини примусили гэтага галоўнага героя вернуться з Америки у Білорусь. Наш гость Лешек Шарепка, dyplomat, daśledczyk i piśmiennik, był gościem festiwalu Pradmowa. Dziękuję wam. Z tym daśledczykiem na przesadzie. No, ukraiński, no politolog. Politolog. No. А мы праз колькі хвілін будзем вітаць яшчэ адных гасцей, якія будуюць масты паміж культурамі. Наступная наша імпрэза «Ваш Господ сыплецца на рэйкі» і сустрэча Андрэя Хадановича з сучаснымі эстонскімі паэтам і паэткай з Ігорем Котюкам і Мар'я Кангра. 3 хвілінкі, перадыхнём і будзем слухаць паэзію.
нами уже. Фотки на месте, здесь есть все, кроме нас. Добавить на сложность? Нет, нет, не добавить. Вы не терять на это время. Ты как не планировал? Игорь, может быть, мы начнем? Уже время. А тут не принято. Шановные коллеги, мы вяртаемся на гэтую сцэну. Мы зрабілі бліц прыгатаванні да нашай размовы і запрашаю падцягвацца, сядаць у першыя шэрагі, не трактаваць нас як страшных лектараў, мы не будзем задаваць пытанняў. Усе пытанні тут задаю я, сціплы, а часам не вельмі мадэратар Андрэй Хаданович, а галоўным госцем нашай сустрэчы будзе прыўкрасны эстонскі паэт, перакладчык, рэдактар, культуртрэгер, мост паміж мовамі і культурамі Ігор Котюх, і папрашу яго прывітаць апладысментамі. Ігор піша вершы па-руску, ці стаў пісаць свае тэксты па-эстонску, я яшчэ не ведаю, але стрымана ківае, значыць, гэтыя эксперыменты вядуцца. Ігор перакладае ў абодва бакі. Ігор тлумачыць і набліжае эстонскую паэзію тым, хто па-эстонску не чытае, адначасова перакладае на эстонскую мову самыя розныя замежныя тэксты. Я таксама меў радасць да гэтага спрычыніцца і слухаў цудоўныя і незразумелыя мне мае тэксты па-эстонску. У Ігора ёсць сайт, на якім з'яўляецца паэзія. А блокі, по-моему, правда? Ігора ёсць выдавецтва, якое друкуе эстонскіх аўтараў. Сёння Ігор пагадзіўся выступіць сам з уласнымі тэкстамі, але і таксама выступіць як масток, паказаўшы эстонска-моўную паэзію розных пакаленняў. Фактычна у нас прагучаць тэксты з 5 паэтак і паэтаў. А я буду дапамагаць Ігору. Я не ведаю, шановныя калегі, чым грамчэй вы будете размаўляць над столікам кнігавыдаўцоў, тым грамчэй давядзецца мне казаць, і наша паэзія з лірычнай ператворыцца ў публіцыстычную, аратарскую. Не ведаеце, усе задаволяцца гэтым эфектам. Ігору, з каго мы пачнем? У мяне ёсць у галаве сцэнар. З другога і далей будуць аўтары сучасныя, жывыя, супастаўнага з намі ўзросту, але пачнем мы з вялікага класіка, які зусім недаўна адышоў у вечнасць, але застаўся з намі. Мы пачнем з Яна Каплінскага. Так, спасибо, Андрей, за теплые слова. На самом деле сейчас будет страничка эстонской поэзии. Это будет 4 автора, авторы разных поколений, разных художественных языков, разных мировоззрений. И, как сказал Андрей, мы начнем с нашего классика. Его зовут Ян Каплинский. Есть в этом своя символика. Дело в том, что отец Яна был поляком. Тут мы видим самого Яна. Но когда будущему поэту было полгода, то отец пропал без вести, и семью Яна поднимала мама. Ян написал больше 1000 стихотворений, и в 80-м году мы знаем, что Чеслав Милош стал лауреатом Нобелевской премии.
они были дружны с Яном, и Милош был тем человеком, который номинировал на эту премию самого Яна. С тех пор неоднократно Ян выдвигался на эту премию, но, к сожалению, он ее не получил. Это крупнейший не только эстонский, но и европейский поэт. Его поэзия переведена на многие языки мира. Ну вот мы с Андреем попробовали приблизить белорусскоязычному читателю поэзию Яна. Ян писал на разных языках. Львиная доля текстов была написана по-эстонски. Сам он родом с Южной Эстонии, и там есть свой язык, вырусский язык. Он написал пару сотен стихотворений на этом языке. Ну а на закате жизни он попробовал писать по-русски, и в итоге он опубликовал 5 поэтических сборников. Мы будем читать те тексты, которые по-русски... Во-первых, мы прочитаем первый текст, который он написал по-русски, и затем несколько стихотворений, которые Ян писал по-эстонски. У мяне у сцэнары было інакш, але як скажа госць, так і будзе. Ігар трымае у руках гэту першую дэбютную кнігу вельмі дарослага, сусветна вядомага паэта, які напрыканцы жыцця стрэліў іншую моваю. І першы радок гэтага уступнага верша ён яшчэ дары форменным правапісам па-руску запісаў. Я сабе думаю, ці не напісаць пераклад беларускай лацінкай. Мабыць, было б штосьці адэкватнае стылістычна. Давайте. І гэта будзе адзіны сілаботанічны вершаваны твор. Далей мы з галавой пагружаемся ў эстонскую мову і ў верлібры. Белыя мятлікі ночы, чорныя мятлікі дня. Быццам нябачныя вочы сочыць за мной цішыня, тонучы ў ценях без межаў, дрэмля ракітнік і бор. Соладка без відзежаў спіць ля калоды топор. Ціхай сумотаю сталі сажалкі, бераг і сад. Тёмныя сінія далі, зоры і зарапат. Змоўклі ноты і словы, голас віны і маны. Кожнаму сум адмысловы, кожнаму уласныя сны. Ці ў залюстроўі крыніцы мой адбіваецца твар. Беламу мятліку сніцца. Ён філосаф, мысляр. Гляджу на прысутных тут Артура Камароўскага і Дар'ю Белькевіч і хацеў бы падзякаваць інтэрнэт-часопісу сучаснай паэзіі «Таубін», дзякуючы якому і крышачку нам з Ігарам Яна Каплінскага можна пачытаць на «Таубіне». Пераходзьце па спасылцы і чытайце. А мы ныряем у эстонскую мову. Так, мы ныряем в эстонскую мову. Стихотворение из 70-х годов. Ян обычно не давал названий своим стихотворениям, поэтому вот так просто сразу начинаем. Surm ei tule väljast, surm on sees. Sündinud, kasvanud koos meiega, käinud koos meiega lasteaias ja koolis. Õppinud koos meiega lugema ja arvutama. Käinud koos meiega kelgutamas ja kinos. Як вам здаецца, пра што гэты тэкст? Правільна, усё ў паэзіі пра космас, але бывае паэзія пра космас таму, што пра каханне, і паэзія пра космас таму, што пра смерць. Ніхто не прыдумаў трэцяй супастаўнай тэмы. Смерць не прыходзіць звонку. Яна ўсярэдзіне нас. Расла, гадавалася разам з намі. З намі разам хадзіла ў дзіцячы садок і ў школу. Вучылася з намі чытаць і лічыць. Выпраўлялася на горку і ў кіно. Шукала з намі сэнс жыцця. Спрабавала зразумець Эйнштэйна і Вінера. Мела першы сексуальны досвед. Брала шлюб, заводзіла дзяцей,
сварылася, мірылася, разводзілася або не. Увесь гэты час была з намі. Хадзіла на працу, хадзіла да доктара, хадзіла ў вандроўку, ездзіла ў дом адпачынку і ў санаторый. Пастарэла, перажаніла дзяцей, выйшла на пенсію, няньчыла ўнукаў, хварэла і памерла разам з намі. Таму не трэба яе баяцца. Смерць жыве не даўжэй за нас. Еще одно стихотворение, которое я написал по-эстонски. Nii palju naisi tänaval, jaamas, kohvikus, unistustes, unes. Nii palju olemata võimalusi, elamata elusid. Nii palju ilmajäämist. Ma mõistan Don Juani sama hästi kui Leibnizi. Ka mulle ei meeldi kuulata kontserdil ikka samu apassionaatasid, kuupaiste sonaate, lõpetamata sümfooniaid, kui maailm on täis mängimata muusikat. Я думаю, што з некаторых словаў вы зразумелі, што гэты верш на другую галоўную тэму сусветнай паэзіі. Як шмат жанчын на вуліцы, на вакзале, у кавярні, у снах і ў мроях, як шмат нескарыстаных магчымасцяў, непражытых жыццяў, як шмат нестачы. Я разумею і Дон Жуана, і Ляйбніца. Мне таксама не даспадобы слухаць канцэрты з гэтымі месяцовымі санатамі, апасіянатамі, нескончанымі сімфоніямі, калі свет поўны дагэтуль незайгранай музыкі, ненароджаных думак, неадкрытых выспаў і целаў. І ў той жа час я ведаю, бясконца малое, побач з бясконца вялікім выглядае яшчэ меншым, як мае скарыстаныя магчымасці, побач з нескарыстанымі. Можна змерыць наяўнае і тое, што ім не стала, ды толькі не параўноўваць іх. Нават больш, існуе толькі тое, што ёсць. Неіснага няма. Няма добра або зла, граху або цноты, вернасці або здрады, шлюбу або пералюбу. Няма і кахання, хоць часам гэтыя ды іншыя словы прамаўляюць, пішуць на паперы, песку, камені, кідаюць на ветер. Есть толькі душа, якая не ведае сумы і рознасці, нешта між думкай і самім нутром. Тое, што хвалюецца, пабачыўшы цябе, калі ты збіраеш у садзе яблыкі, падстрыгаеш сына або здымаеш з сябе начную кашулю. І я не ведаю, гэтае хваляванне калісьці сунімецца або не. Знаете, я адразу мушу тут шчыра падзякаваць Ігару, які фактычна ёсць суаўтарам гэтых перакладаў, якія я чытаю вам, бо я не чытаю па-эстонску. Ігар падкідваў мне грунтоўныя падрадкоўнікі. І вось у гэтым была свая задача. Ведаеце, здрада у альтэрнатыве вернасці і здрада ў альтэрнатыве як бы шлюбу — гэта розныя словы. А па-беларуску здрада і здрада. Я круціўся і біблейскі пералюб вылез у выніку ў беларускім тэксце. Так, если подумать о том, где расположена Эстония, и как-то попробовать обозначить частями света, что это север, это восток или это запад. И я думаю, что если размышлять о Беларуси, то тоже это восток или запад. Если размышлять о Польше, это восток или запад. Конечно, Ян не мог обойти стороной эти размышления. Он был крупным мыслителем. Ему было очень многое интересно. Он писал книги о космосе, он писал книги об экологии, не говоря о том, какие десятки и сотни статей он написал и на разные другие темы, о политике, об экономике и так далее, и так далее.
Он переводил с древнекитайского, он переводил со шведского. Он писал на 10 языках личные стихотворения. То есть человек очень больших интересов и большого кругозора. Человек, которому была интересна жизнь и интересно жить. Но про Восток и Запад. Ida ja lääne piir rändab ikka, vahel itta, vahel läände. Ja vaevalt me päriselt teame, kus ta parajasti on. Kas Gaugamelas, Uuralis või hoopis meis endas. Nii et üks kõrv, üks silm, üks sõõre, üks käsi, üks jalg, üks kops ja üks muna, naisel vastavalt munasari, jääb ühele, teine teisele poolele. Ainult süda on ikka ühel pool. Kui vaatame põhja, siis läänes. Kui vaatame lõunasse, siis idas. Ja suu ei tea, kumma poole eest peab rääkima tema. Мне здаецца, што непазбежныя законы рытму прымусілі мяне памяняць месцамі усход і захад у сінтаксісе паэта, але ці памянялася ад гэтага сума, я не ведаю. Мяжа паміж захадам і ўсходам увесь час змяшчаецца. То на захад, то на ўсход. І мы наўрад ці напраўду дазнаемся, дзе яна цяпер. У Гаўгамелах, на Урале або ў нас саміх. Так што адно вуха, одно вока, одна ноздра, одна рука, одна нога, одно легкое и одно яйцо у жанчын, адпаведна яечнік, месцяцца на адным, а другое на іншым баку. Толькі сэрца. Толькі сэрца застаецца на адным баку. Калі глядзім на поўнач, яно на захадзе. Калі глядзім на поўдзень, яно на ўсходзе. І род не ведае, на чыім баку яму гаварыць. Паэт, які паспеў жыць я пра Каплінскага і сысці ў той шчаслівы час, калі род не ведае, на чыім баку гаварыць, яго маладзейшая калега дакладна ведае, на чыім яна баку, але пра гэта лепей скажа Ігор. Мы запрашаем паэтку, якая далучылася да прадмовы летась у яе віленскай частцы і планавала прыехаць у Варшаву, але не склалася. Марья Кангро. Так, до последнего она думала, что получится у нее приехать. Здесь на снимках мы видим Марью и Галю Круг, и Марью отдельно. Марья очень интересный человек. Она поэт, она переводчик, она так само и культуртрегер. В Эстонии очень сильна организация Союз писателей, и вот последние 2 года она председатель Союза писателей тоже. Она пишет очень сложно, как на мой взгляд. Я проверял это на разных других читателях, квалифицированных читателях, в том числе и на Андрея. Действительно, в ее текстах очень много разных аллюзий, они очень круто замешаны. Марья, как переводчик, работает с несколькими языками. В первую очередь это с французским и итальянским. С того и другого языка она переводила тяжелые публицистические тексты. В частности, она переводила Умберто Эко. Но это не единственные языки, с которыми она работает. Там есть еще и немецкий, и русский язык. То есть такой человек с насыщенной интеллектуальной жизнью. Что касается ее позиции, да, она абсолютно солидарна с Украиной. И дважды за последние 2 года она возила в Украину делегацию эстонских писателей, чтобы поддержать украинских писателей. Ее нынешний облик, если это не какой-то
заранее обговоренный дресс-код, то это футболка или свитер, на котором вот есть лозунг, оповещающий всем, куда должен отправляться русский военный корабль. Новейшая история русского флота. Я звичайно так. Итак, мы прочитаем первое стихотворение, которое имеет более ярко выраженный ритмический рисунок. Посмотрим, что из этого получится. Пусть звучит музыка языка. Nüüd hakkab vagun sõitma, sõbrake. 5 tüüpi lama prööpel, kõhud püsti. Nad ootavad, kui kilud giljotiini ja veel üks lamab üksi teisel pool. Näeb vaja nagu veidi suurem kala. Sul sõber tuleb otsus langetada. Kas tõmbad kangi, kelle lõikad pooleks? Me ootame, popcorn on juba valmis. Мне здаецца, зноў вы пачулі плюсы гэтай паэзіі, гільятына і папкорн. І радасны абсурдызм, і не вельмі паміж. Вагон. Сыходзіць зараз, сябручок. 5 чувакоў на рэйках, жыватамі ўгору, як селяцы ў чаканні гільятыны. Яшчэ адзін самотны, з таго боку, падобны да яшчэ буйнейшай рыбы. Табе ж, сябрук, пора прыняць рашэнне. Пацягнеш за рычаг? Каго разрэжаш? Чакаем? І папкорн уже купілі. Спачатку дайце мне блішанкі з фарбай. Хачу ярчэй расфарбаваць вагон. Хай з кожнага акна звісаюць ружы. Аркестр грае на ягоным даху. Жанглюе шарикамі смешны клоун. І прыгажун паэт чытае трэп. І гнуткія танцуюць балерыны. Ды ўсім налеце ў келіхі шампану, падайце вустрыцаў, ікры на хлебе і зладзім з вамі гучны фаерверк. А потым як дастануць джавелін і як нацэлю проста ў неба. Ваш Господ сыплецца на рэйкі. Глухое рэха і стаіць дрызіна. В чтении Андрея примечательно то, как он чувствует оригинальную манеру выступления самих поэтов. Если Ян такой флегматичный, задумчивый, и вот этот ритм старался передавать Андрей в связи с Яном Каплинским, то Марья, вот она такая жесткая, она такая темпераментная, эмоциональная, и это выходит в чтении, которое предлагает Андрей. Следующее стихотворение — это «Разговоры во сне». И Андрея удовольствие не только слушать, но и обсуждать всякие переводческие моменты. Скажем, когда я переводил это стихотворение на русский язык, и тут есть строка «fucking линнут», то я это перевел как «гребаные птицы» или что-то в этом роде, но Андрей предложил свое решение этой истории. Зараз мы это паглядзім, да. Размаўляючы ў сне, мужчына, які ўчора ўвечары казаў, што ён такі шчаслівы. У сне мармыча зусім іншае. Не магу, кажа ён. Не магу. А ці змагу? Не. Не магу. Потым прыходзяць словы, якіх не зразумець. Немаўляты, ледзь робячыся маўлятамі, ужо апавядаюць у сне пра цяжкасці быцця. Уласна, само быццё апавядае пра сваю цяжкасць, пра сонны род. А сон такі рэальны, не нешта там мягка размытае, гаўно птушкі з гаўно матылькамі. Можна толькі ўявіць, як жудасна было назіраць за Джуанзы, калі ён быў у сне матыльком. Я слухаю мову заснулага, і здаецца, што вось-вось нешта зразумею. Калі не ўсё быццё, то можа хоць нейкі жахлівы фрагмент пра таямніцы існавання ці пра бясконцае пачуццё віны. Мужчына ў сне усхрапнуў і замоўк. Ну и вот одно из стихотворений, связанное с Украиной. Этому стихотворению Марья дала название 15.11.22 год. Orissa ütles, et neil pole elektrit.
ega kööta, aga vesi on nüüd tagasi. 90 Vene raketti, mitu tundi järjest, olin jah telefoni näpust kuulnud sireene. Orissa ütles, et ta vanematel on gaasipliit. Läkski oma poisiga nende juurde sööma. Ma ei sööndanud küsida, mida aga rämedad neelud käisid. Чым для мяне каштоўны, зразумела, на чыім баку сэрца аўтаркі, але тэкст як бы мусіў ператварыцца ў нешта публіцыстычнае, а не ператварыўся. Вось гэта дадатковае вымярэнне для мяне вельмі каштоўнае ў аўтаркі. 15.11.22. Орыся сказала, што ў іх няма электрыкі і ацяплення, але ваду зноў далі. 900 расійскіх ракет. Колькі гадзін запар. Так, я чула сырэны праз прылагу. Арыся апавядала, што ў бацькоў газавая пліта, і яна пайшла да іх з сынам паесці. Я не наважвалася спытаць, што менавіта, але адразу ж разгуляўся такі апетыт, што хоць і зноў заводзь машыну ды едзь у бок Украіны. А там дыруны, варенікі ці тая курыца, рэцэпт якой Арыся знайшла ў тыктоку. Ах, мегаапетыт і прагнасць прамільгнулі ў думках. Як яны гатуюць? У цемры, пры свечках і з ліхтарыкамі. Разам, шчыльна звязаныя вайной, пах гарачай ежы ў лістападаўскі вечар. Так, дзякуй, мне гэта, і віно каланістаў. Я заўжды замаўляю ва ўкраіне менавіта яго. Так, вядома ж, вазьму яшчэ. І гэтае таксама, калі ласка. І яшчэ даем у гэтай місе ўсё, калі больш ніхто не хоча. І салата адсюль. О, так, супер. Яшчэ віна. Так, конечно. Ням. Прабачце нам, бо мы ж паэты, паразіты, як старажытныя багі. Наше путешествие по страницам эстонской поэзии идет дальше. Следующий автор скрывается под псевдонимом, состоящим из двух букв. Это буква F и буква S. FS. Если вбить в Google FS, то первым делом вам выдаст что-то Flying Simulator или всякие такие штуки. Это довольно мистичный тип FS. Он большой поклонник альтернативной рок-музыки. Он ходит обычно весь в коже. Он красит волосы и почти никогда не снимает черных очков. В 2004 году он издал сборник под названием «2004». Эта книга была признана по итогам года лучшей за тот год. Потом, когда наступил 2010 год и в Эстонии подводили итоги десятилетия, то эта книга была на первом месте как главная книга в эстонской литературе за 10 лет. Впоследствии, чем больше лет проходило, тем более престижным оказывался титул у этой книги. Мы прочитаем несколько стихотворений. Поэт этот ФС, он очень-очень флегматичный, он очень медленно читает свои стихи. Строки написаны так, что они требуют паузу от строки к строке. Яшчэ патрабуе паўзы ягонае сапраўднае прозвішча. Апошнія паўгадзіны я думаю, браў бы я ці не браў з такім сапраўдным прозвішчам псеўданім. Абедзве версіі вы зараз зразумееце. Я раіўся з Ігорам, як правільна вымаўляецца. Індрек Месікеп. Ігор сказаў, што Месікеп гэта слово з двух каранёў складанае, складзенае, і Месі гэта мёд ці нешта медовае, а кеп гэта ебля. Мы удакладнілі з Ігорам не трах, менавіта ебля, каб прозвішчы перакладаліся і былі вымоўнымі, ён быў бы Індрек Медаёб. Але гэта самае экспрэсіўнае і весёлае, што я сказаў.
зараз будуць калідоры эстонскай і сусветнай сучаснай рэчаіснасці, якія яны ёсць, доўгія, а ці вядуць на святло, не ведаю. Ну вот да, Индрак такой человек, который... Месси Кеп. Который очень-очень флегматичен. Я попробую воспроизвести его манеру чтения. Я встану. Me sünnime haiglates. Pikad luitunud koridorid. Vaikuses kajavad sammud. Õhk täis kloori ja ravimihaisu. Seintesse imbunud haigused. Meie nimed on kirjas. Kõik on kontrolli all. Paberid on kaustades. Kaustad luku taga. Välisukse ees valvurilaud. Täna enam sind vaatama keegi tulla ei saa. Akna taga hämardub. Teisel pool maja surnukuur. Võta jalad eest, ütleb koristaja. В одной тональности. Нараджаемся у больницах. Доўгія, бляклыя калідоры. У цішыні чуюцца крокі. Паветра напоўнена хлёркай ды іншай трасцы. Сцены прасякнутыя хваробамі. Нашы імёны значацца ў спісе. Усё пад кантролем. Дакументы у тэчках. Тэчкі пад замком. Перад дзвярыма стол рэгістрацыі. Сёння ніхто болей да цябе не прыйдзе. За акном цёмна. У іншым канцы будынка морг. Падымі ногі, кажа прыбіральніца. Töötasin arhiivis. Jõudsin pimedas tööle. Kedagi teist veel polnud. Tuld ei pannud põlema. Paksude seintega pimedas ruumis. Selja taga rauast riiulid. Seisin käed vaheliti. Vaatasin aknast välja. Kitsas sisehoov. Parlamendihoone. Працаваў у архіве. Прыходзіў яшчэ да світанку, калі нікога не было. У цёмным пакоі з тоўстымі сценамі не ўмыкаў святла. За спінай металічныя стэлажы. Глядзеў у акно, скрыжаваўшы рукі, вузкі, унутраны двор, будынак парламента. Раптам пальцамі правай рукі адчуў нешта цёплае. Спалохаўся. Потым зразумеў. Гэта быў мой левы бок. У галаве прабегла думка. Дзіўная і неймаверная. Я ёсць. Ну, еще больше меланхолии в связи с тем, что сегодня воскресный день, в Варшаве выпал снежок, и так на душе приятно. Ну вот зимнее стихотворение от Эфеса. On talv, on päev, on külm. Raske valge lumega varjatud, trööstitu vaesus ja irvitav rikkus. День, холод, зима, несутешная бедность,
і пыхлівае багацце, пакрытыя цяжкім белым снегам. Белае покрыва, прыбранае толькі з дарогі, па якой еду. Доўгая адкрытая рана вядзе мяне ў горад, дзе нарадзіўся. Праз гады вяртаюцца любоў і прыніжэнне, замерзлыя пачуцці, застылі набела голыя дрэвы. Паабапал дарогі, магчыма, голыя дрэвы паабапал дарогі, а потым градус, але мне так падабаецца. Паабапал дарогі 15 градусаў марозу. Яшчэ 15 кіламетраў, 14, 13, 12. Страх мацнейшы за холод. Індрек Месі Кеп. ФС. Ну, а зараз мне інтуітыўна здаецца, што гэта іншы полюс максімальна, да? Іншы полюс актуальнай эстонскай паэзіі. Але гэта сістэма працуе. Раскажы пра аўтарку з тыпова эстонскім іменем і прозвішчам Света Григорьева. Так. Я не знаю, насколько внимательно вы следили за тем, как выстроена композиция, но мы постарались ее составить идеальной, по крайней мере, в той ее части, что у нас поровну мальчиков и девочек. То есть был Каплинский, была Марья, был ФС, ну а теперь Света Григорьева. Света Григорьева — человек, которому сейчас примерно 35 лет. Здесь на снимке мы видим, она держит сборник под названием «Франкенштейн». Это ее последняя книга. Именно из этой книги прозвучат стихотворения, которые мы с Андреем предложим вам сегодня. Света Григорьева, как вы видите по имени и фамилии, человек из смешанной семьи, то есть папа русскоязычный, мама эстонка. Папа рано оставил семью и воспитывала Свету мама. Она училась в эстонской школе, то есть это абсолютно эстоноязычный человек, человек эстонской культуры, эстонского языка. Владеет ли она русским? В какой-то степени владеет, но по-русски она говорит с очень большим акцентом. Писать по-русски она, конечно, не может и не умеет. Ну вот такой, с одной стороны, такой казус, да, такой парадокс. Но с другой стороны, так оказалось, что за последние лет 10-15 в Эстонии появилось несколько ярких авторов примерно со схожей биографией. То есть это люди, у которых славянское имя и фамилия, но которые являются абсолютно и полностью людьми эстонской культуры. Света Григорьева известна в Эстонии не только как поэт, она очень яркий человек, она человек эксперимента, она человек в хорошем смысле скандала и провокации, она авторитетный литературный критик. В прошлом году вышел сборник ее эссе и статей о литературе под названием «Клитор-анархист». Эта книга вызвала скандал своим названием, потому что, с одной стороны, об этом сборнике все писали, но, допустим, на эстонском телевидении есть рубрика, где показывают новые книги, и оттуда ее изъяли, обложку этой книги, потому что мало ли чего. Людей абразило слово «анархист», я зразумела в этой назве. Сборник «Франкенштейн» — это то, что прогремело, как в случае с Индреком перед этим. То есть эта книга сейчас, как раз на этой неделе, вышел 3-й тираж уже этого сборника. Это действительно очень сильные стихи. Когда мы с Андреем обсуждали всю подборку, то Андрей тоже обратил внимание на эти стихи, что вот откуда такая Света взялась и что это за стихи. Ну вот это наше самое последнее чудо, можно так сказать, самая последняя сенсация в эстонской литературе и поэзии. Ныряем в Свету. Про 7-годовую давай. Ei söö liha, ei söö mehi, ei joo piima, ei raseeri, ei soovi lapsi, loen raamatuid, kirjutan luuletusi. Tinderit ei oma, inimesi ei swipe'i,
neoliberaalidega ei vaibi, natsitega veel vähem. Prügi sorteerin, meelt avaldan, julgen inimestele naeratada, julgen inimesi perse saata. Vihkan niinimetatud autoriteete, pean abielu problemaatiliseks institutsiooniks. Не ем мясо, не ем мужчину, не пью молока, не голюся, не хочу детей. Читаю книги, пишу верши, не маю Тиндера, людей не свайпаю, с неолибералами не вайблю, с нацистами поготов. Мусор сортую, на митинги ходжу, умею людям усмехаться, умею посылать людей до дьявола. Ненавижу так званих авторитетів. Лічу шлюб проблематичним інститутом. Ведаю слови кшталту проблематичный институт. Я мягкая, пухнатая, радикальная феминистка. Семигодовая я, якая больш за ўсё на свеце хацела стаць паліцэйскім і мамай, глядзіць на мяне ў разгубленасці. Маё семігадовае я аплаквае мяне кожны дзень разам з усёй Эстоніі. Я б на секундочку, Ігор, спыніўся ў чытанні. Тут ёсць цудоўная як бы дуаль. Можна прачытаць і так, і гэтак. Семігадовае я аплаквае мяне разам з усёй Эстоніі. Вось гэтае разам з усёй Эстоніі можна падвойна зразумець. Плача семігадовае я пра яе, і цяпер як бы кансерватыўная Эстонія плача разам аплаквае паэтку, да, якая далёка адышла. Альбо семігадовая я аплаквае яе і ўсю Эстонію сучасную таксама аплаквае, бо і Эстонія ад'ехала ў мягкі, пухнаты, радыкальны фемінізм. Як ты думаеш, як трэба чытаць гэтыя апошнія радочкі? Ну, если 7-летняя Света Григорьева, как следует из стихотворения, мечтала стать полицейским и мамой, то Света Григорьева, которой 35 лет, совершенно не имеет таких мечт. И в этом смысле 7-летней девочке грустно от того, что эти мечты не сбудутся. Как Эстония к этому относится? Но Эстония и люди из госсектора, это низкие зарплаты, это люди, которые протестуют о лучших условиях жизни. Это действительно так. И так же самое и вопрос материнства. То есть рождаемость низкая, и в этом смысле та 35-летняя Света, которая считает, что предназначение женщины быть не только матерью, но и еще кем-то. Эстония, в которой из года в год рождаемость падает, но как бы оплакивает этот аспект. То есть вроде бы несколько строк, а на самом деле можно в разные стороны это крутить и что-то находить. Говоря о Свете, о том, что она известна в разных ипостасях, я сказал, что она поэт, она авторитетный критик, и литературный, и культурный критик. Стоит сказать, что она занимается танцами. Это модерн танец. Она известный хореограф в Эстонии. Каждый год она ставит 1 или 2 работы. И в этом своем амплуа она очень востребована. Она известна и как хореограф, и как танцор. Она выступает очень активно в Эстонии и за рубежом. То есть вот такая Света Григорьева. Давай еще что-нибудь. Читанем 2 мовами з яе. Прочтем пару коротеньких текстов. Первый будет таким. Jälle üks poiss maailmas juures, keda ma ei armasta, kelle järele ei hullu. Alles oli suvi, olin valmis kõigeks. Mõelda vaid ka monogaamiaks. Признаюся, один з улюбёных вершаў з усёй гэтай эстонскай падборкі, хоць усе мне падабаюцца. І вось у свеце зноў
з'явіўся хлопчык, якога я не кахаю, па якім не вар'яцею. А яшчэ нядаўна было лета, і я была гатовая да ўсяго. Толькі ўявіце, нават да манагаміі. И еще про возраст. Oma täpset vanust ei loe mitte peeglist, vaid lapsepõlves jumaldatud pop-iidolite tänastelt nägudelt. Пра свой сапраўдны ўзрост я дазнаюся не з люстэрка, а з сённяшніх твараў поп-ідалаў, якіх багоміла ў дзяцінстве. В этом сборнике «Франкенштейн», который получил несколько премий, и в частности у нас есть такая инициатива, как президентский читательский клуб. Каждый месяц выбирается книга месяца, и она обсуждается с участием президента. Где-то месяца 4 назад книгой месяца был выбран как раз-таки сборник «Франкенштейн», и президент участвовал в обсуждении этой книги вместе с литературными критиками и поэтами. Есть у нас такой формат. Это Игорь тонко патролил белорусов и сучасную белорусскую уладу. В этом сборнике «Франкенштейн» есть цикл стихотворений, в которых Света откликается на войну в Украине. Kõige hullem, mida sõda minu maal minuga teeks, pole isegi mitte minu võimalik surm, vaid see, et must saab tõenäoliselt tapja. Найгоршым, што вайна магла б зрабіць са мной у маёй краіне, была б нават не мая магчымая смерць, а тое, што я найхутчэй стала б забойцам. Калі вайна на суседняй зямлі пачалася, я раптам у сваім горадзе стала часцей глядзець людзям у твар, стала глядзець людзям у вочы. Раптам захацела па-сапраўднаму ўбачыць, з кім я дзелю краіну, прастору, навіны, кепскае надвор'е, вечнае бурчанне на палітыкаў. Я пачала уважліва глядзець на сваё атачэнне, як шпіён, як уцікачкі, якіх я аднойчы разглядала ў аўтобусе. Я, дарэчы, дагэтуль не ведаю, ці былі яны ўвогуле уцікачкамі, але я глядзела на іх, бо яны глядзелі ў вакно. Так, быццам бачаць гэта ўсё упершыню. І, напэўна, так і было. Ніхто іншы ў аўтобусе не глядзеў так. Ва ўсіх іншых погляд быў мутны, а ў іх такі ясны. Я падумала, калі я сама апошні раз глядзела на сваё атачэнне, вось так, быццам бачу ўсё гэта. Упершыню пасля гэтага я і стала гэта глядзець. І цяпер, калі хтосьці з тых, на каго я калісьці глядзела, памрэ, а я не, я буду дакладна памятаць, якія твары былі ў людзей у свеце, дзе з мяне і з цябе яшчэ не зрабілі забойцаў або забітых. Света Григорьева. А зараз з удзячнасцю да культрэгерскай місіі Ігара за гэтыя масты і 4 бліц-партрэты розных пакаленняў і стылістык эстонскай паэзіі я прапаную напрыканцы паказаць нам, беларусам, эстонскую паэзію, эстонскую рускамоўную паэзію прысутнага тут Ігара Котюха. Давайте заахвоцім і прывітаем аўтара. А мы не будем читать 2 мовами тое самое. Давайте мы почитаем Игорь у оригиналах одно, а я у перакладах другое. И мы будем чаргавацца у гэтым чытанні. Ну, давай. Калі прыйшлі навіны з Уханя, мы подцягнули сваю геаграфію. Калі вірус дасягнуў Еўропы, мы засвоілі вірусалогію. Калі насіць маскі стала сацыяльнай нормай,
мы спазнали матэрыялазнаўства і кравецтва. Калі вучоба і праца перайшлі ў Zoom, мы навучыліся выходзіць у прямы эфір як тэлевідоўцы. Калі з'явіўся час для прыборкі, мы адкрылі ў сябе архівістаў. Калі абрынуліся кошты на нафту, мы зведалі прынцыпы працы нью-йоркскай таварнай біржы. Нябачны вораг прымушае мабілізавацца. Мы вядзем дыялогі з Бакачча і Данте. Робімся людзьмі эпохі адраджэння. Ведаем лепш за Харары і Маска, што чакае чалавецтва у блізкай і далёкай будучыні. Даць я паўтару апошні радок разам з датай. У блізкай і далёкай будучыні. Лета 2021. Итак, лето 2021 года. Я, наверное, должен сказать здесь и то, что я сам происхожу из смешанной семьи. У меня еще все более запутано, чем у Светы Григорьевой, потому что я привык с детства слышать 5 языков. Моя мама родом из Украины, ее родители, папа украинец, мама белоруска. Соответственно, я с моим младшим братом школьные каникулы проводил частично в Украине, частично в Белоруссии. И поэтому с детства язык привык и к тому, и к другому языку. И, соответственно, если какие-то трагические события происходили в Беларуси или в Украине, то для меня это и личная история тоже. «Лето 21 года» — так называется стихотворение, которое я сейчас прочитаю. Можете вспомнить, где вы были летом 21 года. И как я сам ощущал это время. Я не знаю, почему написалось такое стихотворение. Мы редко понимаем, почему именно так нам приходят стихи. Итак, лето 21 на память. Все такие загорелые, щебечут без умолку, улыбаются и смеются, улыбаются и смеются. Не идут, а парят, не бегут, а несутся. Сверкают зубами, отчаянно жестикулируют. Выспались на 100 лет вперед, наелись ягод и фруктов, готовые браться за любую работу. Оптимисты, оптимисты, оптимисты. Футболки и шорты, майки и юбки. Что было, то прошло, что станет, будет лучше. Прогноз сулит пляж, прогноз сулит солнце. В июне, июле, августе. Все такие свежие и воздушные, улыбаются и смеются, улыбаются и смеются. Думаю, што ў Беларусі пад такім вершам магла быць яшчэ дата лета 2019, скажем так, да, бо мы адчуваем 2 ватэр-лініі. Але глядзіце тэкст з наступнага году. Нішто не цешыць. Ні шчодры на сонца кастрычнік, ні стракатыя фарбы восені, ні цёплы мяккі швэдар, ні джаз, ні сяброўскае застолле. Быццам бы гэта не для цябе, не тваё, не табе. Нельга больш усміхацца, радавацца драбнічкам, адзначаць святы, назіраць краем вока чыёсьці бестурботнае жыццё. Нельга, непрыстойна, ды і няма магчымасці. Цмок скраў дзень, выпіў усё паветра. 9 кастрычніка 22-го. Одно стихотворение, мне нравится его читать, когда я бываю где-то в других городах и странах, потому что оно написалось, когда я был в одной стране, в одном городе. И с тех пор как-то повелось, что я его читаю, когда нахожусь не дома. И вот ускоряешься, отрываешься от земли и летишь. Летишь вперед, летишь вверх, летишь вниз. Самое захватывающее — вниз. Свободный полет. Без препятствий, без усилий, без переживаний. Оглядываешься на свои стихи,
на свою жизнь, на людей в своей жизни. И так тепло становится на душе. Улыбаешься отрешенно светлым полосам в небе. Полдень, полдня, аэропорт. Гэтыя тэксты мы разам з Ігарам спрабавалі паказваць летам у Вільні на прадмове. Напрыканцы нашай сустрэчы некалькі радочкаў, некалькі тэкстаў з найнавейшага Ігара Коцюха. Уяўленне малюе, а рука не можа. Мелодыя круціцца, а напець не выходзіць. Амаль загублены чалавек. Калі б не вершы, заблукаў бы. Давайте подумаем, что нас при житті трымае. У меня в конце прошлого года вышел сборник под названием «Аркадия». И в этой книге я собрал стихотворения, которые связаны как раз со страной детства, с Украиной, какой я ее увидел до войны и какой я увидел ее после войны. Говорим ли мы о 2014 году или о 2022. В 2024 году я посещал Украину летом, и у меня написался по следам этой поездки цикл стихотворений. И сейчас мы с Андреем пару стихотворений отсюда прочтем. «Не могу не думать в Украине о своем русском языке. Во Львове, Житомире, Киеве. Во всех городах слышу только украинскую речь. Вот большой магазин интеллектуальной книги на Крещатике. Внизу объявление: обменяйте русские книги на донат. Все деньги от сдачи макулатуры направляются на закупку средств противовоздушной обороны. Клиенты приносят рюкзаками книги на русском, изданные за последние 50-60 лет. Несколько поколений украинцев освобождают на домашних полках место для национальной литературы. Русские классики переплавляются в пушки, которыми сбивают русские ракеты». И фактично без... И без паузы другі фрагмент таго самага. Дарога назад, прыўкрасная Валынь, цудоўныя даліны і пагоркі на захадзе. Як тут шмат прасторы, кранальнай красы, маляўнічых кампазіцый. Ізноў кардон, доўгая чарга, дбайны агляд аўтамабіля і падрабязны допыт, зразумела па-украінску. Што везіцё? Я з Эстоніі ездзіў у адпачынак, звычайныя рэчы, адзежа, сродкі гігіены. Гэта зразумела. Што везіцё з Украіны? Кнігі. Якія кнігі? Старажытныя? Не, выдадзеныя недаўна. Якія кнігі? Пераважна паэзія, анталогіі і аўтарскія зборнікі. Нашых памежнікаў словазлучэння аўтарскія зборнікі ўжо выбесілі б, я думаю. І аўтарскія зборнікі. Навошта яны вам? Я паэт, перакладчык. Гэта моя праца. Так, давайте падрабязней. Старажытныя кнігі? Не. Сучасная паэзія. Назовите аўтараў. Остап Слывынскі, Катерина Михаліцына, Сергій Жадан. Жадан? Гэта добра. Прыязджайце далей. Ваш Господ сыплецца на рэйкі сучасная эстонская паэзія і яе прыўкрасны прадстаўнік Ігар Коцюх. И великолепный оратор, великолепный декламатор, переводчик со всех языков мира на самый лучший язык мира, на белорусскую мову, Андрей Халалович! Ігор, я тебе пачуў, давай па ўсім свеце выступаць разам.
А цяпер добра, прыязджайце далей. Для вас працягваецца, для нас працягваецца фестываль «Прадмова». Итак, усіх вітаю. Меня зваць Мікіта Сенікаў. Я вар'яцкі люблю коміксы. Але сёння не клуб ананімных коміксалюбаў, а больш такі гістарычны экскурс у тое, як у 90-х было ўсё добра і адначасова не вельмі. Сёння мы паразмаўляем пра коміксы вось гэтага пэўнага росквіту, пэўнага культурнага росквіту ў Беларусі. Это 90-е. Але перад тым, як размаўляць пра гэтыя коміксы, мы пачнем з таго, што такое наогул будзем лічыць сёння беларускім коміксам у 90-х, таму што є пэўныя адрозненні у тым, што было апублікавана ў той перыяд. Беларускі комікс можна падзяліць на два. Это комікс, які быў надрукаваны ў Беларусі, альбо комікс зроблены для Беларусі. І трохі далей вы зразумееце, у чым адрозненне і, напэўна, якія коміксы змянілі дакладна Беларусь на сённяшні стан, а якія проста засталіся дзесьці пыліцца ў кутах культурнай гісторыі. Сёння разбірацца ў беларускіх коміксах нам будзе дапамагаць цэлая група розных выбітных гістарычных асобаў і прыдуманых асобаў. У нас будзе дапамога ад Владимира Караткевича, ад Гарі Гаррісона, ад Роберта Шеклі, а таксама ад прадстаўнікоў зорных войнаў, ад чарапашак-ніндзя, Мікі Мауса. Яшчэ там будзе дзесьці Калабок і Тарзан, но пра гэта трохі пазней. Але
вось мы можам паглядзець, што тут такія шмат розных асобаў, якія ў пэўнай ступені меюць дачыненне да таго, што беларускі комікс у 90-х з'явіўся. І пры ўсей павазе да Караткевіча я зараз зраблю вось так, каб паказаць пэўную напрамак таго, чым з'яўляліся беларускія коміксы. Мы бачым тут і Гаррі Гаррісон, і Роберт Шеклі, але калі яны заўсёды былі неяк у нашай прасторы, у нашай культуры, вось «Зорныя войны», «Мікі Маус», «Чарапашкі-ніндзя», они прыйшлі ў пэўны момант адлігі, они прыйшлі ў пэўны момант суверэнітэту. І можна сказаць, што беларускі комікс – гэта комікс, які арыентуецца на захад у гэты момант. Ён бачыць, што есть захад, ён прымае ў сябе ўсе поп-культурныя хвалі, якія шлі дзесяцігоддзямі, і пытаецца іх пераасэнсаваць. І робіць ён гэта адразу не проста маленькімі крокамі, не проста большымі крокамі, а наогул вялікімі скокамі. Бо трэба разумець, што беларускі комікс у 90-х это не тое, што дзесьці зараз 500-600 асобнікаў выдалі. Это многатысячныя наклады. Это 100, 200, было 250. Калі ты выдаеш комікс 20-30 тысяч асобнікаў у гэты момант у Беларусі, ну ты тупо выдаеш не вельмі паспяховы комікс, падавалася бы так. Але тут мы заходзім на тэрыторыю таго, што я прамаўляў у самым пачатку, што є комікс надрукаваны ў Беларусі, а є комікс зроблены для Беларусі. Тут яшчэ ідзе пэўная інерцыя пасля распаду, а яшчэ трохі участкі Савецкага Саюзу, што як і ў шмат чым Беларусь, яна вырабляе прадукцыю для ўсяго постсавецкай прасторы. Таму гэтыя асобнікі, яны расходзіліся па ўсіх расійскамоўных часцей за ўсё, расійскамоўных суверэнных новых дзяржавах. І таму такія вялікія наклады. Аднак это было трохі такое смелае рашэнне, якое сябе ў пэўнай ступені не апраўдала. Але чаму? Зараз мы паглядзім далей. Посмотрим, поглядим на некалькі коміксаў, на тыя самыя коміксы, на той поп-культурны наплыў у беларускай прасторы, які існаваў у 90-х у коміксах. Першы прыклад – это комікс «Грозовые облака». І вы вось можете бачыць вось тут ужо па некалькіх этих малюначках, што штосьці нагадвае. У пэўнай ступені это не проста штосьці нагадвае, гэта цалкам копія першай вялікай баталіі з 5-го эпізода «Зорных войнаў». Тут нават можна убачыць, што гэта першая самая старонка комікса, і мне падаецца, калі я напісалася, там уже грала галоўная тэма «Зорных войнаў». Я напіваць яе не буду, каб нікога не стала дрэнна, але крыху прачытаю, таму што як бы дызайны засталіся арыгінальныя, шмат у чым, а вось гісторыя была прыдумана свая. Вот что там распорядается. «И над землянами, и над собратьями звездное небо. Оно существует всегда, и в ясную, и в пасмурную погоду, и ночью, и днем. Однако им, собратьям, далеко не всегда удавалось любоваться ее красотой. Так в бесконечных просторах вселенной жило другое племя, племя враждебное, во всем человеческим меркам и представлениям. Название ему «Легион Тукана». Ну и далей там ідзе такі яшчэ пэўны опіс таго, што адбывалася і адбываецца ў гэтым сусвеце. Это была першая частка з адной часткі, але там быў пэўны задзел на працягванне гэтай гісторыі. І што цікава ў гэтым коміксе? Чым ён выбіваецца з шмат якіх коміксаў, якія існавалі на той прасторы, у Беларусі, дзесьці ў Расіі, ў Украіне. Гэта такая спроба пераасэнсаваць, праз што праходзіла сусветная культура, сусветная поп-культура у той перыяд, пакуль гэта было недаступна ў пэўнай ступені для Беларусі. А ўсё гэта адбываецца візуальна, дакладна, як у фільме «У зорных войнах», але усе героі размаўляюць там быццам бы, не ведаю, гэта нейкая, у пэўнай ступені такая бульварная літаратура, напісаная па-расейску. Напрыклад, там є мясцовы аналаг дроіда C-3PO, які дапамагае галоўному герою, і он гаворыць дакладна: «Хорошенькое дельца, эдак можно из охотника превратиться в дичь». І то бок тут у нас змешваецца гэты захадні сусвет
пэўных касмічных некіх прыгод і вот это дакладна бульварнае чціва. Напрыклад, імперцы, местныя злодзеі гавораць, языка взять не ўдалось. Ты быццам бы так, ты разумееш, што это гісторыя пра паўстанне, як і ў зорных войнах, так і тут, але вось тут дадаецца тут пэўны некі такі кантэкст у разуменні паўстання, як у беларускіх партызанаў быццам бы. І ты цалкам чытаеш, калі чытаць толькі тэкст, падаецца, што ты чытаеш штосьці пра другую сусветную, калі глядзець на карцінкі, это зорныя войны. Разам это грозавыя аблака. Наступны прыклад чорны лабірынт. Это наогул вельмі цікавы абразчык таго, што гэта была складанка. Там было 4 гісторыі. Вы можете бачыць, што здесь є, напрыклад, робот паліцейскі ад Гары Гаррысона. Таксама там выходзілі такія апавяданні, як абсалютная зброя Роберта Шеклі і Бетсі, а таксама вось гэтая тытульная гісторыя, якой названа сама складанка і якой названа непасрэдна ўвесь комікс. І першая гісторыя — это чорны лабірынт. А чорны лабірынт — гэта дакладна пераказ такого не самого знакамітага, але пэўных кругах відомага трэшовага амерыканскага фільма, які называўся «Чад». І «Чад» расшыфроўваецца як «Канібалістик Humanoid Underground Dweller» альбо «Канібалы-гуманоiды з падзямелляў». І ў пэўнай ступені канібалы-гуманоiды з падзямелляў нават для Беларусі 92-го года, ўжо незалежнай Беларусі, гэта штосьці такое, давайте не будем так не пужаць чытачоў, просто мы зробім чорны лабірынт. Там є пэўны чорны лабірынт, але ў астатнім гэта вельмі такое, вы можете здесь паглядзець, няма ніякай шыльдачкі, там 16+, 18+, але гэты комікс, ён зроблен па ўсім канонам таго, як трэба рабіць коміксы, каб падабалася падлеткам. Кровь, матюкі і голыя, вы разумееце, што. Так, людаеды з падзямелляў, дакладна. І тут таксама прысутнічае вось гэтая наіўнасць, якая была у папярэднім коміксе. Усё адбываецца напрыклад, у Амерыкі альбо дзесьці ў космасе, аднак усе персанажы размаўляюць як такія, як так казаць, узорныя прадстаўнікі советских фільмаў. Яны чеканят свои фразы. Вот в это мы попали, конечно, в переделку, друг. Да, я никогда таких ужасов не видел. Але там, типу, людоед жре некое такое померлое дитя и усюду кровяк. Это такие, ну, о, класс. Мне робім гэты заходні жах больш лагодным. Это пэўнай ступені коміксы беларускіх коміксаў 90-х. Але была вельмі добрая частка этого заходняй комікснай культуры, якая прыходзіла ў Беларусь, і яна была унікальнай. У пэўны момант у 91-м годзе выдавецтва Эгмонт разам з выдавецтвам Грунвальд, яно на абшарах былого Савецкага Саюза рабіла тое, што яно рабіла на абшарах усіх астатніх краінаў. У кожнай краіне выдавецтва Эгмонт выдае коміксы пра Мікі Мауса, Дональд Дака і астатніх дыснеўскіх персанажай на мовах гэтых краінаў. І вось 91, 92, 93 пачалі яны выходзіць па-расейску, па-украінску і таксама па-беларуску. Это было афіцыйнае выданне па-беларуску Мікі Мауса і Дональд Дака. Аднак, калі ў Расіі выйшла штосьці каля больш 100 выпускаў розных, ва ўкраіне, мне падаецца, штосьці где-то 25 плюс выпускаў. У Беларусі за 2 гады выйшла толькі 5 выпускаў, таму што яно выходзіла даволі-такі вялікімі накладамі па 50 тысяч асобнікаў, але таксама не зыскала пэўнага інтарэса, пэўнай папулярнасці. І пасля 93-го, 94-го у ўсіх гэтых кіёсках Белсаюздруку можна было ўжо сустрэць Мікі Маус, гэтай самай коміксы ад таго самого Эгмонта, але па-расейску ўжо, на жаль. Але цалкам гэта вельмі прыемная і вельмі незвычайная такая сітуацыя, такая справа, калі дакладна вялікі заходні ліцэнзія, заходні гігант, такі гегемон заходзіў на беларускі рынок і вельмі намагаўся зрабіць яго мясцовым, зрабіць яго аўтэнтычным. Настолькі ён пытаўся зрабіць яго аўтэнтычным, што нават у коміксах для Мікі Мауса, для
для деток, падавалася бы. Это быў такі вялікі, вельмі іскравы абразчык рэклямы, вось падобнай гэтаму. Мои маленькія сябры, ваш тата бізнесмен, ён працуе ў сумесным ці замежным прадпрыемстве, а можа ён дырэктар беларускай фабрыкі, якая вырабляе прадукцыю для дзяцей, сям'і і адпачынку. Пакажыце яму наш часопіс. І гэта вельмі добры, пэўны такі адцінак гэтага кантэксту, гэтага эпохі, таму што вось справа таксама даволі знакаміты комікс перыяда 90-х. Ён яшчэ выходзіў за часамі Савецкага Саюза. Это комікс «Тарзан». Ён выходзіў в вельмі незвычайным фармаце такой раскладанкі. То бок ён чытаўся не зверху ўніз, а злева направо, як такая прастыня, вялікая прастыня. І там таксама нейкі банк, нейкі траставы фонд рэкламуецца. Это было нармалёва, таму што усе гэтыя вырабнікі, усе гэтыя аўтары, яны разумелі, так, гэта чытаюць дзеці, але хто купляе гэтую прадукцыю сваім дзецям? Дарослыя. І гэта заўсёды памяшчалася не ўнутры, гэтая была рэкляма, она была на адваротнай старане комікса. То бок вось, вау, клас, 92-93 год, з'яўляецца шмат заходніх коміксаў, альбо заходніх тэмаў у коміксаў. Нават з'яўляецца рэкляма. Не кожны беларускі YouTube-канал сёння можа паказаць, што ў нас є рэкляма ад вялікіх нейкіх агенцый. Але гэта не зыскала пэўную цікавасць. І ўсё гэта было арыентавана, ось тут зразумела, тут не зыскала пэўную папулярнасці, таму што гэта было ўсё арыентавана на ўнутраны рынак, а ў 92-93 падаецца было не да беларускіх коміксаў і рэклямаў беларускіх коміксаў. Але яны працягвалі выходзіць, яны працягвалі развівацца. І яшчэ, не такі ўж і захадны прыклад, але прыклад таксама персанажа, які неяк пераасэнсаваўся ў беларускіх коміксах, это Колобока, дакладней Колобок, але Колобок і приключения Колобка-ніндзі, а таксама, вось гэта тое, што я прамаўляў, 30 000 асобнікаў, это вельмі малы наклад для коміксаў 90-х, але тут можна пабачыць, што это ўжо 96-й год, уже ідзе цікавасць на спад, не існуе такой вялікай цікавасці, таму і колькасць асобнікаў яна невялікая. Але таксама можете пабачыць, што это комікс па-расейску, як і «Грозавыя аблака», як і «Чорны лабірынт». Яно рабілася з улікам таго, што это пойдзе па шмат якіх краінах, яно не застанецца толькі ў Беларусі. Чым цікавы гэты комікс? Так, гэта цалкам пераасэнсаванне гісторыі Колобка пра тое, як ён ідзе ў свой пэўны шлях, і гэта вельмі добра складаецца з гэтым самураем. У самурая няма цэлі, у самурая є шлях, і гэта цалкам пра гэта комікс. Але што мне вельмі падабаецца ў гэтым коміксе, это такая наіўная, але ў данным прыкладзе вельмі прыемнае перакручванне, пераасэнсаванне існуючых тэрмінаў. Напрыклад, там дзярэўня не хасю. Вось не хасю і ўсё. Там є бабка і дзедка, але Колобока да іх звяртаецца дакладна як дзедка-сан. Да дзеда он звяртаецца дзедка-сан. А што ў скарочанні ў гэтым коміксе таксама з'яўляецца Саныч. То бок ён дзеда называе Саныч, потому што он сан. Ён сустракаецца з рознымі незвычайнымі, то бок звычайнымі для гісторыі, для гэтай казкі персанажамі, але пераасэнсаванымі таксама. То бок заяц-банзаяц, это такі самурай-заяц. Там є таксама мядзведь-сумаіст. Воўк, вось ён такі некі валацуга ў пэўным сэнсе. Ліса там гейша увогуле, і Колобока, ён захапляецца гэтай гейшай, яна такая прыгожая, і ліса гейша спрабуе атруціць Колобока, і ён з круглага колобка пераўтвараецца ў такі прамавугольны чорствы кавалак хлебу. І вось гэта вось той момант, калі зразумела было, нам не трэба проста капіяваць, мы можам пераасэнсаваць усё тое, што заходзіла да нас з розных кірункаў, будь то з захаду, будь то з усходу, розныя культурныя альбо нейкія іншыя гісторыі. Але добра, гэта ўсё такія прыклады, больш ці менш арыентаваныя на рынак, які выходзіць па-за межы Беларусі. Што здаралася ў гэты момант унутры Беларусі? Дзюрай. Таксама па-расейску, але вельмі цікавы комікс у тым сэнсе, што гэта, вось паглядзіце сюды. Комікс «Дзюрай» — это ваша первая
знакомство с героями одноименного мультфильма, который выходит на экран в 92-м году. Так, зараз 2025, все еще не вышел. Чекаем на трейлер, добро. Фильм снимается по фантастическому рассказу Сергея Булуги. Уявите, 92-й год, Marvel продае свои правы на фильмы, на комиксы розным киностудиям у Голливуде, а у Беларусі яны такія, мы зробім комікс-прыквел да вялікага прыгодніцкага мультфільма. Геніальна? І усе такі, так, геніальна. А цалкам таксама вельмі цікавы комікс, таму што у ўсей гэтай дзіцячай нейкай такой атмасферы скрыты вельмі важны нават на сённяшні час сэнсы. Што там адбываецца? Є пэўная дрэва-планета, такая вялікая дрэва-планета, на якой жывуць 3 нацыі: грызуны, паўзуны і летуны. І грызуны яны грызуць гэтае дрэва, летуны яны неяк тыпу варожа ставяцца быццам бы да ўсіх, а паўзуны яны вось такія, ну, такія моцныя воіны. Таксама там є пэўныя такія, можна пабачыць, самурайскія нейкія японскія усходнія матывы, і яны змагаюцца як з грызунамі, так і з летунамі. Але ў пэўны момант у гэтым коміксе паўстае пытанне, а для чаго ідзе гэтая вайна? Таму што галоўны герой, Скараход, мне падаецца, яго завуць, мабыць, я памыляюсь. Галоўны герой, он адкрывае для сябе, што грызуны, паўзуны, яго нацыя, яго раса, яна паўстае з грызуноў. То бок яго раса — гэта дальнейшая ступень эвалюцыі грызуноў, а паўзуны таксама ператвараюцца ў летуноў. І тут сэнс гісторыі ў тым, што мы змагаемся адзін з адным, і незразумела, для чаго ідзе гэтая шматгадовая вайна усіх проціў усіх. Даволі-такі добры сэнс на сённяшні час. Вось наш сланяра. Комікс на беларускай, 250 тысяч асобнікаў. Дзікае паляванне караля Астаха, а дакладней дзікае паляванне, легенда ў малюнках. У Адам Глобус і Владимир Степан. Это, чаму я сказаў, што гэта наш сланяра? Таму што гэты комікс спачатку выходзіў у часопісе часткамі, потым у 91-м ён выходзіў асобным вось такім вот коміксам у 91-м, накладам у 250 тысяч асобнікаў. І яго дакладна вельмі цяжка знайсці. У мяне у асабістай калекцыі є рэпрынт гэтага комікса 2005-го, і таксама быў яшчэ рэпрынт. То бок это быў вельмі папулярны, вельмі такі удалы беларускі комікс, і ён адрозніваўся ад усяго, што было на рынку. Ён і складаўся з такіх больш-менш звычайных фрэймаў, як у астатніх коміксах, якіх мы глядзелі дагэтуль, якія будуць далей. Гэта была легенда. І ў гэтым коміксе ён не вельмі доўгі, ён такі даволі тоненькі. У ім апавядаецца дакладна ўся гэтая гісторыя таго, як караля Астаха падманулі яго сябры і забілі. Цалкам уся гэта гісторыя. І я бы вельмі папрасіў вас звярнуць увагу на то, як напісана легенда ў малюнках. Вось гэтая легенда ў малюнках нам спатрэбіцца яшчэ крыху далей. Вось абразчык таго, як беларускі комікс унутры Беларусі, зроблены па-беларуску, разышоўся, вось дакладна разышоўся. То бок не трэба было арыентавацца на іншыя рынкі, трэба было як-неяк рабіць гэта ўсё ўнутры. Таксама сланяра номер 2. Дзе жылі бурсонікі? Мо нават хтосьці, так, вось, камусьці, я бачу, што знаёма здесь гэтая назва. Цалкам вось Цвяткоў і Каршакевіч. Гэта людзі, якія стварылі беларускі коміксны космас, таму што яны дакладна рабілі ўсё, калі вы бачылі коміксы пра космас у 90-е, это вось гэты дуэт. І яны, вось гэты комікс, ён пра, гэты коміксы і все іх астатнія, яны цалкам напоўнены такой атмасферай вось гэтай научнай фантастыкі, на якой мы ўсе раслі, вось гэтыя літаратурныя кніжкі, вось гэтая такая упэўненасць у тым, што дзесьці є такое вельмі прывабнае далёка, што там ўсё добра. Можа нават не вельмі добра, але мы можам гэта зрабіць, каб было добра, што гэта такая нейкая яскравая будучыня, што там лепш, чым на нашай планеце. І дуэт
Каршакевіча і Цвяткова, акрамя «Дзе жылі бурсонікі», зрабіў таксама там «Планета Гея», «Планета Мілітар», як бачыце, шмат яны любілі планет, «Горад мутантаў», «На далёкай губцы», шмат коміксаў пра космас. Але чаму я говорю, што, і вось тут уже бачылі людзі, што ведаюць, дзе жылі бурсонікі, гэты комікс праіснаваў у беларускам, як бы казаць, культурным поле, у беларускам асэнсаванні культуры праз, вось ён выходзіў у, зараз, 92-м. Праз 30, больш чым 30 год музыкальны гурт «Рэлікт» запісвае кампазіцыю па матывах гэтага коміксу «Бурсонікі». І гэта паказвае, што таксама той вялікі наклад беларускамоўнага коміксу ўнутры Беларусі ў 92-м годзе, калі да коміксаў не было там справы, можам казаць так, ён застаўся ў пэўнай ступені, у народ, пайшоў народ, і ўсе памятаюць яго, і ўсе ведаюць, што гэта такое. Але добра, як это сказаць, вельмі моцны чай, коцікі, як замаскіраваць гэтае слово інакш, былі таксама ў Беларусі. Дамавічок Бум, нейкі такі незвычайны маскот, які падобны на рыжага апа альбо нейкага яшчэ персанажа з йогуртаў, либо іншай прадукцыі. Гэта, калі на яго глядзець, просто так, просто глядзець, вось, такія вельмі каляровыя, яскравыя малюнкі. І калі глядзіш, падаецца, што гэта нейкі такі пэўны наш беларускі Дісней. О, Мікі Маус нам не пайшоў, мы зробім яго. Але дакладна гэта вельмі страшны комікс. Я вось яго перачытваў перад лекцыяй. Што там адбываецца? Є дамавічок Бум. Ён прасыпаецца толькі калі надыходзіць ноч у лесе. Ён сустракае новага сябра Кашмарыка. Кашмарык, таму што ён яшчэ не вельмі можа пужаць і кашмарыць людзей. Яму трэба падрасці і стаць больш жахлівым. І яны ідуць на прыгоды з дамавічком Бумом. Яны сустракаюць 3 галоўных такіх злодзеяў, лихадзеяў, якія з'яўляюцца амажам на труса, балбеса і бывалага з фільмаў Гайдая, але ў той жа час гэта нейкія нячысцікі, тыпу кікімара, нейкія іншыя такія істоты з балотам, балотнікі і так далей. І ўвесь комікс гэта тое, як Бум і Кашмарык кашмараць гэтых 3 злодзеяў. Ну так, яны штосьці там намагаюцца скрасці нейкія егіпецкія артэфакты альбо нешта іншае, але яны цалкам проста б'юць іх увесь комікс, і ў пэўны момант яны заганяюць гэтых 3 валацугаў у лазню, выключаюць святло, і там ідзе 2 старонкі, дзе гэтыя 3 злодзея, яны адзін за адным б'юцца, голыя, і пасля гэтай бойкі на 2 старонкі, на цэлую 1 старонку, яны пытаюцца зразумець, не пытаюцца зразумець, а яны аглядаюць адзін аднаго і цэлую старонку гавораць: у цябе там унізе нешта не хапае, там штосьці было. Я калі чытаў, я такі: так, пагадзіце, дзе тут тыпу цэнз, дзе 18+, 16+, нема. І вось это цалкам вельмі жорсткі комікс, які неяк не пытаўся зрабіць так, каб абараніць псіхіку дзяцей. Але цалкам, калі не чытаць, калі проста глядзець, яскрава штосьці там, бзынь-дзынь, вельмі добра, вельмі якасна намалявана, нават па сённяшніх як бы пэўных узроўнях. І такі трохі апошні комікс на сёння, які мы паглядзім хуценька. Калі што, гэта, мабыць, 20% ад коміксаў, якія выходзілі ў той перыяд, у гэтыя 10 год, з 90 там 2000, будем казаць. Выходзіла шмат коміксаў. Коміксы выходзілі вялікімі накладамі. Гэта быў пэўны росквіт. Да такога росквіту нам яшчэ зноў вяртацца і вяртацца на данный момант. І, як вы бачыце, існавала ўсё. Існавалі незразумелыя коміксы для дзяцей, якія б дзецям лепш не даваць. Існавалі дарослыя коміксы, існавалі захадныя коміксы, існавалі беларускія коміксы. Таксама існавалі вельмі файныя адукацыйныя коміксы для дзяцей. Гэты дуэт Ліпскіх таксама зрабіў некалькі падобных коміксаў, але у данным прыкладзе гэта Клякса Вакса. Гэта гісторыя пра то, як хлопчык неасцярожна пракінуў чарнільніцу сябе на сшытак, з яго сшытка збегла 5,
з гэтай чырнільніцы возникла такая клякса жывая, вось тут бачна на збоку, вось на верхнім першым малюнку знізу такая маленькая клякса. Ён разам з гэтай кляксай ідзе шукаць сваю пяцёрку, каб вернуць яе ў сшытак, таму што ён з ёй там зрадніўся, яна яму вельмі падабалася, яны добра адзін з адным размаўлялі. І там шмат чаго вельмі цікава, шмат чаго вельмі смешна адбываецца. Ён сустракаецца з у пэўны момант ён заходзіць у каралеўства казак, сустракаецца з усімі казачнымі персанажамі, з большага з расійскіх казак, але ён як бы пераасэнсоўвае. Потым яны даходзяць вось праз комікс. Там шмат чаго, што адукуе дзетак, як працуюць лічбы, як там нейкія пэўныя словы складаюцца. Такі вельмі файны, вельмі выкшталцоны адукацыйны комікс. І нават ёсць пэўная мараль, яны ось прыходзяць у гэты горад лічбаў, яны сустракаюць там плюс і мінус, і плюс вельмі, нагадываю, 94 год, плюс у него такая кепка з прамым казырком, у него скейт, ён заўсёды на пазітыве, такі плюс, ён заўсёды ганяе, а яго сябра мінус, ён заўсёды вельмі такі, які дэпрэсіўны штосьці, заўжды ў яго льюцца слёзы, і галоўны хлопчык, галоўны герой, ён як бы гаворыць, што няма дрэнных, няма дрэнных чыслаў, лічбаў, няма дрэнных нейкіх знакаў у матэматыцы, і мінус ты таксама прыгадзішся для чагосьці, ўсё будзе добра. Ён як бы ставе на новы шлях гэты мінус, і ён таксама разам з плюсам пачынае вайбаваць. Ну там інакш, я выбачаюся за слово вайб у гэтым кантэксце, але калі глядзіш на плюс і мінус, яны там вайбуюць. Вось і цалкам вось гэтыя ўсе коміксы, яны як бы ось гэты комікс, ён добра является добрым прыкладам і коміксу, і адукацыйнага такого матэрыялу. Але усе гэтыя коміксы, якія мы сёння хутенька прабяжаліся, іх бы не існавала, каб не гэты часопіс. Часопіс «Бярозка». Гэта праайцец беларускага коміксу. Яшчэ ў 89-м годзе, калі галоўным рэдактарам быў Вячеслав Адамчык, бацька Адама Глобуса, пачалі з'яўляцца коміксы, у тым ліку ад Адама Глобуса. І я вас тады прасіў на дзікам паляванні запомніць той факт, што ён называўся «Легенда ў малюнках». І вось калі быў яшчэ 89 год і да 91-го, то бок да атрымання незалежнасці, то бок вось гэты кароткі перыяд яшчэ БССР, коміксы ў гэтым журнале не называліся коміксы, яны называліся гісторыі ў малюнках, то бок нават спрабавалі пераасэнсаваць назву комікса, як, напрыклад, у Францыі альбо ў іншых краінах, дзе комікс-культура гэта нешта такое у пэўнай ступені частка іх агульнай культуры. І гэта быў прыклад, калі ў коміксах, у гэтых коміксах малявалася што заўгодна. Вось таксама мы тут можам пабачыць, што є коміксы знізу. Гэта зноў, калі бачым космас, ведаем, што гэта Цветкоў Карашкевіч. А тут є комікс, дзе вы бачыце, бітца напісана. Гэта комікс пра тое, як чалавек пры дапамозе аўтамата і кулемёта змагалася з 9-галовым цмокам Гарынычам. Добра, файна, выкшталцона. А вось гэты комікс пра деда. Мабыць, камусьці падаецца вельмі такім, некім знаёмым гэты стыль. Гэта комікс, які маляваў Левон Вольскі. І шмат коміксаў Левона Вольскага ў той перыяд выходзіла ў часопісе «Бярозка», і цалкам ён быў вельмі працавітым вырабніком коміксаў. І вось, у нас є «Бярозка», у нас є шмат якіх коміксаў, якія выходзілі ў той момант у Беларусі. І чым жа з'яўляецца беларускі комікс 90-х? Па-першае, гэта космас. Мне падаецца, гэта простое, што усякія гэтыя научна-фантастычныя кніжкі, яны былі дасяжныя, яны былі свабодныя ў пэўным сэнсе, і шмат хто з аўтараў вырас на гэтых кніжках, і гэта быў пэўная падзяка гэтым кніжкам, каб зрабіць гісторыю пра коміксы. Не толькі упамянутыя ўжо сёння Цветкоў і Каршакевіч іх рабілі, вось тыя ж самыя гразавыя аблака, это космас. Пасланцы, это таксама пра космас. Пасланцы таксама вельмі файны комікс, таму што там на апошняй старонкі там ідзе рэкляма халадзільнікаў Мінск. Вось там
Калі вы напішаце пасланцы, вы знойдзеце дакладна вось вокладку і вось гэтую рэкляму. Таксама у тым жа чорным лабірынце ўсё было пра космас. Космос – центральная тема белорусского комиксу. Далей, захад. К нам заходит захад. Офиційный, неофиційный. Мы перасэнсоўваем сэнсы. Мы спрабуем пропустить захад про свою сучасную белорусскую прызму. Гэта перыяд эксперыментаў. Я прамаўляў пра Тарзана, гэта такая раскладанка. Яна раскладаецца ў пэўны такі вялікі як бы пояс, великую такую простыню, якую можна чытаць. Яшчэ шмат розных фарматаў, шмат розных відаў, як выглядаюць коміксы. Великие наклады, мы глядзелі 100, 200, 250 тысяч, 30 тысяч, нават 30 тысяч зараз, калі паглядзець па сучасных мерках, это ну тыпу шмат. Двухмоўе. А калі зараз мы паглядзім на сучаснае існаванне комікса беларускага, ён збольшага зроблены на расійскай мове, таму што не існуе беларускага рынку коміксу, і шмат выбітных такіх знакамітых каміксістаў яны публікаваліся і выдаваліся ў Расіі. Больш было зараз расійскай мове. Тады цалкам вось можна казаць, што палова на палову, але нават, мабыць, і беларускай мовы было больш у коміксах у той момант. І да чаго нас гэта прыводзе? Нікаму коміксы не патрэбны. 250, 200 тысячаў. Зараз вы калі напішаце амаль кожны з гэтых коміксаў, які я сёння паказваў, вам выдадуць барахолка Беларусі, барахолка Расіі, барахолка Украіны, барахолка Казахстану, Туркменістану, дзе я толькі не находзіў гэтыя коміксы. Было шмат вялікія наклады, але яны нікому не спатрэбіліся. Трэба разумець, што гэта 90-й. Так, вельмі файна займацца эскапізмам, это вельмі прыемна, але трохі трэба зберагчы грошы на нешта іншае. Напрыклад, на ежу. Прыемна? Прыемна. І, на жаль, гэта нанесла пэўную траўму для распрацоўшчыкаў коміксаў. Пасля гэтага коміксы сышлі ў пэўную стагнацыю. У перыяд з 10 по 15 іх амаль не з'яўлялася, там, да, 2005 по 15, напрыклад, не з'являлася зусім. Потым з'явілася новая генерацыя каміксістаў беларускіх, але яны пачалі выдавацца ў Расіі. І мы зараз знаходзімся ў тым месцы, калі беларуская комікса амаль не існуе. Там-сям з'яўляюцца пэўныя нейкія такія плямы, але яго не існуе. Але, каб не скончваць, у нас є хвілінка, каб не скончваць, бонус. У нас є бонус, глядзіце. Это не толькі комікс, але вельмі прыемная рэч, якая існавала ў 90-й. 94-99 год. Выдавецтва БДППР, альбо выдавецтва літаратура, альбо выдавецтва современная літаратура, альбо выдавецтва современный літаратар. Чаму? Таму што гэтае выдавецтва займалася тым, што выдавала кніжкі па ліцэнзіі без ліцэнзіі. І ў 90-х у Беларусі з'яўляецца амаль больш чым 30 кніжак вось такіх. Черепашкі-ниндзя. Это кніжкі пра черепашак-ниндзя, дзе яны змагаюцца проціў дыназаўраў, проціў Фредді Крюгера, проціў хищніка, з Бэтменам, проціў Бэтмена, з Бэтменам проціў сіняй барады. І гэта проста я раю знайсці гэтыя кніжкі ў інтэрнэце і пачытаць хаця бы некалькі старонак. А вы апынецеся ў вар'яцкі прыемным сусвеце безумств і неверагодных прыгод. На гэтым у меня ўсё. Вялікі дзякуй за увагу. Давайте еще раз подякуем Микиту Сенникову. Мы працягваем наш трэці дзень прадмовы і працягваем яго размовай пра мары беларускіх айцішнікаў. Што там у беларускіх айцішнікаў з кіберпанкам? Размова гэтая будзе вакол кнігі «Пентаквантар» Артёма Шуканова, і размаўляць будзе Андрей Бондаренко, выдавецтва Гутенберг. Раз, два, всім добрый дзень. Можна я скажу першае? Так. Мне так
Я не ведаю, про што мне ўжо размаўляць пасля калапка ніндзя. Уже, здаецца, нічога больш трэшовага я не прыдумаю. Але, дарэчы, вось пра бурсонікаў, якія толькі што былі, па мне гэтыя бурсонікі ў дзяцінстве добра так паездзілі, і, можа быць, гэта часткова наступствы тых самых бурсонікаў. А яшчэ пра той гурт «Рэлікт», які гэтых бурсонікаў выкарыстаў у сваім альбоме, на вокладцы, здаецца, альбома. У меня же у жонки есть маленький бизнес, и у нее есть коллаба с этой гуртом «Реликт». Ну тут то бок, тут такие референсы, кросс-референсы. Цікаво. Вельми добро. Так, ну что, я вам хочу представить пачынаючага, але вельмі таленавітага маім зданнем аўтара Артёма Шуханова, які напісаў і дэбютаваў, як ты казаў, з нагі ўвайшоў у беларускі кіберпанк? З нагі ўвайшоў, так. З нагі гэта значыцца аж на 700 сторонак твор, які вельмі цікава чытаць. Ты ведаеш, я пачаў чытаць твой твор. Толькі зараз я заўсёды з нагі, так толькі зараз? Пакуль мы яго выдавалі, я яго не чытаў. Калі вы думаеце, што выдаўцы чытаюць все кніжкі, якія яны выдаюць, то гэта проста фізічна немагчыма. Ну я не ведаю, мы год тут, пробачце, дручымся. Іх чытаюць рэдактары і карэктары, ну, прынамсі, я спадзяюся на гэта. Не, рэдактар дакладна чытаў, мы там 3 месяцы з рэдактарам працавалі, калі б яна не прачытала, я б заўважыў. Вось, але я ў захапленні, я яшчэ не шмат прачытаў, але, як я кажу заўсёды, ёсць такая для літаратуры вольнага часу, ёсць такі тэст 15 хвілін, калі праз 15 хвілін не цікава, то цікава ўжо не будзе, так? Але твоя кніга прайшла гэты тэст незаўважна проста. Я яе чытаю ў кожную вольную хвіліну, і ў цягніку, і там пакуль пельмені гатуюцца, то бок... Сказалі, літаратура вольнага часу. В цягніку нормально, пакуль пельмені гатуюцца, то ўжо праца, там трэба ўжо не вольны час. 10 хвілін можна пачытаць. Ну добра, ладно, дазваляй. Так што все ў парядку. Мяне захапляе, як ты стварыў гэты свет. То бок такое ўражанне, што гэта рэалістычная кніга. Ну, то бок, што ты яго не выдумаў, а ты яго апісаў папросту. Ну, як бы там можна, як не ведаю, пішуць дэтэктывы альбо штосьці такое. Ну, то бок, нармальная рэальнасць, якую аўтар ведае, проста ён прыдумвае нейкі выдуманы сюжэт у гэтай рэальнасці, але рэальнасць, ну, такая, звыкла. І такое ўражанне ў цябе. Там вельмі падрабязна і вельмі так праўдзіва по ощущениям описаны технологии, у якіх гэта рэальнасць, ці які ў гэтай рэальнасці выкарыстоўваюцца, ці у якіх гэта рэальнасць адбываецца, там все адно ў адно пранікае. Раскажы, калі ласка, як табе што жыве ўсё ў тваёй галаве, ці у цябе быў нейкі план, ці як ты гэта ўсё ствараў, скажы? Ну, конечно, ўсё жыло ў галаве, таму прыйшлося напісаць, каб яно адтуль нарэшце ўжо вылезла, бо не можаш ім атрымаць. Трохі звольніцца ад яго. Ну так, там уже наступная, правда, залезла, уже нічого не зробіш, і жыве. Вось, конечно, у меня быў план, то бок я распісаў паслядоўнасць дзеянняў, паслядоўнасць падзеяў гэтай кнігі. Не, ну падзеі падзеямі, я менавіта пра гэты свет. Про падзеі мы яшчэ паразмаўляем. Добра, пра падзеі. Потым свет сам фармаваўся так, прыкладна. Я браў проста той свет, які існуе насамрэч, і дапаўняў яго тым, што мне патрэбна для рэалізацыі сюжэту. То бок нешта там проста надбудова над існуючым светам. То бок гэтыя ўсе тэхналогіі, якія ты выдумаў, яны выдуманыя, то бок ты не ствараў свет, так? Свет стварыўся сам ад сюжэту, так? Ну, я працаваў ад сюжэта, то бок там нейкай такой геніяльнай ідэі, такой суперглыбокай, якая ляжыць у базе самой кнігі. Можа, яна і ёсць, но я не ведаю, кожны там убачыць сваю, я спадзяюся. Гэта ўжо крытыкі і чытачы. Няхай крытыкуюць, так. А я працаваў ад сюжэта, бо у меня была гісторыя, якую павінен быў расказаць, я хацеў яе расказаць, і для гэта, каб гэтай мэты дасягнуць, мне трэба было нейкія інструменты.
інструменты гэта падзеі, праз якія гэта все расказваў, і тэхналогіі, якія ўплывалі на гэты падзеі, каб гэта стала фантастыкай. Ну, тому што гэты сюжэт без тэхналогій просто не раскрываўся бы, ён бы не існаваў. Так, я не вельмі тэхналагічна прасунуты чалавек, то бок я даволі актыўна карыстаюся тэхналогіямі, але як было ў нейкай рэкламе ў 90-е гады, там такая прыгожая дзяўчына казала: раней я не ведала, што такое GPRS. Я і зараз не ведаю, але актыўна карыстаюся. Ну вось у мяне прыкладна таксама з тэхналогіямі. А ты, напэўна, ты казаў, што ты інжынер па адукацыі, так? Так, я інжынер-энергетик, інжынер-электрык, БНТУ «Энергофак», все вот гэтыя справы. І, напэўна, для цябе нельга напісаць штосьці такое, што не мае сэнсу, але іншыя гэта не заўважаць, так? То бок для цябе гэта ўсё мела сэнс, я так разумею. Ну, не, я пісаў тое, што няма сэнсу. Там з фізічнага пункту гледжання там ёсць такія рэчы, якія, просто трэш. Напрыклад, той самы 0Т, тэлепорт. То бок просто тэлепорт. Я назваў яго 0Т, я скраў гэта з гіперраёнаў. Там таксама называецца 0Т, каб мне не тлумачыць людзям, што такое гэта тэлепорт, я просто ўзяў з адной з самых вядомых фантастычных кніг у свеце 0Т і забраў сабе, і няхай будзе. Добра, я краду так, я не нармальна, не сорамна. Вось. Ён не можа існаваць фізічна, то бок гэта тэлепорт, просто наш прастора-час так не працуе, але няхай будзе ў кнізе, там просто для сюжэту так было трэба, я ўзяў. Больш дробныя і менш навуковыя рэчы, чыста тэхналагічныя, як працуе там, напрыклад, аптычна-валаконная сетка і все такое, як працуе сетка ўвогуле, інтэрнэт. Там я ўжо не дазваляў сабе нейкіх такіх моцных адступленняў ад рэальнасці. Гэта цікава, ты па ходзе справы, па ходзе раскручвання сюжэта у тебе спатыкаецца нейкая тэхналогія, і ты яе так ненавязліва, але тлумачыш. І мне гэта, за што я, напрыклад, страшна не люблю фэнтэзі, за тое, што там гэтыя сусветы часта жывуць у галаве аўтараў, і яны іх не тлумачаць. Яны іх записываюць там самі сабе, так? І не заўсёды вядома, пра што ідзе мова, так? А тут, калі ты нават не ведаеш, што гэта за тэхналогія, то Артём так па ходзе справы, ён так трошкі так пра гэта скажа, пра гэта, і ты ўжо разумееш, не губляешся ў гэтым усім, калі ты не разбіраешся, і ты не інжынер, і не айцішнік. Это была б накіраваная праца. То бок адна з самых цяжкіх прац, як бы з аспектаў усяго напісання, гэта было тое, каб у кожны момант ведаць, што ведае чытач, што ён не ведае, і каб яно было все согласавана паміж сабой. Каб гэта не атрымалася кніга для такіх для айцішнікаў-марыцеляў. Все роўна такая атрымалася, то бок айці-барада там у сваім падкасці недавно расказаў, што кажа, гэта задротская фантастыка, гэты чалавек толькі што пісаў 2 гадзіны назад свае бэкэнды, а потым устаў і пачаў пісаць кнігу. Яму спадабалася, што неправда. А ён вось таксама бэкэндер, яму таксама зайшло. Это можа быць яшчэ рэдактарская праца. Рэдактарка была не тэхнічным чалавекам, як была, она ёсць не тэхнічны чалавек. І пэўны момант яна мяне проста тузала, як за вяроўку, казала, тут так не можна. Тут ці робім сноску, ці ты модыфікуеш неяк. То бок я, калі пісаў, я спадзяваўся на рэдактара, таму што у мяне гэта тэхнічны трэш, гэта ён у галаве жыве, і мне цяжка яго проста абуздаць. Рэдактарская праца таксама зрабіць это адэкватным і больш-менш мяне так прывесці ў чувства. А раскажы, калі ласка, для нашых слухачоў пра што кніга, так, у некалькіх сказах. Самае цяжкае пытанне, я ніколі не магу адказаць, пра што кніга, сам не ведаю. Слухай, трэба ўжо напісаць нейкае самары, такое, не раскрываючы галоўных секрэтаў, каб можна было, каб заахвочваць чытачоў. Бо я кажу, глядзіце, гэта новы беларускі посткіберпанк роман. Тоже ніхто не ведае, што такое посткіберпанк. Так. А калі б я сказаў там некалькі такіх прывабных фраз, то можа было б іначай трохі. Распавядзі, калі ласка, пра што, чаму гэта варта прачытаць? Я так баяўся гэта пытанне, просто капец. Добра, так, паспрабую. Гэта, перш за ўсё, гэта гісторыя-вандроўка.
Гэта прыгодніцкая гісторыя вандроўка, і яна адбываецца ў будучыні, у верагоднай будучыні адносна бягучага часу. І яна даволі складаная, заблытаная, але эту заблытанасць мы раскрываем па ходзе справы. Вось, што там адбываецца, яна пра тое, як у нашым сусвеце могуць суіснаваць штучныя і натуральныя асобы. То бок штучныя асобы — это штучныя інтэлекты, якіх мы прывыклі называць штучнымі інтэлектамі, але мне гэты тэрмін не падабаецца. Я там увёў іншы тэрмін штучныя асобы, назваў іх іэламі і пагналі. Вось, яны ўзаемадзейнічаюць з людзьмі, яны як сверхістоты такія. І праблема ў тым, што яны заснулі раптам на 17 год. Вось. Вся эканоміка была на іх завязаная ў гэтай кнізе. Все было круто. А іх там нейкая абмежаваная колькасць, так, я разумею? Іх 5. Так. Таму пента, дарэчы. Пента квантер, гэта 5, там все пра 5. Там 5 частак у кнізе, там гэта лічба 5, там свеціцца такая побытавая нумералогія. Мы вырашылі ўжо не рабіць 5 тамоў, зрабілі 2. Для зручнасці. Тут 3, тут 2. То бок мы так 5 на 2 не дзеліцца, на жаль. Нацела. Просто лічба 5. Я фанат простых лічбаў, нават добра можна патрындзець трошки? Так, конечно. Я нават калі ваду п'ю, я наливаю ў кубак там ваду і адпіваю 11 глоткаў, 13, то бок простую лічбу. Ну, то бок ёсць трохі з галавой праблемы пэўныя. 3. Один у нас просто лічба ці не, я не памятаю. Так, ну супер. Не один мало, я звычайна п'ю па 3. Не просто, не просто. Ага. Ну вось тут, бачыце. Даведваюся. Добра, ладно. Давай, далей. Яны заснулі і спалі 17 год. І потым прачнуліся на 15 секунд. І нешта рабілі цэлых 15 секунд, а для іх 15 секунд працы гэта просто капец, якая агромная праца. Што яны рабілі, ніхто не ведае. І пасля гэтага з 3 нашымі галоўнымі героямі кнігі... Так, ёсць 3 галоўных героя, якія паміж сабой незнаёмыя. Жывуць просто ў розных краях свету, частках зямлі, так. Адна з іх гэта Одры Аганесян, япона-армянка, як не дзіўна, і яна... Якая нарадзілася ў Мінску. Яна нарадзілася, а яна жыла доўга ў Мінску 3, там ёсць Мінск 3, такі горад, вось яна там жыла. І вось да яе прылетае замова. Асобны цёплы момант у кнізе. Ой, там ёсць так, цёплыя моманты, ёсць халодны, літаральна халодны, пачытайце, даведайся чаму. Вось, і ёй прылетае замова ад дзіўнага замоўніка, яна шпіёнка прамысловая, і там гэтай замова ёй так пашпіёніць трохі трэба. На іншым канцы свету лаоскі манах, будыйскі, атрымлівае нейкую незвычайную пасылку з пошты. Вось. І ў яго таксама з ёй ёсць пэўныя справы. І яшчэ на іншым краю, там у Мінску 3 сядзіць такі нібыта вайб-кодар тэхнаэмпат, у мяне там такая прафесія тэхнаэмпатаў. Яму таксама прылетае замова. Класна апісаная вось гэтая такая асаблівасць нервовай сістэмы. Клас, мне вельмі спадабалася. А это мне пакарабачана ў самого такое ёсць трохі. Я сябе пісаў. Усіх там ненармальных людзей я сабе пішу. Все вельмі натуральна гэта выглядае. Ты чытаеш, сапраўды, як ты як бы штосьці прапусціў папросту, не ведаў, так, і тут чытаеш і такі, о, цікавая рэч якая. А ніякага такога пачуцця, што гэта штосьці табе навыдумлялі і такія падсоўваць. То бок ты такі, о, а гэта я прапусціў, ну-ка давайце такое вось так. Ну давай. Ну вось. І все яны 3 працуюць. У меня там все вакол працы. Вольнага часу у іх там няма. Літаратура вольнага часу у іх няма. Пра невольных людзей. Да, все працуюць, нешта робяць, і вось гэта іх праца. Адзін у камандзіроўку паехаў, другая па працы паляцела шпіёніць, а трэці просто у манаха таксама там камандзіроўка, хаця ён монах будыйскі. Ну вось адправілі ў камандзіроўку нават будыйскага монаха. Вось такое у меня там. І все па працы паляцелі і ўрэшце рэшт сабраліся ў адным месцы, але ўжо не на зямлі. Вось так атрымалася. Чаму? Прачытаеце, я спадзяюся самі. Не, я спойлерыць не буду. Гэта толькі першыя 3 главы. Я вам трошачкі накідаў, там насамрэч проста там. Но потым так раскручваецца нашмат весялей. Конечно.
Вы что, читали уже, что ли? Круто. Так, тут у мікрафон може не чутно. Питання про те, чому такі різні городи. Мінськ-3, Кіото і Лаоський Луангпрабанк. Рандом. Я там не був ніколи, откуда это був? Я по Google мапах полазив, там все довідався. Це дорого туди льотати? Ну, ведаєте, кожну книгу напишеш по культу. У мене ще там Індійський океан посеред його, там є, хіба так само туди є. Жюль Верн так само нигде не был, нават у Лондоне. Мальдивы у меня там не я бы с задовольнением, але пока что не трогал. Гэта было цяжка зрабіць, мне прыходзілася просто глядзець відосы вандроўнікаў, глядзець там мапы. То бок я по Кіёта палазіў так, што напэўна па пэўных частках Кіёта я ўжо экскурсіі магу вадзіць. Экскурсии, так. Ну. Я хацеў трохі даставернасці, калі я ўжо там не быў, ну хоць трошачкі пачытаць, даведацца, як яно там все насамрэч. Ну і так вось і пісаў, там мапы маляваў, там скриншоты рабіў, там відосы, якія глядзеў і рабіў іх, там складаў усё ў сваю базу дадзеных па гэтых мясцінах. Усе мясціны, якія там пішу, акрамя тых, што не на зямлі, яны звычайна рэальныя. Там ёсць такі будынак адзін, які пакуль я пісаў кнігу, яго знеслі. Ось прататып гэтага будынка, яго знішчылі, просто я так кожны раз ён тут у Варшаве недалёка. Я хожу, думаю, боже, пакуль пісаў кнігу, уже будынкаў няма, трэба было хутчэй пісаць. Ну, ад пачатку, ад першай ідэі, калі я яшчэ так павольна вельмі там нешта, 10 год. То бок я реально доўга пісаў. А беспасрэдна пісанне? Сам рэндэр тэкста гэта недзе 2 гады. Ну, то бок ужо хутчэй, так, калі ўжо все, план сфармаваўся, там усе былі расстаўлены гэтыя главы, дзе якія павінны быць, ну это 2 гады, напэўна, недзе так. Дарэчы, наконт моцы уяўлення, у мяне была такая гісторыя ў жыцці. Ну, я хадзіў у школу яшчэ пры Савецкім Саюзе, але я хадзіл у школу мастацкую. У нас з пачатку ад першага класа была гісторыя мастацтва, потым я на пачатку 90-х паступіў на архітэктурны факультэт, і я ось 10 гадоў яшчэ трошкі ў інстытуце вывучаў гісторыю мастацтва, гісторыю архітэктуры, і я вельмі добра ведаў Венецыю, але ніколі там не быў. І Венецыя для мяне была нейкім такім казачным месцам, якое не існуе, напэўна, ну але як Афіны антычныя, іх ужо няма, так, і Венецыя на тым жа ўзроўні была. А потым я быў на 5-м курсе, прыехаў в Венецыю, і такі, о, оно ўсё ёсць, і ўсё знайшоў. То бок я вось там тое, я пайшоў і ўсё знайшоў. І гэта было такое вось уяўленне гэтага свету. І можа ты таксама прыедзеш потым у Кіёта, ну калі там не знесуць штосьці яшчэ да твоего прыезду. Я час ад часу заходжу зноў на Google мапы і гляджу там ці... І Луангпрабанк таксама. Ну, ці той маленькі роварны магазинчык, дзе адрамантавалі ровар для Одры, ці ён яшчэ існуе, ну так, існуе. У іх там наогул прадпрыемствы існуюць па 1000 год, у Японіі там не так, як у нас пазакрывалася, і ўсё, і няма нічога. Ренкан гэты там славуты, які там 1000 гадоў існуе. Хочу наконт, ты казаў, што мы з табой размаўлялі ўжо у Познані, ты казаў, што кніга не беларуская, што яна такая інтэрнацыянальная, што яна не для беларусаў. А мне вельмі спадабалася гэта апісанне Мінска-3, і ввогуле, што гэтай галоўная соль кнігі, гэтыя істоты і элы, яны паўсталі менавіта ў Беларусі са стартапа, так, які ў Мінску-3, так? Ну так, трэба ж было нешта сваё. Ну а так, увогуле, я кажу, што кніга не беларуская, тому што яна па спецыфіцы сваёй не беларуская, яна пра ўвесь мір, як бы. Ну, так. І я не імкнуўся пісаць пра Беларусь. Яна там у эпізодах ёсць, так, але яна не ў базе сваёй. І беларускасці там не тое, каб... Ну так, ніхто там у вышыванках не ходзіць, зразумела. Можа, хто і ходзіць, але пра гэта няма. Так, але ўсё ж такі гэтае апісанне мінскае, там ўсё, ну, і гэтай санаторый у Сенне шматпавярховы. Ну так. Хто был у Сенне, той разумее, як гэта выглядае. Мне вельмі спадабалася. Ёсць свае прыкольчыкі. Але гэта файна, так, гэта мне трохі нагадала востраў Крым Аксёнова.
які взял і придумав, не, почитай, гэта вельмі класна, і он взял і придумал, як бы Крым пайшоў па калі чырвоныя не адбілі б Крым у белых, і он пайшоў бы па капіталістычным шляху, і што бы гэта было ў 80-е гады. Да, и он это описывает там, ну, такое, и это так дивно, потому что, ну, все назвы, как бы, мясцовые, якія все ведаюць, так, а реальность зусім іншая, так, ты такое, и так и тут ты читаешь, и это так, ну, это заўсёды такая гульня интеллектуальная, вельмі прыемная. З назвамі беларускіх гарадоў у мяне там свае прыколы яшчэ будзе ў наступнай кнізе. Я так хочу праспойлерыць, але не можна. Чаму? Ну, спойлеры, это кепска заўсёды. Вось, што я хацеў сказаць яшчэ пра тое, што так, кніга не беларуская, это хутчэй сусветны, такі нейтральна сусветны фантастычны твор. Беларускасць яго я у сваё апраўданне магу сказаць, што беларускасць яго тым, што он па-беларуску напісаны. Можа быць, гэта дастаткова, я спадзяюся. Не, ну, так, ну, пачынаецца ўсё ў Беларусі, ну. Што я? А, дакладна, я сам беларус таксама. Так, ну, пачынаецца ўсё ў Беларусі, адзін з герояў беларус, ну, другі там, другая гераіня ў Ну, бацька з Беларусі. Слова Беларусь у кнізе няма. Там Нема, ёсць так. інтэрмарыум, то бок інтэрмарыум гэта такая федэратыўная ці канфедэратыўная арганізацыя, Ну, так. як бы краіна, у якой Беларусь гэта частка, але ўсю Беларусь Прычым не лепшая, не як бы лепшая. паглынуў Мінск, і ўжо ў Беларусі як такой няма, ёсць Мінск-3, вось гіганцкае нешта такое. Ну, то слова Беларусь там няма. Гэта мне вельмі спадабалася, так што. Ідзем далей. Вылетело з головы. Давай, ты Брейнсторм. штосьці сказаць. Не, давайте. Цікаве питання. Так, танцы там. Цікаве питання поступило про те, що чому у мене там про танці. Танці якби у базі самої книги лежать. Карацей, я паўтару, да, для Так, ўсіх. так. Зараз будзе запісана. Там якби вось гэтыя істоты, якія штучнага інтэлекта, яны стварыліся часткова з дапамогай танцаў, і маё пытанне, тыпу, як аўтару прыйшло ў галаву спалучыць якби мастацтва, якое не датычыцца абсалютна ніякіх тэхналогій з тэхналогіямі, і ўвогуле па сутнасці, дзякуючы мастацтву, тварыліся гэтыя істоты, якія там супергеніяльныя і эфектыўныя. Я не схлусіла? Так, пытанне класнае, насамрэч. Я дакладна сам не ведаю, тому што у меня ў галаве пастаянна нешта круціцца, нейкі рандом, і з гэтага рандома выпадаюць нейкія там факты, з'явы, якія я просто забіраю сабе ў кнігу. Але я сам займаюся танцамі. 1,5-2 гады я танцаваў ліндзі-хоп у мінскай школе танцаў Качелі. Вось, і адтуль я гэтага ўсяго нахватаўся. Яшчэ танцы і харэаграфія і не толькі харэаграфія, але і аркестрацыя, гэта нешта рытмічнае такое, і яно мае свае як бы наступствы ці аналогіі ў айцішцы як такой, таму што харэаграфія і аркестрацыя гэта такія айцішныя тэрміны для арганізацыі складаных праграмных сістэм. То бок яны складаюцца з сотень тысяч, можа быць, кампанентаў, і ўзаемадзеянне гэтых кампанентаў называецца харэаграфія аркестрацыі час ад часу. Ёсць такія падыходы да гэта. Вось яно так трошачкі кладзецца неяк, і я вось мне так было цікава заюзаць гэты тэрмін у пэўным сэнсе у харэаграфіі аркестрацыі і падоўжыць яго, пашырыць на сам танец. То бок і той аспект айцішны, і той аспект танцавальны, і аспект камунікацыйны, яны як бы вось прывялі да таго, што я танец выкарыстаў як архітэктурную аснову штучных асобаў, скажем так. Так, яны называліся просто па іменам танцаў. Чаму менавіта такія танцы? Ну, просто прыгожыя словы. Дарэчы, як яны называюцца, каб было зразумела, які менавіта прыгожыя словы, гэта джиттербак, бугі, фокстрот, чарльстон і хто там яшчэ? 5 іх усяго. Так, джиттербак, бугі, чарльстон, фокстрот і джиттербак быў уже? Быў джиттербак адразу. Хасл, во. Хасл, так. Нам показывают табличку 5 хвілін. Так. А чаму я... Може пытанне уже? За 5 хвілін я тут расстрэнджуся. Конечно. Давайте. Вітаю. Слухаю. Я книгу яшчэ не чытаў.
І ось я зараз вирішаю, читати чи не читати. А у мене таке питання. Зараз увогуле про жанр. Зараз слово кіберпанк, воно таке на слуху. Але от вельмі велика частка моладзі, вона думає, що кіберпанк – це гульня, відеогульня польської студії, а не ведае, што гэта жанр літаратуры ўвогуле. Яшчэ ёсць частка людзей, якая ведае, што гэта жанр літаратуры, але не ведае, што гэта значыць. Вось, напрыклад, нават сёння ў анонсе крышачку не ехала гэта гучала, як можна марыць аб кіберпанку, так? Ну, то бок, лічваючы слова панк. Але, і вот то, што я назіраю, што зараз кіберпанк вельмі папулярны у відэагульнях, у кіно, у серыялах асабліва. Але калі спачатку кіберпанк, калі ён з'явіўся, ён быў у нішы такой вельмі інтэлектуальнай літаратуры і андэграундны, скажем так, ён раней быў. У нішы антыкультуры нават, так, тады папулярны ў андэграундзе у 80-х, так? То сёння кіберпанк, ён такі вельмі шмат. Ну, мейнстрим пайшоў, так. Вашого мейнстріму вельмі апапсеў, на мой погляд, так? Вельмі апашлеў і палягае на такіх шаблёнах вельмі часта. Вось для вас увогуле, не як для пісьменніка, а проста вось для карыстоўцы мастацтва, што бліжэй? Рычард Гібсон, так? Ці гульня кіберпанк? Пачакайце, Уильям Гібсон? Уильям, конечно. Уильям Гібсон. Так. Ці гульня кіберпанк? Нейромансер, добра? Так, нейромансер мне, канешне, бліжэй. Я добра чытаў нейромансера, я скончыў чытаць нейромансера, калі я яшчэ пісаў гэта, і калі я скончыў чытаць нейромансера, я прыйшоў да высновы, што гэта ўжо мне пісаць і не трэба. То бок я ўсё роўна дапісаў, але яно, нічога новага я не зрабіў. Так, вось гэта праблема, што вельмі шмат ужо сказана, так? Так, і таму Гібсон сказаў усё практычна. Я лічу, што ён адчыніў і зачыніў тэму кіберпанку, і таму я трошачкі ўсё ж пазіцыяную кнігу як посткіберпанк. От у посткіберпанку яшчэ я лічу, што не ўсё сказана. Ён як працяг ідэйны такі, ён як развіццё таго жанру, ён натхнёны тым, што тады было 80-е, але ён пайшоў далей і трошачкі ў іншы бок. То бок я хачу працаваць, пазіцыянаваць гэту кнігу як ўсё ж такі посткіберпанк. Ён не такі змрочны, не такі цяжкі, ён больш аптымістычны ў маім разуменні. Хто ведае Ніла Стывенсона, напэўна, ён заснавальнік і як бы вось такі дзеяч асноўны посткіберпанку. Ну, калі ўсё дрэннае ўжо скончылася і чалавечества выйшло на простую. Ну, трошачкі ўжо лепей, чым у кіберпанку. Тэхналогіі ўжо пачалі служыць, а не перашкаджаць. Так, в пазітыўным ключы. Кіберпанк усё ж такі, ён такі, зусім все кепска, все, дэпрэсія, кабзда. Яшчэ маленечкае пытанне. Які ваші любімыя, не абавязкова ў кіберпанку, а які ваші любімыя пісьменнікі ў навуковай фантастыцы? У навуковай. Стывенсон, любімы пісьменнік, это Стывенсон, па-першае. Ніл Стывенсон настолькі любімы, што я у яго гонар сына нават назваў. Ну, яшчэ там Ніл Стывенсон, Ніл Гейман і Ніл Гілевіч. Ну, і сына майго завуць Ніл. Ну, то бок, так, разумеем. Вось, потым Крайтан, які напісаў, ой, там шмат чого напісаў, але ж там Андрамеда і парк юрскага перыяду, напэўна, зараз сказаць. І гіперыёны Дэна Сімонса. Вось гэта, што я першае, што ў галаву прыходзіць, я так скажу. Дякую. На рускую, Пераклад хацелася б, конечно, але пакуль што, наколькі ведаю, пытанне да выдавецтва. Ці мы працуем? Ну, калі хтосьці захоча перакласці, то можна разважаць пра гэта. Наше выдавецтва не выдае кніжкі па-руску, мы толькі па-беларуску выдаем, але, ну, канешне, прапанаваць аўтарскія правы і супрацоўніцтва для рускамоўнага некага выдавецтва мы будзем толькі за. Я так разумею, што правы на выданне зараз належаць выдавецтву, так? Так, але на беларускамоўныя. То калі нехта да мяне прыйдзе і скажа, я цябе перакладаю, то я магу дамовіцца. Будзем размаўляць. Пакуль што прапановаў не было. Шукаем людзей, якія могуць нам прапанаваць. Канешне, мы хацелі бы выдацца на большай колькасці розных моваў, каб усе даведаліся і пачыталі. Нам ужо сігналят. Все, уцікаем. Хочам запрасіць усіх да становіска Гутенберга. Калі хтосьці хоча, аўтар тут, можна падпісаць кніг пад дастаткам. Так што падыходзьце, калі ласка. Дзякуем. Выдавецтва Гутенберг, Артём Шуканаў,
Калі у вас яшчэ няма кніжкі, можете разжыцца, а мы идем далей. І хто тут? І выдаўца Андрэя Янушкевіча, который недзе згубіўся, прагульвае сваю прэзентацыю. Андрею. Кажу і дурею, як там у класіка було. Дзюна і Беларусь. Вітайце, калі ласка. Пачинаем. Начинаем. Починаем. Добрый день, альбо вечер Святой недели. Меня зовут Андрей Янушкевич. Я представляю выдавецтва Янушкевич. Я уже 4-й раз говорю тут эту фразу. Вось і сёння цяпер з гонорам хочу вам представить Игоря Куликова, поэта, перакладчика з санскрыта, з англійської мови, со староанглійської. А ёсць і сярэднеанглійская. Ты хіба перакладаў вершы яшчэ з нейкіх моў? Я ўжо... Ну, ты асноўны назваў. Да, не памятаю. Ну, і калі браць справу празаічнага перакладу, то, конечно, Игорь вядомы перакладамі класічных твораў, класічных старажытных твораў індыйскіх з санскрыту. Назвы такія складаныя, што я вечна іх блытаю. Вось, песня пра Шакунталу, так? Песня пра Шакунталу, аповед пра Шакунталу, так. Магабхарата, воблачны вястун, нічога складанага. Так, ну а калі браць англійскую мову і прозу, то апошнія пераклады, якімі мы ганарымся, гэта пераклад трылогіі Джона Толкіна «Валадар пярсцёнкаў». Кнігі выйшлі ў 24-25 годзе. І апошняе дасягненне Ігора як перакладчыка сучаснай англійскай прозы у жанры фантастыкі, гэта Фрэнк Херберт і «Дзюна». Всім добра вядомая «Дзюна», всім, хто цікавіцца навуковай фантастыкай. І сёння мы сабраліся тут, каб пагаварыць пра гэтую кнігу. Вось так яна выглядае. Яшчэ скажу, што аўтарам вокладкі з'яўляецца Уладзь Пятручык, наш беларускі мастак, які зараз жыве ў Вільні. Вы ягоныя работы вы можете таксама ўбачыць на наших выданнях Анджея Сапкоўскага «Вядзьмар». Вось. Хочу отзначить, что наше выдание уникальное тем, что карта Дзюны, где адбываецца падзея, змешчана вось на форзац. Я, здаецца, таких выданняў на іншых мовах яшчэ не бачыў. Вось, мне здаецца, это вельмі круто. Я люблю такія карты асабіста. Так, я еще так вельмі здзівіўся, што гэтую карту Уладзь намаляваў літаральна
за 2 дні. Я думав, ну все, бо як завсёды видавець про такі речі, як Форзац, забуває у апошній момент, і ти собі думаєш, ну все, ще 2 тижні пропало на малювання карти. Нічого подобного, 2 дні, і в таким шиковним вигляді вона була представлена. Ну а сьогодні ми говоримо про Дюну, так? Ігор, я крышку почну з того, що, в принципі, калі браць самы пачатак, то выданне гэтай кнігі – гэта твоя заслуга, бо ты без ведама выдавецтва узяўся за арыгінал і пачаў на пробу перакладаць там першую частку. Я памятаю, як ты прыйшоў до нас у кнігаўку і сказаў, што ну я вось тут з'явіўся вольны час, вось, ці у рамках праграмы антылайдацтва вырашыў крышку пазаймацца перакладам Дзюны. Ну, я так кіўнуў галавой, знаю, ведаеце, по типу, ну, калі табе нема работы, то перакладай Дзюну, мне-то вообще патрэбны Джон Стейнбек. На что Игорь сказал, нет, я вот хочу вот с Дзюной поразбираться. Вось. І калі гэта першая частка была зроблена, Ігор сказаў мне, што ён ужыўся ў тэкст, падабраў да яго ключы, ну і тут уже паўстала пытанне да выдавецтва. Так гэта будзе дарэмная праца, ці кніга на свет з'явіцца? Як вы думаеце, хто вырашыў гэту задачу? Гэтую задачу вырашыў всім вам вядомы Дэні Вільнёў, таму што я, ну, канадскі рэжысёр, таму што я вспомніў, што будзе яшчэ 3-я частка фільма, трылогіі, так? А значыцца, масавы, татальны інтарэс не толькі да фільма, а таксама і да кнігі, бо гэта арыгінал, ён яшчэ не згасне. Ну, вы ведаеце, да, што ўжо там запланаваны выхад фільма «Дзюна 3» у наступным годзе. Ну і бачыце, як прыгожа мы падаспелі з беларускім выданнем. Ну, это ўсё жартачкі, а зараз Ігор на поўным сур'ёзе з дакладам эдак на хвілін 40 раскажа, што ж гэта за ключы, што ж гэта за метад Кулікова, які ўвасоблены ў гэтым тэксце. Ніякага адмысловага метаду няма, я просто перакладаў як мага бліжэй да арыгіналу і параўноўваў свой пераклад з іншымі перакладамі, безумоўна. І я пабачыў вельмі дзіўную рэч. Я Дзюну чытаў сам у школе яшчэ, на рускую мову, зразумела, на рускай мове існуе, здаецца, 5 перакладаў. І я, зразумела, разгарнуў той, які я чытаў у школе. І я знайшоў вельмі дзіўную рэч. Аказалася, што рускі пераклад недакладны. Недакладны не ў тым плане, што ён скажае сюжэт, што там выкідваюцца нейкія абзацы. Не, ён недакладны ў перадачы стылю Герберта. Стыль Герберта у тым рускім перакладзе, на жаль, не памятаю імя перакладчыка, ён не адлюстраваны. Тады я разгарнуў украінскі пераклад, і там знайшоў тое самае. Стыль Герберта не вельмі добра захаваны. Таму мой метад, в прынцыпе, палягаў у тым, каб проста максімальна дакладна перадаць арыгінал, каб у беларускага чытача было такое самае ўражанне прыблізна, як у англамоўнага. У чым жа асаблівасць стылю Герберта? Ну, шчыра кажучы, калі я пачынаў перакладаць кнігу, я, па сутнасці, першы раз чытаў кніжку на англійскай мове, прызнаюся. Што? Дзюну, так. І я не быў падрыхтаваны да таго, як яна гучыць па-ангельску. Ну,
добры тон перакладчыка гэта прачытаць кніжку спачатку ў арыгінале цалкам, а ўжо потым пачынаць перакладаць. Ну, я на гэты раз вырашыў гэта правіла парушыць, просто адразу пачаў перакладаць, што як бы не вельмі добра. І вось на інай старонцы я, скажем так, пажаў плады парушэння гэтага правіла. Я пачаў натыкацца на нейкія вельмі дзіўныя выразы. Ну і так спачатку думаў, ну неяк нязграбны чалавек выразіўся, там рэдактары прапусцілі, я гэта ў перакладзе так упрыгожу, згладжу, все будзе добра. Потым на наступнай старонцы сустракае падобны ж выраз, потым яшчэ адзін. І калі ўжо сустрэў штук 5, я задумаўся, ну колькі можна згладжваць і колькі можна, ну не мог жа рэдактар столькі прапусціць. І вырэшце я зразумеў, што это проста такі стыль у аўтара. Так ён можа быць падасца не вельмі гэтыя выразы зграбнымі, але такі стыль аўтара, што зробіш. І я вырашыў перакладаць усё як мага дакладней. І ведаеце, у карэктара майго была тая самая рэакцыя. Все гэтыя выразы, якія гучалі дзіка, яна выдзяляла колерам і пісала: слухайце, ну тут гэта трэш поўны, ну так нельга выражацца, давайте можем паправім. Я кажу, не, мы не паправім, тому што так у арыгінале. Ну вот я вам зараз прывяду парочку прыкладаў. Асноўны прыём, які вот найбольш такі выклік пярэчання выклікае ў чытача, гэта перанос якасцяў прадмета на ягонае дзеянне. Ну, напрыклад, секундачку. Ну, вось такая ёсць сітуацыя. Асветлены пакой, у якім знаходіцца там Владзімір Харконен, яшчэ некаторыя персанажы, і у праёме дзвярэй праходзяць салдаты. Салдаты адзетыя ў чорнае. І Герберт піша: a bit of black movement there. Даслоўна, трошачкі чорнага руху. Ну, чорны рух неяк дзіўна гучыць, згадзіцеся, рух не можа быць чорным. Так? Ён перанёс якасць прадметаў з людзей, а на адзеты чорны на рух. У рускім перакладзе, які я чытаў у школе, там задвигались цёмныя сілуэты. Ну, я пераклаў больш-менш дакладна, трохі чорнага мільгацення. І ўвайшоў доктар Юэ. Ну вот ім рэч, што там няма чорных, там чорны рух. Я вот першы раз, калі гэта пабачыў, я пераклаў, ну я спрасціў, пераклаў, што рух чорных нейкіх сілуэтаў, не таму, што так было па-руску, но таму, што мне здзівіла, ну, чорны рух такі. А вот потым я сустрэў шмат такіх прыкладаў, яшчэ адзін. Просто словазлучэнне. Angular darkness. Даслоўна, вуглаватая цемра. І вось карэктарка мне выдзеліла, кажа: ну слухайце, не можа быць цемра вуглаваты. Можа быць праём, у якім гэта цемра відаць вуглаватым. Ну, я кажу, выбачайце, гэта прыём Герберта. Ну, у рускім перакладзе так. Я цэлы сказ прачытаю. В темноте открывшегося прямоугольного проема, вось, у моім перакладзе, у вуглаватай цемры, як у аўтара. Яшчэ, вот это мой улюбёны прыклад, на які у меня просто мозг зламаўся. Прачытаю, напэўна, увесь сказ. The aircraft became a long horizontal whisper of darkness. Даслоўна, лятаючы сродак, самалёт, там арнітоптер, ператварыўся ў доўгі гарызантальны шэпт цемры. Ну, вар'яцтва нейкае, так? Русский пераклад. Кабина топтера погрузилась во мрак, озаряемый лишь зеленоватым светом приборов. За стенками шуршало и свистело. Вы познаете тут хоть что-нибудь от оригинала? Я постарался все-таки быть больше близким до оригиналу. Орнитоптер перетворился у доўгі горизонтальный шепт цемры. Вось. Таму, калі вы будете читать, и вас будут вот здзіўляць такие месцы, вы будете спотыкаться, то ведайте, это не тому, что я косноязычный и не умею выражаться по-беларуску, ну а тому, что такі стыль аўтара, так пісаў Герберт, і я стараўся гэта перадаць. Вось. Ну вот цікава, магчыма,
гэта ну, нейкі амерыканскі сленг ці што, і для амерыканцаў тых жа такое чытво вот з такімі вот парушэннямі стылю, гэта нібы нармальна. Можа для нашего чалавека гэта будзе выглядаць все-таки неяк штучна і Да не, ну зразумела, што ў англійскай мове штосьці больш натуральна, чым у нас гучыць, але в дадзеным выпадку не. І акрамя гэтых асаблівасцяў там ёсць і іншыя цікавосткі ў тэксце. Напрыклад, такая пэўная квазінавуковасць стылю. Здавалася б, это фікшн, але аўтар там, дзе можна было б напісаць простымі словамі, ён наўмысна ускладняе. Напрыклад, у яго героя вельмі рэдка проста думаюць. Там, he thought, ён падумаў. Герберт вельмі рэдка так піша. Ён звычайна піша што-небудзь накшталт, у ягонай свядомасці з'явілася думка, там, што-небудзь такое. Ён мог проста напісаць, ён падумаў. Але не, ён вельмі любіць все. Ну, гэта зразумела, таму што Дзюна гэта насамрэч не столькі навуковая фантастыка, колькі то, што называецца soft sci-fi. То бок там робіцца упор больш не на тэхналогіі, бо Дзюне, в прынцыпе, тэхналогіі асабліва ніякі не апісваюцца. Там тэхналогіі досыць усе блізкі да нашага часу, ядзерная зброя тая ж. Там хутчэй ідзе гаворка пра свядомасць якраз чалавечую і пра тое, што з ёй адбываецца ў будучыні. Вось. Ну, вот, напрыклад, замест того, каб проста напісаць «падумаць», Герберт часта піша «his mind focused». Яго свядомасць засяродзілася. І гэта проста ледзь на кожнай старонцы. Jessica focused her mind on less guns. Джесіка засяродзіла свой розум на лазерлетах, як я іх прыклаў. Можна проста напісаць, Джесіка падумала пра лазерлеты. Не, у Герберта усе героі пастаянна засяроджваюць свядомасць. Гэта проста яго такі штамп. Вось. Таму, мне здаецца, гэта цэлы такі комплекс асаблівасцяў. І, дарэчы, вось гэты выразы часта ў рускім прыкладзе таксама знікаюць. Па-руску вот напісана якраз «Джесіка падумала о лучемётах». Паул нисколько не сомневался у арыгінале. «There was no doubt in Paul's mind». Ну, вось гэты сказ, ён больш-менш, в прынцыпе, па-англійску гучыць натуральна, і тут насамрэч можна было б не перадаваць вось гэта. Але калі браць у цэлым весь тэкст, то ты бачыш, што гэты mind там на кожнай старонцы, ну і ты просто не можаш уже ігнараваць тое, што па-англійску можа быць гучыць больш натуральна, чым па-беларуску, і перадаеш гэта ўжо як ёсць. Ігор, ну а скажы па-чэснаму, а ў цябе не было спакусы, тым больш ты творчы чалавек, паэт, перапісаць тэкст па-свойму? Ну што это вот ты вот перадаў аналог слова «падумаў», я сам сабе подумал, ну правда, целых 3 слова можно заменить одним. Да, на паперы, да. Что ты можешь сказать вот про уласную перакладчыцкую дысцыпліну? Ну, дысцыпліна якраз палягае ў тым, каб не перакручваць арыгінал. Гэта па-першае. Па-другое, ты плаціш мне за колькасць знакаў. Чым менш, тым лепей. Но з англійскай мовай такога не здараецца. Па-трэцяе, гэтая кніжка дае іншыя магчымасці для творчасці. Не трэба было нічога там перапісваць. Там было тое, што якраз люблю, гэта выклік для прыдумляння новых слоў. Бо все-таки ў Дзюне ёсць рэаліі, якіх няма у нас. І трэба было шукаць для іх нейкія беларускія адпаведнікі. Падрабязнік, ласка. Вось, і вось там я з одного боку і папакутаваў, з другого боку я адарваўся. Ну, пакутаваў я з такім ключавой з'явай на Дзюне. Гэта дыстыляцыйны касцюм, калі даслоўна. Па-ангельску это still suit. Suit гэта, ну, па-амерыканску, па-брытанску suit. Костюм, а стил — это скорочение от слова distill. Так по-английски часто бывает, что отсекается не конец слова, как у нас, а початок.
Вось. То даслоўна гэта дыстыляцыйны касцюм, ён перапрацоўвае пот, аддзяляе солі і атрымліваецца чыстая вада, якую можна піць праз трубачку, якая вось тут замацоўваецца. Вось. І мне стаяла задача, як гэты стыл суд выразіць па-беларуску, бо рэч у тым, што з'ява, якая фігуруе ў нас у штодзённым жыцці, якую мы называем кожны дзень, яна не можа называцца вельмі доўга. Бо людзі істоты лянівыя, яны імкнуцца словы скарачаць. Словы, якія мы ўжываем часта, мы так ці інакш скарачаем. І вось трэба было мне гэта неяк дыстыляцыйны касцюм скараціць. І ў меня ўсё ніяк не атрымлівалася. Наколькі я памятаю, па-руску быў десятикомп, там комбінезон, десятикомп. Ну вот тут як бы десятилицыйны неяк не зусім правільна скарочана. По-украінску уже не памятаю, што там. Палякі придумали абсолютно новое слово — фільтрак. Фільтрак, так. Ну вось я все-таки вырашыў не придумляць цалкам новага слова. Я все мучыўся, як гэта перадаць, а потым я вспомніў один момант з філфаку па этымалогіі занятак, дзе нам расказвалі, адкуль узялося слово бас, аўтобус. Так вось, слово бас з'яўляецца скарачэннем ад лацінскага слова омнібус, што азначае для ўсіх. Это вид транспорта для ўсіх. І вось это слово омнібус скарацілася да слова бас. І што вельмі цікава, што бас гэта нават не корань. І гэта нават не канчатак. Гэта кавалак канчатка, бо корань тут омн, а канчатак і бус. І вот ад канчатка захавалася толькі апошні склад бус. І тады я расслабіўся, падумаў, што навошта мне дыстыляцыйны тут не корань спрабаваць захаваць, раз вот можна і канчаткі захоўваць. Я просто взял одну приставку дыс, взял комбинезон и атрымаўся дыскамп. Вось. Может быть, не самый ідеальны вариант, але ён кароткі, і ён неяк так больш-менш па нейкіх так правілах створаны. Вось. А былі словы, якія цалкам з нуля ўжо з беларускімі каранямі я прыдумляў. Ну, напрыклад, там ёсць такая пасада у фрэмінаў, чалавек, які сочыць за размеркаваннем вады, калі яны падарожнічаюць з аднаго січа ў другі. Вось я яго назваў вадагляд. Вось. Што там яшчэ? Ну, калі ў канцы кніжкі разгарнуць слоўнік. Я яшчэ падумаў, раз палякі прыдумалі фільтрак, то по-беларуску могло бы быть фильтрун. Ну, мабуть, не надо асоціації добре з ім. Наприклад, рабочыя, які збіраюць расу, там ёсць такія людзі спецыяльныя, яны раніцай сядае раса, зразумела, ну, на дзюне любая кропля каштоўная, і вот ёсць такая прафесія, людзі на світанку збіраюць расу. Вось. Яны называюцца у мяне расавікі. Расавікі. Гэта быў бы ўжо некі пасквіль. Вось. Таму, Андрей, вяртаючыся з другого пытання, кніжка давала мне магчымасці для творчасці, якую якраз я люблю, прыдумляць словы. Так што ўсё астатняе перапісваць не было ўжо патрэбы. Ну вот, вернемся до пачатку. Вот, а скажи мне, чему все-таки какие были мотивации? Книга по-беларуску гучыць гэтым, ну, названа гэтым ненавісным словом для многих расійскага паходжання, так многие думаюць, дзюна, а не спрадвечным беларускім выдма. Вось. Неяк так вот. Мне задавалі не адзін раз гэтае пытанне, асабліва настойлівым у гэтым быў Вінцэсь Мудроў. Ён мяне тэрарызаваў у Фейсбуку і пісаў кожны раз, калі я рабіў пост пра дзюну, ён прыходзіў у каменты і пісаў: «Чаму дзюна? Правільна, выдма, я не буду чытаць гэтую кніжку». Вось. Ну, перш за ўсё дзюна, бо з камерцыйнага гледзячы это абсолютна лагічны ход. Трэба, каб у перакладзе, напэўна, кніга гучала максімальна падобна да арыгіналу, калі ёсць такая магчымасць, чаму не.
Вось. Па-другое, слова дзюна ніякае не расійскае. Яно трапіла да нас ад немцаў, але і ў немцаў яно, уласна, не нямецкае. Это ўвогуле слово кельцкае, азначае на кельцкае, ну, кельты, напэўна, ты, які бы жылі ў Брытаніі все-таки, азначала пагорак. Вось. І дагэтуль у Брытаніі нізкія пагоркі называюцца downs. И вот это слово down ангельское, это не ангельское слово down униз, это іншее абсолютно слово, это амонимы просто. Оно вот кельтское означает пагорок. Так что аргумент про то, что дзюна это русизм, оно не вытрымлівае критики. Ну так, это слово, напэўна, пришло беларускую з рускай мовы, але і у русских оно не русское, тому назваць як бы его русским смешно. Вось. Тому я не супраць слова выдма, я яго ў перакладзе ўжываў, каб просто трошки разбавіць гэту дзюну, каб не было на кожнай сторонцы. Ну і пагатоў там ёсць некалькі прафесій, якія там для назваў прафесій Герберт ужывае слова дюн і sand, пясок. Вось. І, на жаль, не ўсюды там са словом пясок атрымліваліся прыгожыя словы. І там, дзе не атрымлівалася, атребавала неяк эту прафесію перакласці, а дзюна ўжо была задзейнічана, напрыклад, у іншай прафесіі. Я ўжываў слово выдма. Вот, напрыклад, там ёсць такія персонажы, называюцца выдмавікі. Выдмавік, такая вось прафесія. Не памятаю, правда, чым яны займаліся, но неважна. Так што, я думаю, у назве кнігі дзюна няма, але той, хто любіць слово выдма, ён яго на старонках кнігі знойдзе і цалкам расчараваным не застанецца. У гэтай кнізе шмат пустыні, так? І наколькі я ведаю, Герберт вельмі так моцна карыстаўся пры вызначэнні імён, геаграфічных назваў, словамі арабскага паходжання. Ці не ўяўляла гэта праблему? Ці даводзілася табе таксама, каб правільна там фанетычна перадаць гучанне і не толькі звяртацца да нейкіх вот менавіта арабскіх арыгіналаў там ці да іншых экзатычных для нас моў? Ну, тут трошечки, напевно, треба розказати, адкуль увогуле там арабская мова у кнізе. Рэч у тым, што дзюна гэта твор свайго часу. Як памятаем, 60-е гады гэта час, калі свет пераходзіў на нафту пасля Другой светнай вайны. І зразумела, што краіны Персідскага заліву, дзе гэта нафта вельмі лёгка здабываецца, яна там здабыча амаль нічога не каштуе, у адрозненне, напрыклад, ад Расіі ці Венесуэлы, дзе здабываць нафту вельмі цяжка. Дык вось гэтыя краіны нечакана выйшлі, сталі сусветна важнымі глобальна. І зразумела, што гэта не магло не звярнуць увагу Герберта, які зацікавіўся спачатку пустыні ў іншым плане. Яго проста калісьці адправілі ў Арэгон напісаць артыкул, ён быў журналістам, напісаць артыкул пра то, як змагацца з дзюнамі, з дзюнамі ў штаце Арэгон, які наступалі на дарогі, на палі. Вось. Ну і потым так плавна перайшоў і да пустыні ў іншых частках свету. Акрамя таго, Герберта вельмі у свой час захапіла кніга пра змаганне народаў Каўказу супраць Расійскай імперыі. Зразумела, якія былі мусульманамі і дагэтуль з'яўляюцца мусульманамі. І ён вельмі шмат узяў з гэтай кнігі, не памятаю аўтара кнігі, кніжка называлася «Шаблі раю», «The Sabres of Paradise», англамоўная кніжка, по-моему. Вось. Ён шмат вельмі адтуль узяў, там цэлыя нават прымаўкі вось гэтых каўказскіх народаў, якіх прыпісаў Фрэмінам. Вось. Таму як бы арабская мова так, з дзвюх крыніц збярэцца тут. І спачатку так я вельмі заганяўся, што ж рабіць з гэтымі ўсімі арабскімі словамі, арабскімі імёнамі. І нават звярнуўся да сваёй сяброўкі, якая ведае арабскую мову.
І яна сказала, што а ведаеш, тут па-ангельску не все гэтыя арабскія словы напісаныя ну, так, як яны павінны быць напісаныя. Вось. І аказалася, што Герберт трошачкі змяняў напісанне гэтых арабскіх слоў, што, в прынцыпе, абсолютно лагічна, бо падзеі ў Дзюне адбываюцца ўсё-такі не ў наш час, як кажучы, а там мінімум 10 000 гадоў паміж нашым часам і тым часам. Вось. Мова немінуча мусіла змяніцца значна больш, чым Герберт там сябе дазваляў. Ну, маленечкі прыклад, у імені Муадзіб апостраф стаіць зусім не там, дзе ён мусіў бы стаяць, калі б гэта была правільная транслітарацыя з арабскай мовы. Вось. Ну і калі мне гэта сяброўка сказала, я зразумеў, што няма аб чым парыцца, можна транслітараваць таксама не прытрымліваючыся жорсткіх правіл, бо ну, раз усё праз 10 000 гадоў, то можа быць там і слова проста іначай гучалі. Вось. Таму гэта якраз праблема ніякай не выклікала. Таму калі раптам нехта ведае арабскую мову, у яго выключае абурэнне, там мая транслітарацыя, то ну, як бы, зрабіце скідку на тое, што все адбываецца праз много-много гадоў будучыні. І мова арабская ў той час гэта не сучасная арабская мова. Ігор, ну такое адно з апошніх правакацыйных пытанняў, а можа наадварот самае важнае пытанне. І мы перайдзем да пытанняў з залы. Што мяне спыняе перад чытаннем Дзюны? Па-першае, кніга напісана 60 гадоў назад, так? З'явілася шмат больш сучаснай, больш тэхналагічнай фантастыкі, тым больш за апошнія там 10, 15, 20 гадоў так мір змяніўся, што ты зараз разумееш, што тыя фантасты, якія жылі там 100 гадоў назад, ну не зусім то і прасекалі до конца, як зменяцца вот гэтыя нашы тэхналогіі. Вось. Па-другое, вот літаральна ў апошнія гады паздымалі такое эфектнае кіно са шалёнымі спецэфектамі. І гэтае кіно, як ні круці, сучаснае такое, па самых апошніх тэхналогіях. Дык ці варта чытаць кнігу? Што ты там знойдзеш, калі ў нас ёсць і кіно, і астатняе? Абсалютна варта, бо Дзюна ў свой час, ўжо калі яна з'явілася, гэта было нетыповая фантастыка. 60-е гады гэта перыяд класічнай hard sci-fi, што называецца. Гэта фантастыка вельмі тэхналагічная, гэта фантастыка пра светлую будучыню, дзе тэхналогіі дазволяць ўсё ўтклаць як трэба. Класіка, ну, напрыклад, Foundation Азімова якраз уваходзіла ў той же час. А роман Герберта абсалютна іншы. У ім, як я ўжо сказаў, тэхналогіі якраз мінімум. Яны там не граюць увогуле ніякай асаблівай ролі у гэтым сусвеце. Гэта фантастыка пра чалавечую свядомасць насамрэч. Што з ёй будзе ў будучыні. І гэта якраз тое, што будзе актуальна заўсёды, пакуль існуе чалавек. Гэта па-першае. Па-другое, якраз гэтая асаблівасць кнігі робіць яе экранізацыю вельмі складанай. Бо уся глыбіня кніжкі, яна хаваецца ва ўнутраных маналогах герояў, якія ў кнізе перададзеныя курсівам. Дарэчы, яшчэ адна асаблівасць гэтай кніжкі. Унутраныя маналогі перададзены не класічна, як перадаецца па правілах англійскай арфаграфіі. Гэта адзінарныя аднакоссі. Яна проста перадаецца курсівам. І, дарэчы, карэктарка мне, не спытаўшыся, пераправіла па ўсёй кнізе мой курсіў, Гербертаў курсіў на двукоссі, і сказаў, што так не афармляецца. Я сказаў, што выбачайце, так у Герберта, і проста сидзеў, правіўся назад. Так вось, гэтыя ўнутраныя маналогі, яны ў фільме не перададзеныя ніяк. Таму, згледзяшча карцінкі, гэта абсолютна геніяльны фільм, Вільнёва, я лічу, але глыбіні кніжкі фільм ніяк не перадае. Таму, калі ты хочаш зразумець, чаму Дзюна стала культавым раманам, то трэба чытаць кніжку фільма, паглядзець недастаткова. Ну і па-трэцяе, Герберт закранае вельмі першы, напэўна, хто закранае у фантастыцы тэму экалогіі.
Ну а экалогія, пакуль мы існуем на планеце Зямля, экалогія таксама будзе актуальнай. Вось, таму, мне здаецца, гэтая кніжка зусім не страціла сваёй актуальнасці. Не кажучы ўжо пра тое, што там падымаюцца такія агульначалавечыя тэмы, як там барацьба, як не барацьба добры са злом, я хацеў, не тое. Падабаецца тэма, галоўная тэма кніжкі — гэта месіянства і то, як небяспечна ісці за харызматычным лідарам. Мне здаецца, у наш час гэта суперактуальная тэма, бо і тут справа налева з усіх бакоў галасуюць за вось такіх харызматычных лідараў, і мы бачым, што гэта не заўсёды добра сканчаецца. І ў гэтым кніга якраз цікавая, што чорт, ну ты спачатку чытаеш кнігу, пачынаеш спачуваць Полу Атрейдесу, бо ён відавочна як бы ахвяра харконненскага змовы. А пад канец кнігі ты разумееш, што Пол Атрейдес такі ж адмоўны персанаж насамрэч, як і Харконнены. Я толькі дадам, што многія крытыкі, літаратуразнаўцы, ды і проста чытачы на Захадзе лічаць фантастычны роман Фрэнка Герберта нумарам 1 у навуковай фантастыцы. Вось. А зараз ваши пытанні. Ще ёсць у нас пару хвілінак, так? На 2 пытання. Калі ласка, Євген. Добре, то я чуваць. Я паспрабую в одно пытанне ўвапхнуць некалькі. Я, канешне, хацеў спытаць, чаму не выдма, але наш гаспадар Андрэй мяне апярэдзіў. Па-першае, мовы звычайна змяняюцца сістэматычна. Ці выпадкова ў Герберта змены арабскай не мелі ніякай? Не, я не заўважыў ніякай сістэмы, і он не змяняе там не толькі арабскія словы, некаторыя іншыя. Таксама піша іначай, як яны пішуцца цяпер па-ангельску. Напрыклад, піёны на карце — это грэцкае слово, селяне ў Спарце. Яны напісаны там не так па-ангельску, як трэба, і таму і па-беларуску яны напісаны не так. Ага, то бок па прынцыпу мастак так бачыць. Зразумела. І наступнае пытанне ўжо па сутнасці. Па-першае, дзе было лягчэй альбо складаней і цікавей перакладаць рэаліі? Ва ўладары пярсцёнкаў ці ў Дзюне? І што наконт працягаў Дзюны? Дзякуй. Рэаліі, безумоўна, было цікавей перакладаць «Валодары пярсцёнка», бо гэта моя даўняя пасія са школы. А Герберт, ну, просто кніжка, Дзюна просто кніжка, якая падабалася не так моцна. А што наконт працягу, то все-таки, напэўна, без мяне. Я даў такі імпульс, а далей... Просто першы том, ён насамрэч самадастатковы. Я амаль упэўнены, што Герберт не збіраўся пісаць працяг, але калі пабачыў, што кніга праз пару гадоў стала камерцыйным поспехам, ён вырашыў працягваць гэтую тэму. Вось. Таму я спадзяюся, што мой пераклад некага натхніць на працяг, але я наўрад ці буду. І апошняе пытанне. У меня было первое питание, его уже задали только что. Вы же ведаете, вы распавялі про слово «омнибус», так, латинское «омнибус». А вы ведаете, что в письменніцкай справе значит слово «омнибус» так само есть іншае значение у яго, прынамсі ў ангельскай мове? Не ведаю. Это просто цікаво, что «омнибус» у письменніцкай справе значыць усе кнігі не аднаго аўтара, а усе кнігі вось гэтай франшызы, як сёння кажуць. То бок «омнибус Дзюны» гэта будзе усе кнігі усе ці Дзюны. Але нейкі лацінскі тэрмін. Так, але просто зараз у ангельскай мове ёсць... А ў чым пытанне? Вось такое значэнне. Не, гэта зразумела, маё пытанне іншае. Я хацеў пра омнібус спытаць, ці будзеце вы працягваць, я зразумеў. Я з вами просто крышачку дакладней вельмі не згодны. Вы сказалі, што Дзюна адрозніваецца ад іншай навуковай фантастыкі тым, што там тэхналогіі толькі тло, так, фон. А Герберт, ён больш глыбокія тэмы паднімае, і яны для яго важней. Ну, я ўпэўнены, што любая абсалютна вялікая навуковая фантастыка менавіта такая ж. Амаль усе аўтары, якіх я ведаю навуковую фантастыку, такія ж. І на гэтым тле у мяне пытанне, а вашы, акрамя Герберта, якія любімыя навуковыя фантасты? Ну, напэўна, я просто цяпер амаль не чытаю навуковай фантастыкі. Тое, што мяне ўразіла ў юнацтве, гэта «Эдем» Гаррі Гаррісона.
Напэўна, можа быць, я б і на пенсіі пераклаў бы гэтую трылогію, ну там просто вельмі шмат. Вось. Ну, я насамрэч больш па фэнтэзі, чым па фантастыцы. Кір Балучоў. Не, насамрэч, я памятаю, калі працаваў начным вартаўніком на катлаване, вось, то я прачытаў амаль усіх Стругацкіх, то, напэўна, яшчэ назову Стругацкіх. Вось так. Дзякуй за ўвагу, у нас скончыўся час, і мы перадаем эстафету далей. Дзякуй за ўвагу. Вялікі Ігор Кулікоў, Андрей Янушкевич. Бей посуду, я плачу. А мы вяртаемся ў польскую літаратуру па-беларуску. І я запрашаю сюды на сцэну папулярную польскую аўтарку Дамініку Словік, з якой будзе размаўляць Андрей Хаданович. Запрашаем. Прошу. Cześć, dzień dobry. О, вітаю, дарагія сябры. Прапануем мы хвілінку памаўчым. За гэты час усіх, хто не пракрычаўся над сталамі кнігавыдаўцоў, пракрычыцца і усталюецца урачыстая ціша, у якой так прыемна і радасна анансаваць сустрэчу дзвюх культур. Польшчу, якая гасцінна нас прымае, і беларускую Польшчу, якая нахабна, а можа і не нахабна, цалкам заканамерна угнездавалася тут. Які час, такая і літаратура. Сёння мы гаворым пра штосьці фенаменальнае, штосьці здольнае здзіўляць, штосьці, што яшчэ 20 гадоў не впісвалася ў тренды. Я прыгадваю сітуацыю недаўнюю, калі, не буду называць па імені, знакамітая польская інтэлектуалка запыталася ў нас: вы у вашай беларускай сітуацыі пытаецеся, цікавіцеся праблемамі клімату, вы цікавіцеся праблемамі жывёлаў, прыроды. Слухайце, вас жа знішчаюць, вы думаеце пра гэта. Я знайшоў адзін тады беларускі аргумент. Ведаеце, шаноўная калега, засіраюць клімат, робяць жыццё жывёлам і прыродзе немагчымымі. Тыя ж самыя людзі, якія арыштоўваюць беларусаў і выпіхваюць нас па-за межы краіны. Таму, я думаю, сёння вельмі дарэчна і слушна размаўляць з адной з лідарак сучаснай польскай прозы у розных жанрах, у жанры вялікага раману альбо ў жанры маленькага апавядання. Бо Дамініка Словік напісала кнігу апавяданняў супастаўную з геніальна зробленым кампазіцыйна зборнікам вершаў. Я выказваў Дамініцы гэты камплімент. Калі матыў у першым апавяданні з'яўляецца, ён аукнецца ў 8 ці 9, і мы у іншым тэксце, здавалася, пра іншае пабачым гэта з іншага боку. А поза тим ми dziś розмовляємо праві jednocześnie w dwóch
językach. Ja coś gadam o Dominice po białorusku. Ja zadaję Dominice pytanie po białorusku. Jeżeli chcecie, mogę dublować to po białorusku. Dominika, jak niektórzy do dzisiaj na ulicach Warszawy, będę opowiadała po polsku. I mam nadzieję, wszystko zrozumiecie się. A pytania można do autorki zadawać w obu językach lub w jakimś trzecim. Właśnie. Самосейки не першая кніга Дамінікі і нават не першая яе беларуская ўжо кніга, бо гэта вельмі добрую тэндэнцыю мы назіраем. Алена Петрович, якая пераклала вялікі раман «Зімовля» по-польску альбо «Зімоўка» у беларускім перакладзе. І раман выйшаў у выдавецтве Андрэя Янушкевіча і зрабіўся такім бестселерам, што яго амаль немагчыма знайсці. Таму, калі вы сёння не купіце і не падпішыце у аўтаркі кнігу апавяданняў «Самосейкі» альбо амаль як па-польску «Самасейкі», таксама ў перакладзе Алены Петрович, і таксама кніжка з'явілася у выдавецтве Андрэя Янушкевіча. Яна ёсць, і у нас сёння сустрэча, але адначасова і прэзентацыя. Першая офлайн-прэзентацыя, бо мы мелі адну онлайновую прэзентацыю. А пра аўтарку пішуць, напрыклад, так. Самасейкі прыслухоўваюцца да настрою нашага часу і падкрэсліваюць абсурднасць навакольнай рэчаіснасці. У зборніку апавяданняў, якім можна чытаць як складаную літаратурную казку, Словік старанна фіксуе шэпт прыроды, а таксама кліматычную катастрофу, якая адбываецца на нашых вачах. У свеце герояў самасея кіруе ўяўленне, няма дакладных правілаў, а мяжа паміж светам людзей і прыродай робіцца ўсё больш размытай. Гэта гісторыя пра нас, тут і цяпер, у будучыні. Аўтар неўзаметку выводзіць нас з зоны камфорту, супастаўляючы сваіх герояў з невядомым, непазнавальным, неназваным. Займайце зручныя позы у вашай зоне камфорту. Будзем зараз вас з яе выводзіць. А я запытам coś takiego. Dominików, w tytule naszego spotkania znajduje się metafory kontrabandy. Jedno z przekroczeń granicy dostępnych dla literatki, jak i dla literata, to przejście na terytorium innego języka. Z tobą ta przygoda z językiem białoruskim wydarzyła się już dwukrotnie, a jeżeli liczyć nie tylko opublikowany, ale i nieopublikowany przekład Rybiego Oka, to już trzykrotnie. Czy rozpoznajesz swoje teksty po białorusku? Czy widzisz je troszeczkę inaczej? Niestety ja nie czytam alfabetu niełacińskiego wciąż, więc... Jesteś cyryliczną analfabetką. Muszę się nauczyć i już mam takie silne postanowienie, że to zrobię, bo kiedyś zaczęłam, ale jakoś tak w ogóle te języki, które są bliżej języka polskiego, trudniej mi wchodzą do głowy. Miałam też kiedyś epizod próby nauki czeskiego i nie wiem, te podobieństwa są trudniejsze niż kiedy języki są dalej od siebie, bo ja studiowałam filologię hiszpańską i jakoś paradoksalnie przez to, że ten język był odległy, miał inną zasadę działania, słowa wywodziły się często z innych rdzeniów, to było jakoś prostsze. A tutaj tak mi ta polszczyzna, mam wrażenie, się mocno narzucała i szybko rezygnowałam, ale mam silne postanowienie teraz, żeby się nauczyć alfabetu. Natomiast mogę śmiało powiedzieć, że bardzo mnie cieszy, to może nawet nie jest właściwe słowo, bardzo mnie w jakimś sensie wzrusza, że tytuły są w pełni przekładalne, bo tak się dziwnie stało, że obie moje książki, które były tłumaczone, bo wydałam już 4, a 2 z nich mają tłumaczenia na języki obce,
zupełnie nie da się tych tytułów, czyli zimowla, samosiejki, przetłumaczyć na przykład na języki germańskie, bo oni nie mają takich terminów, które są zresztą terminami bardzo, wydaje mi się, naukowymi też, mimo że wywodzą się z języka ludowej przyrody. A tutaj to są właściwie te same słowa, tylko one jeszcze tak brzmią dla polskiego ucha miękko i jakby ktoś wypowiadał to jeszcze z dodatkową czułością, więc jak już za pierwszym razem, kiedy usłyszałam, że zimowla to będzie zimołka, może źle wymawiam, to bardzo mnie to ucieszyło, a po tym jak jeszcze próbowałam, tak się stało, że samosiejki opublikowane zostały, kiedy ja byłam na stypendium w USA. I tam w Iowa City, to jest taki znany program międzynarodowy, oni mnie pytali o te samosiejki i ja im próbowałam to wyjaśniać, to było self-sowing plants i to w ogóle tego nie oddaje. I potem, kiedy właśnie Alena mi powiedziała, że to są samosiejki, to właśnie to jest to, co robi często sztuka i nie tylko literatura, ale w ogóle sztuka, to znaczy pokazuje naszym myślom wspólne ścieżki, niezależnie właśnie od tej granicy, przez którą czasem trzeba przerzucić kontrabandę. Zdziwisz się, ale tytuł twojej czwartej książki Rybie oko po białorusku będzie brzmieć Rybina woka. Ale wiesz, tutaj na szczęście germańskie języki też tak strasznie nie odbiegają, bo jednak fish eye jakoś tam się spaja. Ale już drugi tytuł, mówimy o tym, co jest na stoliku. Jak zauważyłaś, już drugi tytuł z dziedziny przyrodoznawstwa lub ludowej biologii, powiedzmy, roślin, zwierząt i tak dalej. Samosiejki. O czym chciałem właśnie zapytać. Czy możemy tak nazwać twoich bohaterów i bohaterek tej książki opowiadań? Że oni są samosiejkami. Tak. Jakby długość metafory sprawdzamy. Wiesz co, ja w ogóle nie zastanawiałam się tak bardzo nad pojemnością tej metafory, bo mam wrażenie, że to jest najgorsze, najgorsze kuku, jakie może sobie twórca zrobić, to zastanawiać się, ile mu się w metaforze zmieści, ale to też powoduje, że ja potem mam właśnie bardzo miłe rozmowy przy takich pytaniach, bo myślę sobie, że jak najbardziej i że w ogóle moi bohaterowie wszystkich książek to są takie samosiejki, jak gdzieś we mnie spadnie jakaś opowieść, słowo, wrażenie, to potem z tego kiełkuje historia. I zresztą tutaj jak przyjechałam, bo przyjechałam z Krakowa chwilę temu właściwie i musiałam złapać jeszcze coś szybko do jedzenia, więc weszłam do McDonalda na dworcu, no niestety, i tam przysiadłam sobie na chwilę, no i po prostu obok mnie leciał tak wspaniały dialog obgadywania nowego chłopaka koleżanki, że ja już mam nową scenę w książce, więc tak się te samosiejki trochę robią i też proszę uważać, co się mówi przy stoliku w McDonaldzie. Dzięki, Dominiko. A przy okazji, dzisiaj nieobecna tłumaczka Alena Pietrowicz, ale może w jej imieniu jakąś stronę, a może i parę stron przeczytam, jeżeli pozwolisz mi na to w języku białoruskim. Może nie całe opowiadanie, jakieś kawałki krótkie. Alena Pietrowicz, która na tej samej scenie wczoraj dostała nagrodę translatorską Carlosa Shermana jako najlepsza tłumaczka prozy roku na język białoruski. Też w jej imieniu troszeczkę mówimy. A jedno z moich ulubionych opowiadań po białorusku nosi tytuł Zawieja. Podejrzewam, że coś w rodzaju zawieruchy było po polsku czy inaczej. Śnieżyca jest po polsku. Śnieżyca. Okej. Jeśli to jest to o mamie i córce, bo tam są O mamie Śnieżyca po polsku. O mamie i córce. Właśnie pytam, co mnie pomagała moja przyjaciółka, sztuczna inteligencja
w formułowaniu po A to polsku. ty na sztuczną inteligencję zerkasz do telefonu cały czas. Ja myślałam, że masz notatki. Nie, mam notatki, tylko że pisałem, czytałem po białorusku, cytowałem po białorusku, będę cytować i napisałem sobie kilka pytań, a potem poprosił przyjaciółkę, a przełóż mnie na język polski. Właśnie. Mama не спала уже 3 годы. Najwyższe mistrzostwo zacząć opowiadanie i dalej już masz czytelników, czytelniczek ze sobą. Tak zaczyna się jedno z moich ulubionych opowiadań. W nim katastrofa klimatyczna opisywana jest w antropomorficznych kategoriach. Od starożytności używamy wyrażenia Białorusini maci земля, maci przyroda, coś takiego, matka natura, matka ziemia. Nawet nad tym nie zastanawiając się. Pachamama. Pachamama mówią Indianie z Ameryki. No nie Indianie, Indigenas z Ameryki Południowej. Ty natomiast wymyśliłeś fantastyczną metaforę. Matkę zależną od klimatu, która jakby jak wielką niedźwiedzica mamy wspaniały z czasów radzieckich kreskówkę o małym niedźwiedziku i jego mamie wielką niedźwiedzicy, które właśnie nie śpią, to białe niedźwiedzie swoją mają w kreskówce swoją fabulę. Kiedy po raz pierwszy czytałem białoruski początek, była ostatnią z wielkich meteopatek. Mylnie przeczytałem zamiast meteopatek meteopoetek. Właśnie chciałbym porozmawiać o twojej meteopoetyce, jeżeli przyjmiesz ten termin. Jak wpadłaś na ten pomysł? Z matką, córką, z panią zimą i nie z panią i przez to zdrowotnymi problemami w związku z zmianami klimatu. No. Wzięło się to z mojej rozmowy z przyjaciółmi nie z Polski, którym próbowałam wytłumaczyć, czym dla Polaków jest odczuwanie ciśnienia i niekorzystny biometr. Nie wiem, czy wy macie coś takiego, że mówicie, że ciśnienie niskie, więc się źle czujecie. Mam żonę meteopoetkę, która reaguje na zmiany. No bo u nas to jest, mam wrażenie, takie dość powszechne, niezależnie od tego, czy się z młodszego, czy starszego pokolenia, że jakoś tak biometr niekorzystny, o Jezus, ciśnienie dzisiaj niskie, o Jezus, pogoda zła, to się źle czuje. A jak się na przykład pogada z kimś ze świata anglojęzycznego, też z Niemcami chyba jak rozmawiałam, to było w ogóle takie... O co wam chodzi? Ale ja to naprawdę odczuwam. Swoją drogą wczoraj bardzo źle się czułam i wiedziałam, że będzie padać wieczorem i zaczęło padać wieczorem. I wiesz, i pomyślałam sobie o tym, jak wiele też wiem po tym, jak bardzo dużo przeczytałam książek naukowych, popularno-naukowych, różnych opracowań, pisząc Samosiejki, bo to jest książka bardzo, wbrew pozorom, ugruntowana w takiej wiedzy nieliterackiej, uświadomiłam sobie, ile jest takiej szarej przestrzeni w naszym odczuwaniu, która jeszcze nie jest udowodniona naukowo, ale spokojnie w przyszłości można przeprowadzić te linie i to wynikanie. I ja myślę sobie, że może być tak, że w zależności od tego, w jakim regionie świata się mieszka, to ten wpływ pogody na człowieka jest różny i tam, gdzie dorastamy, to nasze ciało się inaczej do tego przystosowuje. I bardzo to było związane z tym, jak myślałam wtedy o krajobrazie, że krajobraz jest też w literaturze takim trochę niechcianym dzieckiem, że często na te opisy krajobrazu się narzeka, że to dużyzny, że to się omija. A ja miałam bardzo dużo myśli też w związku z krajobrazem, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie i uświadomiliśmy sobie, że ludzie tracą przyrodę, bo do zaminowanych, zarzuconych bombami miejsc nie da się powrócić i bardzo ciężko jest je przywrócić ludziom. A przyroda też niszczeje, a zwierzęta zaczęły uciekać do Polski zaraz na początku tej wojny i nie chodziło o zwierzęta domowe czy zwierzęta z zoo, tylko na przykład ptaki, które do nas wlatywały, więc
uświadomiłam sobie też, pisząc tę książkę, że to, co jest dla mnie największym wymiarem patriotyzmu i mojej miłości do miejsca, z którym jestem, jest związane zawsze z krajobrazem. I to raczej z krajobrazem, gdzie dużym elementem, ważnym elementem jest przyroda. Nawet jeśli to jest w mieście, to ta przyroda to jest coś, co wypełnia mnie zachwytem, tym wierceniem w brzuchu, tą potrzebą zaczerpnięcia głębszego oddechu, tą radością, kiedy widzę, że spadł śnieg i ten śnieg na ulicy wygląda jak światło, że ta przyroda jest, krajobraz, przyroda, mimo tego, że często jest właśnie traktowana jak tło, że ona jest sednem tego nośnika uczucia i emocji, które mamy dla miejsca, przynajmniej ja, dla miejsca, z którego pochodzę. I więc ta meteopatia jest według mnie trochę z tym powiązana, bo przyroda i pogoda, nie klimat, jakby cię poprawili wszyscy naukowcy, że pogoda i klimat to nie to samo, ale pogoda jest takim objawem klimatu i myślę, że w ogóle wspaniały czas na rozmowę o tym tekście, bo mamy wreszcie zimę i mówiąc wreszcie... Mamy po raz pierwszy dzień śniegu właśnie w Warszawie. Słuchaj, w Krakowie mamy już od 3 dni. No. Ale rzeczywiście jest tak, że przez kolejne lata, kiedy ja dorastałam, to się czułam jak taka babcia, która tym młodszym opowiada, że kiedyś to były śniegi. No ale naprawdę tak było, że jak ja dorastałam, to każda zima była śnieżna, zaczynało się często już w październiku, śnieg potrafił leżeć do kwietnia, zaspy były takie, że ja szłam do szkoły, a mieszkałam na południu Polski, nie że gdzieś tam w tych zimniejszych strefach, tylko pogranicze Śląska, Małopolski. I pamiętam, że potrafiłam mieć w wieku tam, nie wiem, 10 lat zaspy do szyi. Jak się na narty jeździło, no to w ogóle droga była wycięta jak tunel w Beskidach czy w Tatrach. I człowiek tak po prostu, wiesz, na własnej skórze widzi to gotowanie się żaby i jednocześnie ta wiedza zanika nawet pomiędzy nami, że jakby ja widzę, że już ludzie, którzy powinni o tym pamiętać, słabo to pamiętają, więc to było też takie trochę odzyskiwanie tej pamięci. A żeby nie było to jakoś gołosłownie, może kilka akapitów przeczytam z tej Śnieżycy. Czym dłużej mama spała, tym ciemniej robiłось. Dzień становился все коротейшим, снег все глыбейшим. За окнами вырастали сумёты, и от их здавалось, что покой заполняло срэбное святло. Здараліся дні, у якія, каб прайсці праз сад, даводзілася пратоптваць калідоры, бо снег мне быў па шыю. Ён ахутваў сцены, грувасціўся вакол муроў, падобны да коўдраў на ложку, дзе гняздзілася маці. Часам я ўсведамляла, што мама ніколі не бачыла зімы, і мне ад гэтага рабілася сумна. Тады я выбегала на свежы снег і таптала яго, пакідаючы на ім глыбокія выразныя следы. Я не ведала, чаму пакідаць сляды на некранутым снезе было так прыемна. Можа, так проста бывае з рэчамі, пасля якіх у нас застаецца шкадаванне. Больш за ўсё я любіла зімовыя вакацыі. Не трэба было думаць пра запіскі ад маці. Ніхто не стукаў, нават паштар прыходзіў радзей. Я сядала ў мамін фатэль, і як яна ўвосень глядзела ў акно. Мама храпла і мурчала, а я, захінуўшыся ў коўдру, ела персікі ў сіропе проста з бляшанкі. Запальвала гірлянду, за акном веяў ветер і грукаў снегам у шыбы. Мароз быў такі, што свет ледзь не лопаўся, але я сядзела ў бяспецы ў доме, глядзела тэлевізар або гартала кніжкі з малюнкамі. Пасля уздымалася завея, снег запаўняў паветра, ім можна было б удушыцца, калі выйсці на вуліцу і глыбока ўдыхнуць. Пасля абеду ўжо было цёмна, як уночы. Я захоплена глядзела, як свет знікаў, змяняў формы, распухаў ускругленыя, мяккія краявіды, якія ў нейкім сэнсе нагадвалі мне месцы, што мы наведвалі улетку з мамай. І нагле та ідылія кончыще. Пасля завеі птушкі прытуляліся адна да адной. Зранку некалькі з іх лежалі мёртвыя пад дрэвам. Астатнія скакалі вакол іх з гучным шчебетаннем.
coś na granicy prawie dziecięcej literatury. Dla mnie trochę Stuwi Jansson to się kojarzy. Nie wiem, czy inspirowałeś się w To dzieciństwie jest z tym. super w ogóle skojarzenie. Ja nie czytałam Muminków w dzieciństwie, dlatego że ja się przeraźliwie bałam kreskówki Muminki. I u nas w Polsce leciały Muminki chyba w środę zawsze, wieczorynka wtedy była jeszcze o 19:00 i wszystkie dzieci oglądały o 19:00 wieczorynkę i w środy ja zasłaniałam telewizor ręcznikiem, żeby przypadkiem ktoś go nie włączył, bo ja się tak strasznie bałam tych potworów, które się tam pojawiały. W ogóle moja wyobraźnia nie radziła sobie z tymi opowieściami Tove Jansson i rzeczywiście, słuchaj, ja czytałam Zimę Muminków, kiedy pisałam to opowiadanie jako kontekst, więc to jest bardzo, bardzo celne oko. Дякую, dzięki. У четвер у мяне з носа пачала расці фасоля. У суботу яна дасягала ўжо сярэдзіны лба. Чарговы майстар-клас пісання кароткай прозы, якая забірае ў падарожжа ўжо з першага і другога сказу. Chciałem zapytać właśnie o przekraczanie granic już w innym znaczeniu. W czwartek zaczęły mi rosnąć z nosa fasola. Jakie miejsce w świecie bohaterów książki zajmuje motyw transformacji i doświadczenie przekraczania, tak by powiedziałbym, egzystencyjnej granicy? Kiedy o to pytasz, to ja sobie myślę, że w ogóle mnie chyba bardzo interesuje zmiana. To, jak się zmieniamy w życiu, bo najbardziej też mnie przeraża również w takim kontekście bardzo współczesnym i politycznym, kiedy nie jesteśmy zdolni do zmiany, nawet jeżeli wszelka logika wydarzenia, otoczenia i po prostu świat nam krzyczy, że powinniśmy zmienić coś w sobie wewnętrznie albo jakiś pogląd, a my nie jesteśmy w stanie tego zrobić, co wynika często nie ze złej woli, tylko z jakichś braków, deficytów, nieszczęść, czy jakby to niekoniecznie są wewnętrzne rzeczy, ale mnie brak zmiany bardzo przeraża. I to nie w takim antykonserwatywnym sensie. Po prostu brak zmiany to jest brak życia. Kwintesencją życia jest ewolucja. No, truizm straszny, no ale tak jest. Więc rzeczywiście, jak pytasz o te metamorfozy, to ja sobie myślę, że wszystkie moje książki są bardzo o tym w różny sposób. Ta, którą teraz piszę, to jest już w ogóle jakieś szaleństwo, teraz mi to uświadomiłeś, jakieś szaleństwo pod tym względem, więc myślę, że ja w ogóle bardzo wierzę w metamorfozę, w zmianę może bardziej jako taką ważną regułę życia. Jeden z głównych utworów literatury antycznej mnie przypomniało się, wielki poemat Czytałam do tak? samosiejek, słuchaj, no. Nazywa się Metamorfozy i to jest, cała mitologia rośnie z tych metamorfoz, cała astronomia rośnie z gwiazdoźbiorami, z tych metafor. Wiesz, też jeśli się zastanowisz nad tym, jak opowiedzieć ewolucję językiem pozanaukowym albo językiem przednaukowym, to czy mitologia w pewnym sensie, taki obraz mitologiczny nie jest idealnym obrazem tego, jak gatunki się rozdzielają, jak gatunki łączą ze sobą różne elementy. Ja miałam teraz warsztaty czytania z młodzieżą w tym tygodniu i zrobiłam taką szarżę, że wzięłam książkę do czytania z nimi dość trudną, wydaje mi się, naukowo, o samoświadomości ośmiornic i w ogóle o tym, jak ewoluował umysł ośmiornicy. Bardzo polecam ją. W Polsce to wydało Centrum Kopernikus chyba, taka niebieska okładka. Nie pamiętam dobrze tytułu, ale oni nie mają innej książki o ośmiornicach. I tam na przykład jest w bardzo taki obrazowy sposób opisane to,
jak ze wspólnego przodka, bo jest takie błędne przekonanie, że człowiek wyewoluował od małpy. Nie, on ma wspólnego przodka z małpą. Tu jest małpa, tu jesteśmy my, tu jest wspólny przodek i potem jak schodzimy niżej, to jest wspólny przodek z ośmiornicą i na przykład wspólny przodek z małpą był 6 milionów lat temu, a wspólny nasz przodek z ośmiornicą 620 milionów lat temu. Więc trochę jak kosmos, 2 galaktyki się rozdzieliliśmy i mówię o tym dlatego, że to też chyba była taka myśl przewodnia w tej książce, to znaczy zastanawianie się nad tym, jak funkcjonują inne umysły, inny sposób myślenia. I to można odnieść do kontekstu ludzkiego, ale oczywiście, że wspaniale jest znaleźć sobie takiego obcego na Ziemi, a ciężko mi jest, poza roślinami, wymyślić bardziej podobne do takiego popkulturowego UFO zwierzę niż ośmiornica i nie mam na myśli jej kształtu, tylko to, że de facto natura z jakiegoś płaskiego robaka, który żył w zamierzchłych czasach, kiedy nie było jeszcze w ogóle życia na lądzie, wytworzyła 2 odrębne ścieżki bardzo zaawansowanego myślenia, bo wiemy, że ośmiornice mają bardzo zaawansowane umysły, tworzą społeczności, ale na przykład ich ramiona są w pewnym sensie niezależne, bo ich ośrodek, ich układ nerwowy nie jest, jak się po polsku mówi, ośrodkowy, centralnie sterowany, tylko u nich to jest bardziej rozproszone. Mątwy, które są z tej samej grupy zwierząt, mają całą skórę pokrytą komórkami interpretującymi światło jako kolor, czyli chromatoforami czy czymś takim. I panuje przekonanie, że one mówią za pomocą koloru i że być może mają jakiś język kolorów, którym się posługują. I to przenikanie się zmysłów, które wydaje mi się też odnosi się w pewnym stopniu do człowieka, bo widzimy w różny sposób kolory. I nie mówię nawet o tym, że ktoś ma daltonizm, ale na przykład osoby o niebieskich oczach widzą trochę więcej kolorów. Mamy bardzo różne spektrum słyszenia. Węch jest dla nas bardzo różnym aparatem. Dla mnie na przykład węch jest niesamowicie, jakby mam bardzo wyczulony węch i widzę, że jest dla mnie ważnym elementem odbioru rzeczywistości. Mój mąż w ogóle nic nie czuje. I wiesz, i to po prostu uświadomienie sobie, że można patrzeć za pomocą dźwięku na przykład w przypadku niektórych zwierząt, czy w przypadku roślin, że można patrzeć bez oczu i to jeśli właściwie przekroczyć te terminy naukowe i nazwać to tym, czym jest, to nagle nam to niesamowicie wszystko przybliża, więc no tak. Napisałeś parę opowiadań na ten temat w tej samej książce. I też jest to przykładem, jak prowadzisz wątek prawie poetycki przez różne opowiadania. A w jednym opowiadaniu osoba czasowa, jakby pozbawiona wzroku, zdolności widzenia, zaczyna inaczej spostrzegać przestrzeń, a w końcu już je coś z tej karmy dla psów. A i kilka opowiadań później, też w sytuacji ograniczenia, tak, przestrzenie zaczynają się dziwne metamorfozy między istotą o 2 nogach, powiedzmy, i istotą o 4. Chciałem zapytać właśnie sytuację COVID-u, sytuację lockdownu, kwarantanny, tych wszystkich ograniczeń. Czy może z tego całego nieszczęścia wynikać coś pozytywne, czyli jakieś doświadczenie, jakaś nauka i też dla pisarza. Białorusini mogą powiedzieć, że bez tego COVID-u mniej bylibyśmy przygotowani do emigracji, do kontaktów w rozproszonym między krajami, miastami i tak dalej. Tak. Na pewno uświadomiło trochę rzeczy to ludziom. Myślę, że element tego, że wiele rzeczy można robić zdalnie, był istotny. Natomiast mam wrażenie, że w Polsce my też tę pandemię aż takiej nie przecierpieliśmy. W tym sensie, że u nas ten lockdown był faktycznie na początku, ale potem to bardzo szybko zostało poluzowane. I jak tak porównuję to z doświadczeniami
znajomych z innych krajów, to u nas chyba nie było to aż tak mocne. Natomiast to jest ciekawe pytanie, bo wiesz, to z każdej rzeczy da się wyciągnąć, znaczy z prawie każdej rzeczy da się wyciągnąć pozytyw, ale ja nie wiem, czy dla mnie ma sens myślenie w kontekście pandemii o pozytywach, bo mam wrażenie, że cały czas jeszcze nie do końca przegadaliśmy negatywy, a podstawowym negatywem w Polsce to jest to, że mamy osoby, no teraz już pewnie dorosłe po części, ale wszystkie dzieciaki i młodzież, które wtedy wylądowały na lockdownie, no to dla nich, dla ich mózgów, dla ich relacji społecznych to była masakra. I wiesz, i ciężko mi po prostu, ciężko mi tak szczerze odpowiedzieć, co było pozytywnego, bo na pewno to jakby jestem w stanie wymyślić różne rzeczy, ale mam wrażenie, że to jest takie trochę pudrowanie. Mądrość po szkodzie, tak? Tak, że to jest takie trochę, że okej, to powiedzmy, co było dobrego, co się nam udało, ale to jest trochę takie pudrowanie tematu, który nie został przegadany. A jednak ważniejsze są elementy, które były szkodliwe, bo też COVID bardzo tak skupił się na ochronie służby zdrowia, na aspekcie politycznym, na wolnościach obywatelskich. Może to, że łatwiej sięgamy po pomoc psychiatryczną, że mam wrażenie, że możliwe, że to zamknięcie w COVID-zie sporo osób zmusiło do tego, żeby faktycznie sięgnąć po jakąś pomoc specjalistyczną, bo trochę tak już to już naprawdę ciężko się było przed całą sobą usprawiedliwić. Globalna pandemia, no nawet ja mogę już iść do tego psychiatry, więc może parę osób dzięki temu zyskało pomoc, której potrzebowało. Czy mogę zaryzykować i jakąś stronę z twojego opowiadania kwarantanna Śmiało. zacytować? Пачынаецца з пэўных практыкаванняў йогі, але гэтыя практыкаванні на дзіўную тэрыторыю заводзяць гераіню у абмежаванай прасторы. Я цалкам перастала мыцца. Я ўсё адно нікуды не выходзіла. Але я вырашыла хоць бы прыбрацца. Уключыла пыласос у розетку. Нават не ведаю, як я апынулася ў другім пакоі. Схавалася ў шафе. Праз гэтую ізаляцыю я сапраўды пачала адчуваць сябе дзіўна. Хай усё гэта скончыцца, сябры лопнуць ад смеху, калі я ім раскажу. Ха-ха-ха. Спалохалася пыласоса. Добра. Падумала, што пражыву і без навядзення парадку. Закінула пыласос у кут, але кожны раз, праходзячы праз вітальню, міжволі паскаралася, абыходзячы прыхінутую да сцяны трубу. Ад гэтага стрэсу я пачала больш есці. Калі я накладала сабе порцыю, мне здавалася, што ніткі сліны сцякаюць з куткоў майго рота, цягнуцца амаль да падлогі. Як смачна пахла. Пасля абеду я вылізвала міску. Такога апетыту ў мяне даўно не было. Я адчувала сябе ўсё лепей, як ніколі раней. Калі б я мусіла апісаць гэта нейкім чынам, то гэта было б так, быццам маё цела заўсёды было гатовае да скачка. Цяпер усё здавалася іншым, і толькі незнаёмыя мне гукі, якія даносіліся з вуліцы, усё мацней раздражнялі мяне. На шчасце я знайшла недзе стары тэнісны мяч, і каб расслабіцца, пачала шпурляць яго ў сцяну. Якое задавальненне! Я не буду читать до конца, каб не красці у вас прыемнасць, адчуванне, куды гэта ўсё. Але я думаю, што у вас уже з'явілася празрыстае падазрэнне, куды гэта ўсё вядзе. Я мам, zanim do mnie ktoś dołączy się, ostatnie takie pytanie. Troszeczkę już należy jedną stroną też do literackiego życia w Polsce i słyszę różne plotki, skandały, a czasem potrafisz. Chciałbym coś takiego organizować. Pytanie jak do młodej, ale już bardzo doświadczonej polskiej literatki. Coś by poradziłaś białoruskim kolegom, którzy pisarzom,
którzy spróbują jakby przeżyć w Polsce, a jednocześnie zostać w swoim zawodzie, zachowywać się jako literaci. Może są jakieś przepisy, z których trzeba korzystać? Tak, jeśli chodzi o utrzymanie się z literatury w Polsce, no to jest jak wszędzie, wiadomo, więc tutaj trzeba mieć drogę awaryjną. Natomiast jeśli chodzi o samo wydanie książki, to ja myślę, że my bardzo czekamy na prozę współczesną osób z Białorusi, osób z Ukrainy, które mieszkają w Polsce i przeżywają Polskę. Myślę, że nie wiem, czy chcecie usłyszeć coś takiego, ale myślę, że bardziej by polskie wydawnictwa zainteresowało wasze doświadczenie przez soczewkę polską, to jak się tu odnajdujecie, jak się tu wam żyje, albo o bardzo mocnej współczesności. Chyba że piszecie coś gatunkowego, wtedy to w ogóle nie ma znaczenia, no bo gatunkowe rzeczy zawsze jakby niezależnie od kontekstu, jak to jest kryminał, fantastyka, no to jest trochę oddzielone od życia codziennego, ale jeśli piszecie stricte prozę współczesną albo poezję, to ja myślę, że na pewno łatwiej to będzie wydać, jeśli to będzie, jeśli będziecie się w tym też namyślać nad Polską. To strasznie brzmi. Ale bo ja myślę, że też taka książka jest bardzo nam potrzebna, że to by po prostu wywołało słuszne zainteresowanie, byłoby czytane. Myślę też, że to jest wystawianie się na nieprzychylne komentarze, bo w Polsce bardzo silnie, jak sami wiecie, pewnie znacznie lepiej niż ja, działa dezinformacja rosyjska. A niestety część osób jest na nią podatna, więc na pewno trzeba by się przygotować i mieć grubą skórę. Jeśli chodzi o praktyczne rzeczy związane z wydawaniem książek, to najlepiej, jeśli już jesteście opublikowanymi twórcami, to nie wysyłać na poczty literackie, tylko przez kogoś to dać do wydawnictwa, przez kogoś, kogo znacie, przez jakiegoś pisarza, dziennikarza, redaktora. Nie chodzi o to, że potrzebne są znajomości, ale na poczty literackie trafia bardzo dużo tekstów. Je często obsługują na przykład stażyści i oni nie zawsze wyłapią książkę, a jeśli to... Poza tym jako rodzaj spamu to traktują. Nawet nie, wiesz, bo jest też taki trend, żeby wyłapywać te debiuty, ale po prostu to jest kolejne zapośredniczenie. A jeśli ktoś zaniesie waszą książkę do wydawcy i powie, słuchaj, no przeczytałem, to jest fajne, rzuć na to okiem, to wam niczego nie gwarantuje, ale poza tym, że ktoś na to faktycznie rzuci okiem i to ktoś, kto tam już bardziej decyduje. Nie wiem, jak z kwestią tłumaczenia. Myślę, że dobrze by było mieć fragment przetłumaczony, bo u nas, no my nie znamy, absolutnie nie znamy białoruskiego, a rosyjski zna mało kto, jak sami lepiej wiecie niż ja. Więc myślę, że trzeba by zainwestować w przetłumaczenie. Zresztą pewnie sami jesteście w stanie przetłumaczyć, no to już w ogóle. Różne rzeczy z tego autotłumaczenia mogą wynikać. Inaczej, faktycznie, bo jeśli sami przetłumaczycie, to warto może zapłacić komuś takiemu faktycznie sensownnemu, kto wam zrobi korektę, może małą redakcję. I niekoniecznie nawet całość, ale przynajmniej fragment, taki, który uważacie, że jest dobry. Więc to tak, jak w ogóle gadać z wydawnictwami. Jakby się już udało, są zainteresowani, to zdecydowanie trzeba zapytać jakichś sensownych autorów, jak tam się wydaje. Bo wydawnictwa są różne w Polsce i raz, że różnie traktują ludzi, ale dwa, że nie wszystkie dobrze promują książki. A u nas ta promocja niestety jest kluczowa przy wydawaniu. I jak książka... Zauważyłem, że chętnie w tym uczestniczysz i pomagasz. Odnalazłem twój blurb do okładki Eugenii Kuźniecowej. No, ale wiesz co, to już Eugenia jest wydawana przez Znak, więc Znak to jest taki duży dom wydawniczy, więc tutaj... Czyli już poradzi, mając kontakty ze Znakiem. No, wiesz co, w ogóle, no jeśli ktoś z was coś ma i chciałby, żeby to podać dalej, śmiało możecie mnie pytać. Ja nie zawsze mam czas, ja teraz niestety dużo pracuję, w sumie cieszę się, że mam pracę, ale nie zawsze mam czas, żeby przeczytać, natomiast jeśli ktoś chciałby zapytać o konkretnego wydawcę jakieś porady, to na priv ja chętnie zawsze szczerze odpowiem, jeśli coś wiem, no bo publicznie nie mogę
mogę mówić takich rzeczy. Jasne. Natomiast też jeśli już macie jakąś umowę na stole, to absolutnie trzeba iść do prawnika od praw autorskich polskiego. Jeśli się da podpytać polskich kolegów o to, jak wygląda kwestia procentów. U nas to jest ciężki temat, ludzie nie chcą o tym gadać, ale Unia Literacka jest takim miejscem, gdzie... Ja nie jestem osobiście członkinią Unii Literackiej, ale myślę, że możecie spróbować... Chyba mają na stronie nawet takie przykładowe algorytmy tych I teraz umów. tak o tym myślę, że to jest też dobra droga, żeby trochę zyskać wsparcia, że możecie też zapisać się do Unii Literackiej, bo to jest Związek Zawodowy Pisarzy Warszawski, niby ogólnopolski, no ale taki warszawski. I oni naprawdę mają tam bardzo dużą grupę pisarzy, wiedza jest raczej przekazywana, właśnie można się dowiedzieć o różnych rzeczach związanych z tym, jak się konstruuje umowy, jak negocjować, jakie są stawki. I tyle. No, poza tym no to po prostu życzę wam przede wszystkim, żebyście trafiali na fajnych czytelników, bo tak po paru latach w tej branży myślę, że to jest najważniejsze, żeby trafiać na fajnych czytelników, a dobry wydawca w tym pomaga. Dzięki, wielkie dzięki. Дорогие сябры, долучайтеся до моих пытаний. У нас есть некалькі хвілінак са сваімі. Можете по-беларуску, можете по-польску. Сярод нас ёсць прафесійная перакладчыца Марыя Луцевіч, якая можа дапамагчы, калі я не спраўлюся. Wszystkich onieśmieliliśmy. Wyczerpałeś temat. A powiedz kilka słów właśnie w związku z ośmiornicami. Zaczęłaś tak troszeczkę mówić o tym, nad czym dziś pracujesz. Co z tego będzie? Dobra, to powiem tak konkret bardziej. Nigdy nigdzie jeszcze tego nie mówiłam. No to będzie taka książka, fantastyka, współczesna, potwory, polowanie na potwory w Krakowie, ludzie gołębie, czary, nie czary i serwis Ludzie gołębie to przez przycinek, tak? Nie, ludzie gołębie. Mam bohatera, który zamienia się w gołębia. Myślę, że to będzie najbardziej, nie wiem czy można, no przeklnę już, pojebana z moich książek. Людцы добрые. З намі была, ёсць, і спадзяюся, гэта працяг добрай традыцыі, якая не скончыцца, і чакаем з нецярплівасцю рыбінага вока па-беларуску. Пераклад ужо ёсць і шукае дарогі да выдаўцоў. Дамініка Словік. Dziękuję bardzo. А насупраць яе там найграмчэй і найвышэй трымаючы рукі пляскаў Андрэй Янушкевіч, у якога вы можаце тут і цяпер зараз знайсці самасейкі. І ведаеце, што рабіць з аўтаркай. Одна падзея сённяшняга вечара у гэтай самай у пляцоўцы Б. Яшчэ адна падзея сённяшняга вечара перад паэтычнай кантатай у касцёле святога Александра. Гэта канцэптуальная, вельмі важная размова пра нас як насельнікаў імперіі і пра тое, як нам пераадолець гэта ў сабе, пра годнасць малых нацый, культурны рэнесанс у цені імперіі. Праз 5 хвілінак, калі ласка, далучайцеся да гэтай размовы.
размовы. Ірина Герасимович, перакладчыца, выдаўчыня, не ведаю, як тут ужо, які фемінітыў прыдумаць, якая будзе голасам Беларусі у гэтай размове. Ігор Коцюх, калі ласка. Складанай ідэнтычнасці голас, як мы сёння даведаліся на мерапрыемстве, калі ласка. Так. Софія Оксанен, welcome. Мадыраваць дыскусію будзе Павел Баркоўскі, а дапамагаць паразумецца нам усім выпускнікам імперіі будзе Марія Луцевич, калі ласка. Так, дзякуй усім, хто прыйшоў на гэтую сустрэчу. У нас сёння мусіць быць такая вельмі нязмушаная дыскусія на вельмі непростую тэму. Няпростая яна ўжо у самой фармулёўцы. Мы сказали, што гэта будзе пра годнасць малых народаў ці пра годнасць малых нацый. Хаця мы ўправе сабе так не лічыць малымі нацыямі. Гэта такі пэўны стэрэатып малых нацый, які навязваецца звычайна усімі імперскімі наратывамі пра тое, што ёсць вялікія народы з вялікай гісторыяй, вялікай культурай. Ну і нейкія малыя народы, якія лепшае, што могуць зрабіць, гэта патрапіць у поле ўвагі імперыі, каб яна іх цывілізавала і давезла да свайго ўзроўню. І наша задача зараз паразважаць, што адбываецца ў нашым балтыйскім рэгіёне, я бы сказаў так, таму што Беларусь часта адносіць да балтыйскага рэгіёну, і туды таксама адносяць народы краінаў Літвы, Латвіі, Эстоніі. Сёння у нас ёсць прадстаўнік якраз Эстоніі, Ігор Коцюх. І Фінляндыя таксама, Софія Оксанен, якая рэпрэзентуе адначасова і фінскую, і эстонскую ідэнтычнасць у гэтай дыскусіі. Я спадзяюся, вось тры краіны, тры народы змогуць паразважаць пра тое, наколькі яно быць у цені імперыі і наколькі гэта магчыма развіваць сваю культуру, калі імперыя настойвае, што яна менавіта стварае культуру, што яна стварае узоры, яна стварае традыцыю. І таму маё першае пытанне, хуткае пытанне да ўсіх, напэўна, тут прысутных. Як вы лічыце, ці сапраўды удаецца Расіі, расійскай імперыі у нашым рэгіёне перамагчы і стварыць такое ўражанне, што нас не існуе, што гэтыя все малыя народы гэта цікавыя толькі самім сабе маленькія выспачкі, якія мусяць быць перыферыйнымі і ніяк не ўплываць ні на якія сусветныя працэсы, у той час як імперыя можа на гэта прэтэндаваць поўным правам. Хто бы хацеў пачаць? Ну, вы ўжо, вядома, здагадваецеся, што адназначна адказаць на гэтае пытанне немагчыма. І пытанне тут яшчэ пра рэцыпіентаў, напэўна, для каго стварыць такое ўражанне.
Шмат для каго удаецца, я б сказала, нават унутры Беларусі, унутры беларускай культуры, бо гэта такі тыповы рух ад перыферыі да цэнтру. І, на жаль, нават у беларускай культуры мы назіраем, што хтосьці, нейкі аўтар, аўтарка, яны павінны спачатку займець імя, гісторыю ў цэнтры, неважна на захадзе ці на ўсходзе калісьці, і толькі потым яны пачынаюць успрымацца унутры беларускай культуры. Я вельмі крытычна стаўлюся да гэтага. Я лічу, што нават імёны, якія мы зараз прымаем у коле беларускай сцэны, я кажу менавіта не беларускай моўнай літаратуры, а беларускай сцэны, мы павінны ўсё ж такі тэматызаваць і гэтыя гісторыі станаўлення праз цэнтр, бо гэта сапраўды вельмі цікавы досвед. Але разам з тым я назіраю ўсё ж такі і тое, што зараз абсалютна не паўсюль, але ёсць пэўныя месцы, дзе пачынае шліфавацца позірк на перыферыю, і перыферыя успрымаецца як нейкая вельмі каштоўная субстанцыя, як прастора шматграннасці, як паліфонная прастора, як прастора, дзе заўжды шмат галасоў, шмат сутыкненняў, і гэта перыферыя набывае вартасць па-за межамі цэнтру. Я бачу гэта ў навуковай сферы. Напрыклад, не так даўно мы абмяркоўвалі Гогаля як украінскага аўтара. І Гогаль – гэта аўтар перыферыі расійскай імперыі. І калі мы глядзім на тое, як ён збірае гэтыя гісторыі і гэтак далей, гэта робіцца зусім іншая прызма. І гэта таксама адчуваецца. Таму і так і не. На жаль, гэтая расійская машына, яна вельмі моцная. І гэтыя наратывы, якія распаўсюджваюцца, вот зараз мы робім з калегамі зборнік, ён называецца Global Narratives of Russian Disinformation, глобальныя наратывы расійскай дэзінфармацыі, і мы разумеем, што там вельмі мала абсалютна новых наратываў. Яны ўсе сінкуюцца гістарычнымі наратывамі. Гэта ўсе гісторыі, якія мы ўжо так ці іначай чулі. І зараз вось разбачыць гэта, навучыцца гэта дэканструяваць і глядзець на гэта іншымі вачыма, гэта нас усіх задача. Мне вельмі блізка было тое, што учора казала Софі Оксенен, таму што я разумею, што гэта абсалютна супадае з маім досведам беларускай перакладчыцы, беларускай даследчыцы ў швейцарскай акадэміі. Гэта вось тое, што нам патрэбна, мне здаецца. То бок мы зараз акурат у тым стане, калі мы можам актыўна удзельнічаць у фармаванні новых ліній погляду. Якою мені розмовляти, англійською чи російською? Українською так само. Добре. Дивіться, я попробую українською, але можливо так само російською. Я вчитель естонської мови, так само перекладач з естонської мови на російську мову, так само з російської мови на естонську мову. І в цьому питанні, яке казав Павел, мене турбує два пункти. Один із них – це то, що больші і малі народи чи культури, коли я працюю як перекладач, то для мене всі культури – великі культури. Нет больших и маленьких культур, есть количество кадров, да, которые делают эту культуру. Если мы говорим об эстонской культуре, то, ну вот, например, композитор Арво Пярт. Человек, который несколько десятков лет жил в Германии, и недавно, совсем недавно, несколько лет назад, он вернулся в Эстонию. Он никогда не отказывался от своей эстонской идентичности.
Он никогда не отказывался от 2 точек над буквой «А» в своей фамилии. Хотя это так неудобно. Но в этом выражается тоже его идентичность. Он пярт, а не парт. Или же эстонский поэт и мыслитель Ян Каплинский, переводы на белорусский, которого звучали сегодня несколько часов назад. Но тоже это большая, это великая культура, это большой европейский и мировой мыслитель. То есть нет больших и малых культур, больших и малых языков. Речь только о количестве кадров, которые создают эту культуру или литературу на этом конкретном языке. Это первый пункт. Второй пункт, говоря о Балтийском регионе и о различных уловках, которые используют российский официальный язык, будь то в советское время или сейчас. Ну вот посмотрите, одно дело сказать Балтийский регион, и другое дело сказать прибалтийские страны. Что такое прибалтийские страны? Ну, почему-то считается, что это Эстония, Латвия и Литва. Но вокруг Балтийского моря гораздо больше стран, чем эти 3. Когда мы говорим о Балтийском регионе, иногда звучат мысли, что возможно и балтийская культура. Мне кажется, что этот нарратив очень спекулятивен, потому что на самом деле это совершенно разные культуры. Ну, вот, например, я родился и вырос в Эстонии, я эстонский филолог, учитель эстонского. Моя подруга из Латвии, она латышка. Если я буду говорить по-эстонски, она ни одного слова не поймет по-эстонски. Если она будет говорить по-латышски, я не пойму ни одного слова по-латышски. Мы соседи, но это совершенно разная культурная ситуация. То же самое касается литовского языка. То есть вот это использование термина «прибалтийские страны», ну, вот такой конструкт, да, это какой-то геополитический кульбит, который к реальности не имеет отношения, равно как и современный термин «балтийская культура» или что-то подобное. Есть отдельные уникальные культуры, идентичности, языки. Well, I'm happy that you mentioned Arvo Pärt because Arvo Pärt is an excellent example of how geographically small country can be a cultural super power. Arvo Pärt is actually the most performed contemporary composer and comes from the country of a population of 1.5 millions. Так, вялікі дзякуй, што вы узгадалі пра гэтыя балтыйскія краіны, бо я таксама адзін з цудоўных прыкладаў і як бы пра гэтага кампазітара, пра якога вы гаварылі, я паходжу з краіны, якая налічвае 1,5 мільёна людзей. And Kaija Saariaho is just deceased, but anyway, contemporary composer from Finland, and she's the most performed female composer in the world, coming from the country of 5 million people. І сапраўды спадарня Кая, якая з'яўляецца сучаснай фінскай кампазітаркай, найбольш вядомая сучасная сусветная кампазітарка, якая паходзіць з краіны, якая налічвае 1,5 мільёна людзей. And neither of these countries or these ethnicities were considered capable of creating art in the 19th century. І сапраўды гэтыя маленькія народы, у тым ліку той народ, з якога яна паходзіць, у 19 стагоддзі яны мелі вельмі абмежаваную здольнасць ствараць уласную культуру. My writing language is Finnish, and Finnish language was not considered suitable for writing fiction at all. І, наприклад, я представляю фінскую мову, і фінська мова наогул довгий час не усприймалася як мова мастацької літератури, на якої можна створити гэтую мастацькую літературу. And the same was also in Estonia. Estonian language was not considered suitable for art at all. І теж можна сказати про естонську мову, що естонська мова так само довгий час не усприймалася як та мова, на якої можна створити мистецтво наогул. But nobody is thinking like this, anymore. So in that way, both of these languages are very good examples of
of changing the scale and also the respect and thinking of the language into something totally different in actually historically rather short period of time. Але я думаю, што ніхто больш ужо так не думае, таму абедзве гэтыя мовы гэта цудоўны прыклад таго, як можна развівацца і як можна зрабіць крок наперад на працягу дастаткова кароткага часу. But of course now it's worth mentioning that of the 24 Finno-Ugric languages, then only 3 of them are having good literary culture and strong literature, and all of them are thriving in their own national states, and the rest of them are dying in Russia. Ну, але, конечно, калі мы скажам пра мовы Расіі, Расійскай Федэрацыі, то мы бачым, што толькі некаторыя з іх ствараюць уласную культуру, уласныя літаратурныя творы, а большая частка з іх, на жаль, памірае. And all the languages I understand, then actually only Estonian language is the only one without a trace of any colonial past. І калі казаць пра тыя мовы, якія ўжо былі згаданы, то эстонская гэта, мабыць, адзіная мова, якой няма ніякага каланіяльнага мінулага. Так, дзякуй вялікі за гэта ўступнае слова. Я бы хацеў развіць гэтую думку. Любая імперыя, якая адчувае сабе цэнтрам, рэгіянальным цэнтрам развіцця, часам і глобальным супергульцом, яна імкнецца да таго, каб все культуры побач імкнуліся бачыць у ёй таксама культурны цэнтр. То есть вся культурная творчасць, все культурныя працэсы мусяць арыентавацца на яе узоры. Яе пісьменнікі, яе там музыкі, яе тэатры мусяць быць тымі крыніцай натхнення, ну і тымі цывілізацыйнымі фактычна узорамі, на якія мусяць імкнуцца суседнія народы. І вось у мяне тады пытанне да вас. Ці, на вашу думку, удалося вось культуры тых народаў, якія вы прадстаўляеце, вырвацца за гэтую пастку, не быць проста культурным прыдаткам да рускай культуры, не арыентавацца на яе ўзоры і быць такім цалкам незалежным ці збольшага незалежным культурным гульцом, на якога вось гэтая культурная матрыца імперыі не ўплывае маніпулятыўным некім чынам, што мы не меряем сабе імперскімі паэтамі, мы не меряем сабе імперскімі культурнымі наратывамі. Ці ўдаецца гэта на ўзроўні вашых культур, як вы лічыце? Я думаю, што галоўная праблема нават не ў тым, што імперыя хоча стварыць такі магніт у цэнтры, а праблема хутчэй у тых, хто, скажем, у Беларусі пачынае арыентавацца, бо ніхто не можа мяне прымусіць арыентавацца на цэнтр, як бы цэнтр гэтага не хацеў, калі я гэтага не раблю. Правильно? Таму мне, напрыклад, было б вельмі цікава пачуць адказ на гэтае пытанне, напрыклад, ад Сашы Філіпенкі. Гэта цудоўны прыклад чалавека, які акурат быў у цэнтры у Расіі і зараз уваходзіць у беларускую прастору незалежнай беларускай культуры альтэрнатыўнай, ці як бы мы гэта не назвалі. Мне здаецца, што я насамрэч у гэтым сэнсе не вельмі добрая адрасатка да гэтага пытання, таму што ў мяне вельмі мала кантактаў у Расіі, напрыклад. Таму што я была абароненая ў пэўным сэнсе тым, што я перакладчыца на беларускую мову, і па сутнасці, ну, нават зараз, калі калегі-славісты мяне пытаюцца пра нейкіх сучасных расійскіх аўтараў, я, праўда, лепш ведаю нямецкамоўную літаратуру, бо я германістка, чым рускую літаратуру. Як сказаў адзін калега, не магу пахваліцца тым самым.
Вось так склалася. І гэта не таму, што я нейкая такая вот спецыяльна гэта рабіла і гэтак далей. Гэта просто было ў пэўны момант нецікава. Да? Вось гэта як бы, як размяркоўваецца зацікаўленасці. Мяне гэта вельмі захапляе. Я карыстаюся рускай мовай, гэта моя другая мова, абсалютна. Я чытаю, вось мы выдавалі мінскую школу, рускамоўны альманах, але зноў жа тут вельмі важна, як мы карыстаемся мовай. І мінская школа, акурат альманах на рускай мове, але зусім з іншымі задачамі, з іншымі практыкамі, з іншай мадэллю працы. Гэта акурат вось гэта ўжытак рускай мовы на перыферыі. Вось. Мне здаецца, што вось у тым коле, у якім мы зараз тут сабраліся, гэта можа быць не цалкам удаецца, але мы на шляху, я б так сказала. Але ў краіне, у якой ёсць шмат бібліятэк імя Александра Пушкіна. Я сказала, у гэтым коле, дзе мы зараз размаўляем, мне хочацца думаць, што мы на шляху. Але, вядома, беларуская прастора наогул, там прастора афіцыйнай культуры і гэтак далей, гэта або зноў жа бібліятэкі, тое, што ўспрымаецца на узроўні проста асяроддзя. Гэта, канешне, абсалютна прапітана рускай культурай і вось гэтым стаўленнем да рускай культуры як да вялікай культуры. На жаль, з іншага боку, у нямецкамоўнай прасторы. Вось я там назіраю, я там вельмі змагаюся вось гэтым канструктам, але ж вось вялікая расійская культура. Да, у нас, напрыклад, у Швейцарыі быў цікавы скандал, ну, не ў нас, бо я не ўдзельнічала, амаль, толькі ў кулуарах. Міхаіл Шышкін заснаваў прэмію «Дар», якая павінна уганароўваць, ушаноўваць рускамоўных літаратараў кшталту з іншых краінаў. У чым праблема ў гэтай прэміі? У тым, што гэта робіць чалавек з Расіі, і ў тым, што большасць людзей, якія там удзельнічаюць, яны па сутнасці, нават калі ў іх іншае паходжанне, гэта людзі рускай культуры. І было вельмі складана патлумачыць нямецкім швейцарскім калегам, што не так з прэміяй «Дар». Да, ну, апроч таго, што там яшчэ быў скандал, хто атрымаў гэтую прэмію, гэтак далей. Вось, таму што, мне здаецца, ўсё, што выходзіць з гэтага цэнтру, яно мае пячатку вось гэтай вялікай культуры. І менавіта я чула вось акурат у гэтых дыскусіях з нагоды гэтай прэміі, так, але ж вялікая руская культура. І вось учора, акурат задаючы пытанне Сафія, сказала, што яны не разумеюць, што нават кэнселінг, пра які яны вельмі шмат гавораць, гэта прывілея. Таму што беларускую культуру ў Заходняй Еўропе мы нават не можам закэнселіць, бо яе там проста няма. Па факце. Вось. І таму мне здаецца, што гэта будзе вельмі складаны шлях, і ён складаецца з вельмі канкрэтных крокаў, то бок канкрэтныя пераклады беларускай класікі, беларускіх сучасных аўтараў і гэтак далей, канкрэтныя пераклады сусветнай класікі на беларускую мову. І я вельмі хочу думаць, што менавіта наша падпольная культура гэта будзе такі, зможа даць штуршок і распаўсюдзіць гэтае стаўленне, так што, магчыма, і ўсё больш і большыя колы будуць у гэтае ўцягнуты. У мяне ёсць спадзеў, але сітуацыя вельмі складаная. Дзякую, Ірына. Ігор, вось наш нелегітымны кіраўнік у свой час наракаў беларускім літаратарам: дайце мне нашу вайну і мір. Да, не Гамлета Шекспіра, не Фауста Гёте, не Дон Кіхота Сервантеса, а менавіта вайну і мір. Зразумела, вось для мяне гэта прыкмета відавочнай такой савецкай каланіяльнай спадчыны. Ці вось з эстонскай культуры, ці сапраўды ўдалося пазбегнуць вось гэтай лавушкі каланіяльнага мыслення, і яна ніколі не арыентавалась на вось гэтую рускую культуру? Я думаю, что этот вопрос
с точки зрения белорусов выглядел бы одним образом, с точки зрения эстонцев с еще одной перспективой открывался бы. Ну а с точки зрения Софии и Финляндии это как еще один взгляд, третий взгляд. С точки зрения Эстонии вот эта дихотомия центр и периферия, она прекратила свое существование в 1991 году. Просто как однажды Берлинская стена рухнула, так и Москва перестала быть центром для Эстонии в 1991 году. То есть наконец-то это было оформлено, да, де юре, и с тех пор Москва не имела какого-то решающего голоса в построении культурной политики того, что важно с точки зрения эстонского режиссера или художника или писателя. В 2014 году, если вот так с точки зрения Эстонии наблюдать, то этот центр, по сути говоря, открыл первую главу своего банкрота, и тотально он обанкротился и обнулился в 2022 году, 24 февраля. Я не знаю, насколько, как представитель эстонской культуры, я компетентен и должен анализировать то положение, в котором русская культура оказалась в свете всех этих событий. Ну, то есть это переосмысление своей позиции, да, переосмысление своего пути до точки 24.02.22. Это переосмысление вот этого самого империалистского образа действий и мысли и прочее, прочее. Эстония самодостаточна, эстонская культура, язык, литература, музыка, кино, они самодостаточны. Им не нужно искать лобби в виде большого брата. У них есть свое содержание, которое они предлагают миру. Если говорить о каком-нибудь союзнике для Эстонии, то я думаю, что в первую очередь это и будет Финляндия. То есть это вот такая интенсивная коммуникация в двух направлениях, когда мы интересны друг другу. И в этом смысле замечательно сложилось, что моей соседкой как раз Софья является. Well, maybe because, I represent nations which actually, because nobody else speaks our language, so there are no other cultural centers. But maybe I should say something about cultural export. Так, добре. Я тут, справді, єдина представничка Естонії, і нема нікого іншого, Фінляндії, хто б розмовляв так на моїй мові, тому я б хотіла сказати, що ми не маємо інших країн, які ми експортуємо нашу мову. Справді так є. And, when my first book came out in Finland in 2003, nobody in Finland thought that, and I didn't thought that my books would get any translations. І, справді, коли я публікувала свій перший твор у 2003, ніхто у Фінляндії не думав, я, справді, так само не думала, що мой твор буде перекладений, мої твори будуть перекладені на таку велику кількість мов. And of course, even, if you write in Finnish, then you are not expected to be translated. І відомо, навіть коли ти пишеш по-фінську, ти не чекаєш, що хтось тебе буде перекладати. But then I happened to get a Swedish agent. And Sweden is a country that knows how to sell culture. І потім я зустріла шведського агента, а Швеція – це країна, яка відає, як продавати культуру. And they didn't think at all that I couldn't get a translation. They have this Swedish confidence, They are just go to the world, coat open, always ready to, go, and they are not staying in the corner. They have this backbone, Swedish self-confidence, that they are certain that what they sell has value. І справді їх можна було повчитися тому, що вони заходили навіть зачинені двері, вони були вельми впевнені у собі, і вони відали, що вони ліпше, і вони можуть продати те, що вони створюють. And thanks to the fact that Nordic noir
sells well, and part of that successful is thanks to my agency, who knows how to sell Nordic noir, then they have also money enough to sell my rights. І дзякуючы таму, што яны прадалі гэты Nordic Noir, яны ведалі, як прадаць і мае творы, як зарабіць на гэтым грошы. So I have to say that even though, you know, Finland does have, officially they do support cultural, you know, export. In reality, no. Ну і хоць ёсць нейкія афіцыйныя праграмы па падтрымцы Фінляндыі, яе культуры, як бы афіцыйна, але насамрэч не. So the reason why I have translations in over 40 language territories is simply because Swedes believed in my books. І цяпер, чаму у мяне ёсць пераклады маіх твораў больш, чым на 40 моў, гэта таму, што шведы паверылі ў мае кнігі. And thanks to this Swedish confidence, that the confidence that Swedes decided to sell my books, I think I could even say that it was a decision. And when they decide to sell something, then they make the market plan, then they think how to pitch it, and they have this confidence. And I think this is, you know, this is also, you know, Finns don't have that confidence. We simply don't. We are ready to sit in the corner, and we are not, I mean, nobody is going to pick you from the corner. Even at the big book fairs, you know, Finns might go find another Finnish person to speak Finnish, and then they go to the corner. And Swedes don't. And that's the difference. And yeah, so in that way, I have benefited from their confidence, but also there was something that was a bit, I don't know, unexpected, was that the owner of my agency, or his mother is actually from Hungary. So in that way, they actually did have a better understanding of Eastern European matters than actually the average Swedes. Ну і сапраўды, дзякуючы таму, што шведы ў мяне паверылі, яны дапамаглі мне і перакладацца, і стаць больш папулярнай, бо у фінаў такі характар, што мы б сядзелі ў куточку і нават на кніжных кірмашах, седзячы ў гэтым куточку, мы шукалі б іншага фіна, які б да нас прыйшоў, з намі паразмаўляў, і разам пайшлі б пасядзець у куточку, але не, шведы абсалютна іншыя. Яны больш актыўныя, лепш гэта ўсё прадаюць, і таксама дзякуючы майму выдаўцу, маці якога паходзіць з Вугоршчыны, ён таксама лепш разумеў гэты кантэкст цэнтральнай ўсходняй Еўропы, і я думаю, дзякуючы ўсяму гэтаму, ён таксама быў, ну, як бы лепш разумеў, пра што я пішу. So if you want, you know, to find readers in other countries, then you need agents. And I mean, that's a business. It's a very complicated business, but I don't think, you know, you don't have powerful agencies in any of the Eastern European countries to sell the rights. That's not something that actually could be put on author's shoulders, because it's a special talent and special skill, actually. So, and of course we can get, you know, support from different countries for cultural exchange, but to find new readership in new countries, then we do need, or Belarusian authors need agencies. And then again, another thing is the translators, and to get the because otherwise books just don't travel. And then for the translators, you need to teach Belarusian language somewhere, you know, also in countries that might not have other ties to Belarus at all. Таму, безумоўна, найлепшы шлях гэта знайсці добрае агенцтва, але ведаю, што ва ўсходняй Еўропе праблема з добрымі агенцтвамі, таксама праблема з тым, каб былі перакладчыкі, для каб гэтыя кнігі падарожнічалі, то бок хтосьці ў Фінляндыі павінен ведаць, павінен вывучыць беларускую. Ну і вядома, што з гэтым усім ёсць вялікія праблемы. Я хацела адну заўвагу яшчэ зрабіць. Мне здаецца, што мы адвучаемся глядзець у кірунку цэнтр, але нам трэба яшчэ вучыцца глядзець самі на сябе. Нам трэба вучыцца глядзець на прадстаўнікоў сваёй жа сцэны.
Таму што не ведаю, вось, напрыклад, я ўдзельнічала ў адной дыскусіі, там беларуская была мадэратарка, і яна не сказала практычна ніводнай правільнай інфармацыі пра маю біяграфію. Я думаю, на якім позіркам на мяне глядзяць? Я просто, паколькі я не зусім, там, я не ў Польшчы, я не ў цэнтры дыяспары, я не у Вільні. Вось. І за апошнія гады ніхто ў мяне не запытаўся, што я перакладаю. Можа быць, ёсць нейкія супольныя... Ну, тобто, я пытаюся, таму што ў нас ёсць наша акцыя, я гэта раблю, але я вельмі мала адчуваю ўвогуле нейкай зацікаўленасці з боку беларусаў. Я кажу выключна пра сваю асобу і пра пераклады зноў жа, так? Я не разумею, чаму. Таму што няма вось гэтай нейкай, не ведаю, вельмі часта ў беларускай культуры тое, што ўсё ж такі можа адбыцца, яно звязана з нейкім актывізмам. Да? І мне не хапае вось такога ўдумлівага позірку, якія б адсочвалі, гэта розныя маюць быць позіркі, якія б адсочвалі, а што ж адбываецца ўвогуле ў беларускай культуры. Не проста збіраліся, і гэта добра, што беларусы сабраліся, і ўжо добра, і досыць з іх, і хай яны будуць. А такой змястоўнай, куратарскай, я не ведаю, інстытуцыі, пляцовак. Ну, мне здаецца, што іх павінна быць якамага больш. Вось, каб была гэта шліфоўка, позірка на саміх сябе, на тое, што адбываецца ў нашай культуры. Вось. А што тычыцца перакладу, гэта таксама вельмі цікавы момант. Я увесь час чую, няма перакладчыкаў з беларускай мовы. Вось. У нас так сталося, што на аддзяленні славістыкі, акурат, дзе вось я працую, мы спрабуем акурат беларускую ўводзіць. І вось літаральна праз 3 семестры моя студэнтка кнігу Валянціна Акудовіча літаральна на мінулым тыдні прэзентавала, у іх быў пітчынг у швейцарскім выдавецтве, і вось яна ўжо яе прадстаўляе. То бок 3 семестры. Якую з кніжак? Шолах Моўчы. 3 семестры. Так, гэта... Ну, гэта нават не... Там яшчэ быў адзін курс, гэта 2 гады, гэта нават не поўныя 2 гады. Вось, таму я ўвогуле гэта... Калі вы валодаеце нейкімі славянскімі мовамі, увайсці ў беларускую пры жаданні, гэта абсалютна не праблема. І вось наступны семестр у мяне будзе курс менавіта пераклад са славянскіх моваў, у тым ліку і з беларускай. Таму канкрэтныя крокі, это вось тое, пра што я казала, гэта канкрэтныя, можа быць, дробныя крокі. І яны сапраўды істотна змяняюць сітуацыю. Бо вось, ну, там, беларусістыка ў Цюрыху, гэта я і яшчэ некалькі калег, так? Нас можа быць 5 чалавек агулам. І ўжо ў Нямецчыне я чую, што вось Цюрых — гэта цэнтр беларусістыкі. Або моцнае нейкае беларускае кола. Так? То бок, калі гэта пачынае рэалізоўвацца, то высвятляецца, што магчыма нашмат больш. Таму я за канкрэтыку. Дзякуй вялікі. І калі ўжо тут узгадалі Валянціна Акудовіча, у яго ёсць вядомае эсэ «Разбурыць Парыж», у якім ён спрабуе казаць пра тое, што мы так звыкліся сидзець ранкам за кубачкам кавы і чытаць Дэрыда, скажам, таму што гэта модна, гэта па-французску, гэта вось інтэлектуальны цэнтр, зноў-такі. І мы не можам сабе ўявіць, што мы можам чытаць так не Дэрыду, а нейкага беларускага інтэлектуала ці філосафа. Ну і тым самым ён як бы і стварыў тое, што беларусы пачалі чытаць Акудовіча, да, і цяпер Акудовіч — гэта такі вось беларускі Фуко ці Дэрыда, якога, в прынцыпе, все ведаюць, хаця, можа, не ўсе чыталі. Шмат хто ведае, прынамсі. І вось у меня тады наступнае пытанне звязана вось з гэтым. Сафі пра гэта таксама закранала, што бывае часта сітуацыя, калі нейкі выхадзе з нашага рэгіёна можа ехаць у сталіцы так званых сусветна вядомых культур. Парыж, Берлін, Мадрид, Нью-Йорк ці Маскву. Зрабіць там кар'еру,
стаць вядомым мастаком ці музыкам ці нейкім дзеячом культуры, пра якого все ведаюць. Але гэта вось такое своеасаблівае месца, да? Месца, дзе могуць быць нейкія іншыя народы прыйсці до нас у цэнтр і такой невялічкай разынкай, да? Невялічкім дыяментам, які ўваходзіць у наш вялікі культурны пірог. Вось ці можам мы сказаць, што не асобнымі імёнамі, да? Не асобнымі яскравымі прыкладамі, як там беларусы любяць ганарыцца. Ну, у нас вось Марк Шагал, да? Все яго ведаюць, напрыклад, паходзіць з Беларусі. Ці там вось, а наш выхадзец з Беларусі там здымаўся в Голливудзе, там у першых нейкіх там мюзіклах, ці быў там на падпевках у Бітлз, неважна. То есть мы шукаем вось такія кантэксты, якія кажуць, што некаторыя выхадцы могуць займець кар'еру. Але ці можам мы лічыць, што ў нейкай перспектыве нашы культуры самі па сабе могуць стаць цікавымі гэтаму свету ў такой жа ступені, як вось гэтыя так званыя вялікія культуры, вялікія цэнтры культурныя. Ці можа свет стаць не вось такім скіраваным все ж таки на канкрэтныя, ну, скажем сваімі словамі, імперскія цэнтры культуры? Ці можа ён стаць сапраўды такім мультыкультурным, інклюзіўным, каб кожная культура могла там мець свой голас, і гэты голас быў чутны, а не проста быў затоеным голасам чалавека, які вырваўся са сваёй перыферыі, ну і вымушаны не вельмі выпячваць сваю перыферыйнасць, каб быць запатрабаваным у цэнтры. Хороший вопрос. В некотором смысле он вбирает в себя мысли, которые прозвучали раньше. То, что коллега сказала, что вот нам нужно осознать себя, мы белорусы, в чем наша уникальность, ценить друг друга, ну или по-другому просто сказать, мы и есть центр, да, и вот оттуда, отталкиваясь, делать какие-то следующие шаги. Ну или же та мысль, которая прозвучала от Софьи, это нужно развить культурный менеджмент, да? Нужно научиться продавать культуру, нужно научиться экспортировать культуру. Но и оттуда дальше нужно научиться, с одной стороны, продвигать культуру, а с другой стороны, принимать культуру. Во время фестиваля в эти дни мне удалось посетить выставку Музея современного искусства, которая называется «Женский вопрос». Это огромная выставка, там несколько сот работ от 17 века и до наших дней. И было интересно поразмышлять над тем, с одной стороны, над самим концептом выставки, как посредством художественного искусства показана женщина в работах женщин-художников. Женщина не как объект, а как субъект. Это гигантская работа, которую кураторы проделали. Это обращение к разным тем самым культурным центрам. Ну, то есть это, например, от Фриды Кало, допустим, до Йоко Оно. Чего там только нет. Но если смотреть по странам, там есть пара белорусских художниц, там есть одна норвежская художница, там есть пара украинских художниц, но там нет Эстонии, там нет Латвии, там нет Литвы, там нет Финляндии. При этом, интересуясь, как выглядит арт-сцена в этих странах, я знаю, что есть целый ряд очень сильных художниц, которые работают с фем-оптикой и которым есть что сказать и разнообразить эту палитру. То есть отсюда вопрос, с одной стороны, арт-менеджерам Финляндии, Эстонии, Латвии, Литвы
где, в каком месте вы не доработали, а с другой стороны вопрос кураторам польским, а почему у вас выпало из внимания вот эти конкретные страны, эти мощные идеи, которые эти страны представляют. То есть Чем это... соседние фактично. Да, да. Там не было и чешских художниц, там не было румынских художниц и так далее, и так далее. То есть, несмотря на то, что есть какой-то общий бэкграунд исторический, да, тем не менее, вот так выглядит работа, скажем, кураторов этого конкретного проекта. То есть, когда мы говорим о том, как сделать наш голос громче, при этом мы не должны забывать и о вопросе, а что могут сделать те, кто должны слушать этот голос. Они тоже должны учиться, как им подать этот сигнал. Ну, мне здаецца, Павел, ты ў пэўным сэнсе ўжо сам адказаў на гэта пытанне, калі ты прывёў прыклад Акудовіча, які казаў пра Парыж, а потым вось сёння мы сядзім у Варшаве, або людзі ў Цюрыху там, і ў іншых месцах, якія чытаюць Акудовіча. Я вельмі скептычна стаўлюся да нацыянальна арыентаванай культуры, у сэнсе, вось што такое беларуская культура? Гэта будуць, калі я запытаюся людзей тут, у гэтай зале, гэта будуць вельмі розныя імёны, гэта будуць вельмі розныя тэксты. Хутчэй за ўсё, я не супаду вось у сваіх першых 3 тэкстах ні з кім. І вось гэтая шматграннасць, мне здаецца, яна гэта вельмі істотны момант. І я веру вось у тое, што у маёй ідэальнай карцінцы там беларускія мастачкі будуць уключацца ў нейкую выставу там у Эстоніі, скажем, не таму, што яны беларускія мастачкі, а проста таму, што яны робяць такое мастацтва, яны так апрацоўваюць свой досвед, што яны цікавыя на гэтым узроўні. Іншая справа, і тут ужо крыху, тут ужо даводзіцца мысліць у гэтых нацыянальных катэгорыях, гэта рэсурсы. То бок гэта пытанне вось вялікіх і малых, да, хацелася б адмовіцца ўвогуле ад гэтага вакабуляру, але гэта, на жаль, пытанне рэсурсаў. Так? І таму вось я сёння прадстаўляла нашу акцыю 33 кнігі для іншай Беларусі, дзе мы беларускія кнігі па-беларуску спрабуем апублікаваць у розных заходнееўрапейскіх пакуль што і не толькі. Вось у Паўночнай Македоніі выйшаў Акудовіч, ужо згаданы, выдавецтвах, таму што вось акурат мы хочам гэтай невялічкай акцыі падкрэсліць, што можна мысліць культуру не нацыянальнымі межамі. Што чаму пра беларускую кнігу павінны клапаціцца толькі беларусы, не могуць клапаціцца, напрыклад, паўночна-македонскае выдавецтва. І ведаеце, што гэта я проста бачу, якая праца па асэнсаванні гэтых хадоў адбываецца, калі мы пра гэта расказваем. То, калі мы кажам беларуская кніга ў паўночна-македонскім выдавецтве, вельмі часта людзі проста завісаюць на пэўны час. А уласна кажучы, чаму не? І таму, мне здаецца, гэта я вельмі хачу падтрымаць цябе, Ігор, таму што мне здаецца, што гэта акурат вось той момант рэсурсаў і позіркаў, якія павінны быць рухомымі з абодвух бакоў. Гэта вельмі важна, шукаць новыя перспектывы з абодвух бакоў. І гэта магчыма, зноў жа, мне здаецца, калі гэта рабіць, то гэта магчыма. I have to say that I forgot what the original question was. Sorry. Я забыла арыгінальнае пытанне. Тады вельмі хутка паўтараю гаворка пра тое, што ці можа наша культура ўспрымацца ў шматлосці як паўнавартасны голас, ці мы все ж такі наканавана нам быць толькі асобнымі імёнамі, якія могуць патрапіць у цэнтр, зрабіць там кар'еру, і як бы толькі так мы можам сабе праяўляць, таму што у нас недастаткова рэсурсаў, як тут ужо было сказана, каб рабіцца такімі цэнтрамі. Well, you know, after
Winter War in Finland, the Finnish state actually took a very strong they had a strong plan how to tell about Finland to the rest of the world. Ну, щиро кажучи, після зимової війни у Фінляндії був вельми такий моцний конкретний план, як розповідати про Фінляндію у світі. And I didn't actually, I didn't actually even know how, in a way that when I was younger, I didn't understand that how effective actually it was. Because of course, when a small nation is fighting against a bigger nation, then that is always a story that is interesting actually, you know, internationally. You know, David and Goliath, that's a classic story. Ну і хоч, звісно, в сувязі з моїм возрастом мені тяжко оцінити, наскільки це був ефективний підход, але у будь-якому випадку це змагання малої нації, супроти великої нації, ну, завжди викликає певну зацікавленість. But it's still actually very well known. And even, you know, Molotov cocktails are actually invented in Finland. So in a way that this is something that is still carrying on, and it is still actually a part of our national defense as well, because they do know in Russia that Finns fight. That's no matter what they might not know that we are now a member of NATO. They don't know maybe anything else about Finland, but they know that those are the ones who fought. Ну і відомо, навіть коктейль Молотова був придуманий у Фінляндії, тому в Росії по сьогоднішній день пам'ятають, що фіни змагалися, не можуть не відати, що ми члени НАТО, але не пам'ятають, що ми змагалися і перемогли. But that's not actually a story that it doesn't mean that books about Finnish wars are actually translated into other languages. It's not. Ну, але це не означає, що книжки про Фінляндію перекладаються на інші мови. На жаль, ні. But then again, in Finland, the historical fiction is actually the most popular genre, which is compared to other countries, it is unusually strong. So we read a new generation after another, we read about the Winter War. Ну, але справді у Фінляндії, наприклад, надзвичай популярна так звана мастацька література, історична мастацька література. Ми знов і знов вертаємося до цієї холодної фінської війни, і справді читачі люблять про це читати. So if you think about the national story of Finland, then I think that, you know, the Winter War is the national story about Finland that is well known outside Finland, but it didn't translate into cultural export. That's what I... Тому, якби, справді, фінки увесь час люблять читати про цю так холодну зимову війну, але це не експортується у інші країни. And I'm afraid if you think about Finnish culture, then Finland is superpower of classical music. Це правда, коли думати про фінську культуру, то фіни вельми моцні у класичній музиці. So that is actually what we are known for, in addition to sports people and ice hockey. But in that way, I'm not sure if visual arts and not even books. Actually, I mean, I'm translated, but I don't think that I'm considered that I am representing Finnish national story as such. Well, probably because I don't write about those topics. Ну і справді, можливо, ще хтось ведає фінських хокейних гульців, але коли казати про письменників, то навіть те, що мене перекладають, це не означає, що люди добре ведають фінських представників фінської культури у світі, ну бо я якби не закранаю тих тем, які, можливо, найбільш цікавлять фінське громадство. But if you think about it, how a nation is known outside its own, well, nation, then of course the national, how to tell the national story to the rest, then that cannot be put on shoulders of one single artist. That's what I was, you know, that it needs to be a community that is pushing the message outside. And I think, well, Estonia's probably the most well-known cultural export narration is the Singing Revolution. That is
considerably well known. But then again, if you think about Estonian artists, then similar, I mean, if you think about Arvo Pärt is performed and known, but I don't think he is, you know, the one who is somehow representing national stories of Estonia. That's what I was. Таму, конечно, вельмі складана говорить, каб одна особа взяла на свае плечы той цяжар, каб прадстаўляць цэлую нацыянальную культуру. Хутчэй за ўсё гэта павінна быць супольнасць, якая ідзе наперад і якая як бы націскае на тое, каб быць больш вядомай у свеце. Нават калі казаць пра Эстонію, то гэта ж одна асоба, ну, не ведаеце, на настолькі цудоўна вядомая у свеце, што кожны скажа пра яе ў кантэксце прадстаўніка эстонскай культуры. У меня есть одна история, перед тем, як я ще додам, про Арва Пярта, литерально позавчора меня запросили у программу, яка називається «Музика для гостей». Мені треба було пропонувати композиції, які я слухаю, звичайно, які для мене щось значать. Я пропонувала Арва Пярта, тому що я під його перекладаю, насамрэч, на апошнім етапі. І швейцарська журналістка, яка робить цю програму, сказала: «Ой, радуецца так шмат людзей гэтай кампазіцыі». Таму вось пра знакамітасць акурат такая свежая гісторыя. А яшчэ хацела сказаць, што вось датычна гэтага позірка на саміх сябе. Мне здаецца, што трэба выпрацоўваць нейкую іншую оптыку яшчэ, каб развучыцца глядзець на цэнтр. Бо калі мы глядзім з пазіцыі вялікага і малога, то вельмі часта мы пачынаем апісваць беларускую культуру у катэгорыях дэфіцытарнасці. Чагосьці не хапае, там і нацыя не так утваралася, і тое запозненае, і мова была там пад забаронай, і гэтак далей. Увесь час нейкія дэфіцыты. Але, напрыклад, падзялюся сваім захапленнем апошніх месяцаў. Я пачынаю новы даследніцкі праект пра самаархівацыю беларускай літаратуры. Да, я прапаную, ну гэта яшчэ ў самым пачатку, я прапаную паглядзець на беларускую культуру з пазіцыі таго, як яна перазбіралася увесь час у вельмі жорсткіх умовах, як яна супрацьстаяла знішчэнню. Як рабіўся гэты рэасамбляж беларускай культуры увесь час на працягу там апошніх стагоддзяў, можна сказаць. І гэта вельмі захапляльная прызма. І праз яе вельмі шмат робіцца ўсяго бачна. Таму што насамрэч у нас няма ні культурнага у нашых колаў, няма ні культурнай рэпрэзентацыі на ўзроўні дзяржавы. У нас няма фондаў, у нас няма сродкаў. Але людзі, мы тут. Мы існуем, тут куча нейкіх кніжак беларускіх, цікавых, менш цікавых, камусьці там прыгожых, менш прыгожых. Яны тут у гэтай прасторы. І насамрэч для мяне вось у Вільні, у мяне быў такі на прадмове акурат вау-эфект, што ну, мне не хочацца глядзець у гэты, калі я гэта перажываю, калі я гэта назіраю, мне не хочацца разглядаць, што там адбываецца зараз з кэнселінгам рускай культуры. Насамрэч, таксама гэта вельмі цікава, але вось мне здаецца, гэты вау-эфект, гэта тое, што нам вельмі трэба ўсвядоміць, бо гэта рэальна крута. Фестываль, які на 3 пляцоўках 3 дні, мы займаемся нейкімі важнымі тэмамі, важнымі рэчамі, прэзентацыямі, і гэта ўсё ёсць. Мне здаецца, што гэта можа проста выклікаць захапленне. Так, дзякуй вялікі. Я думаю, як падсумаванне нашай дыскусіі сказаць, што сёння ўжо прагучала думка. Ёсць вельмі шмат цікавых і можна нават не пабаяцца сказаць геніяльных аўтараў, якія прадстаўляюць нашы культуры. І тут сапраўды трэба больш змагацца за тое, каб стаць бачнымі у вялікім свеце, ну і каб рабіць сваё арыгінальнае, каб гэты свет нас заўважаў і таксама любіў так, як мы часам не любім самі сабе. Так, і я яшчэ раз хочу падзякаваць Ірына Герасимович, Ігор Котюх, Софі Оксанен. І таксама Марыю, нашу перакладчыцу. І мяне зовут Павел Барковскі. Дзякуй вялікі за гэтую імпрэзу і вашу прысутнасць.